Иван Мелеш. Люди на болоте. Частка другая. Раздел першы. Глава першая. Калі Васіль прачнуўся, у хаце яшчэ ўсе спалі. Але як толькі ён стаў сапучыў сцягваць адзежу, маці ўсхапілася, пачала завіхацца каля комінка. Лучынка ад вугольчыка, выкапанага ў печы, разгаралася неахвотна, і Васіль выправіўся на двор, не дачакаўшыся, калі агонь асветліць хату. На ганку ён аж захлынуўся ад халоднага, нейкага прасторнага паветра. Было не цёмна, не так, як мінулымі начамі, а шаравата. І ў гэтай шэрані кідалася ў вочы, якое ўсё навокал белае, чыстае, як бы прыбранае на свята. Гэтая чысціня весяліла, як бы сама абяцала радасць. Васіль пачуў прыліў незвычайнай, бесклапотнай бадзёрасці. Ён гатоў быў ужо молада, як выпушчаны на волю жарэбчык, скочыць з ганка, калі ўсярэдзіне заныў такі жывы неспакой, замутніў чысціню, святочнасць напамінкам. Ганна ідзе з глушаковым Яўхімам. Яўхім нахіліўся да яе, штосьці сказаў, засмяялася. Ён, Васіль, за ясакарам з торбай. Васіль ціха сышоў на снег, паволі, важка патупаў к хляву. Гус, пачуўшы яго крокі, з надзеяй заржаў, дзьмухнуў у твар цеплынёю. Васіль пачухаў яму за вухам, вобмацкам прабраўся ў закутак, прынёс у абярэмку сена. Калі гус пацягнуўся к сену, захрумстаў, Васіль, памякчэлы, лагодны, пастаяў побач, слухаючы мілае хрупасценне, цешачыся родным пахам хлява. Гэтыя дарагія праявы глушылі сум пагання, вярталі, хоць і не бесклапотную ўжо, асцярожную радасць. Хіба ж можна было ніяк не адгукнуцца на тое, што збылося такі жаданне. Зноў, бач, тут, у родным цяпле, сваім хляве, сваёй гаспадарцы, на волі. Учора, калі заходзіў сюды, усё гэта здавалася яшчэ нібы непраўдзівым. Цяпер жа радасць была яснейшай і як бы больш трывалая. Пад павеццю снегу амаль не было, бо вецер дзьмуў з другога боку, і зямля тут цямнела, як на балоце. Ён перацягнуў калёсы к сценцы і высунуў з кутка сані, уставіў у завертні аглоблі. Калі закручваў аглоблі, завертні так трашчалі, што здавалася вось-вось лопнуць. Саўсім рассохліся за лето. Рыпяць, усё адно, як не хочуць служыць. Ён успомніў учарашнюю матчыну скаргу, што няма чым паліць у печы, і зірнуў у куток, дзе складвалі дровы. Там і праўда ляжала толькі некалькі галінак ды тоўсты, сукаваты смаляк, абшчапаны з бакоў. На смаляку было многа знакаў ад сякеры. Відаць, маці або дзед спрабавалі пасекчы, але не маглі саўладаць. Трэба будзе па дровы з'ездзіць, варухнулася клопатная думка. Васіль намерыўся ўжо вярнуцца ў хату, узяць сякеру, як паявілася, перамагло іншае жаданне — паглядзець гумно.
адчыніў варотцы, лёгка, нецярпліва пайшоў белай сцежкай к прыгуменню. Калі ўбачыў цёмныя абрысы гумен, што цягнуліся ў ранішняй шэрані маўклівым панурым радам, зноў ажыла трывожнасць. Страшная ноч нібы зноў наблізілася. На момант аж затаіўся. Ці не чутно крокаў ззаду, дотыку абрэза. Усё ж халаднаваты, нейкі асабліва свежы пах саломы з гумна, зычны рыб паслухмяных гуменных варот не прайшлі міма ўвагі. Устрывожаная душа адгукнулася на гэтыя родныя праявы ціхай, затоенай радасцю. Ён не зачыніў варот, і шэрань знадворку азначыла падмецены ток з горкай мякіны ў кутку, ладунак снапоў у адным застаронку і салому ў другім. Снапоў немалочаных было ўжо менш, як тады, калі ён малаціў апошні раз. Ён ведаў, што матка і дзед Дзяніс рабілі тут без яго. Васіль скінуў, разаслаў некалькі снапоў, намацаў павешаны на сук сахі цэп, размахнуўся, весела выцяў бичом па калоссі. Даўно-даўно не чуў ён у руках ва ўсім целе такой радаснай сілы. Канца, меры, здавалася, не было ёй, аж дзіва, колькі накапілася яе за тое дурное абібоцтва ў юравіцкай міліцэйскай баковатцы. Як згаладалы за акрайчык хлеба, учапіўся Васіль у выслізганае дубовае цапільна, дзівячыся з лёгкасці бича, ударыў яшчэ раз, другі, стаў махаць, махаць, біць і біць. Адно было нядобра. Цемнавата ў гумне, біць даводзілася наўздагад. Як не шкада, а хочаш не хочаш, трэба вешаць цэп зноў на саху. Да таго ж успомнілася, што пад павеццю непасечаны смаляк, маці, мабыць, няма чаго запаліць у печы. Наастатак не ўтрываў, памахаў цэпам, як пастух пугаю, проста так, для забавы. Зноў выйшаў на белую сцежку, чуючы моц у целе, павесялелы. Пад павеццю люта накінуўся з сякераю на смаляны корч, лупіў па карчы і карчом аб калодку так, што аж у жар кідала самога. Кінуў світу на сані, у белай саротцы біў, разламваў корч датуль, пакуль не засталіся ад яго крывулі ды трэскі. Неўзабаве ён ужо ішоў з драўляным вядром да калодзежа, які быў на мяжы яго і дзядзькі Дамеціка Сяліп. Трэба было напаіць каня. Вядро на кручок вочапа Васіль не павесіў, а кінуў. Кручок не стаў зашчапляць, і так не сарвецца, не патоне. Ва ўсім тым, што не рабіў цяпер, як бы хваліўся хвацкасцю сваёй, спрытам. Выцягваючы вочап з калодзежа, з якога знаёма пахла мохам, старым мокрым дрэвам і вадою, ён пачуў, што з суседняга двара нехта падыходзіць, і азірнуўся. Гэта быў не Дамецік. Ішоў плячысты, з васпаватым тварам малады мужчына у вайсковай вопратцы і зімовай шапцы з вострым верхам. «А, арыштант заявіўся!» — павітаўся мужчына, здалося Васілю з насмешачкай. Васіль мелькам заўважыў. У таго, што падыходзіў, ад чаравікаў да самых калень былі накручаны чорныя анучы, і ногі ў іх былі падобны на вялізныя граковыя. Надзеў чаравікі, іх фарсіць, з асуджэннем падумаў Васіль. Ён не так пазнаў, як здагадаўся, што васпаваты вайсковы Міканор, Дамецікаў сын, які вярнуўся са службы. Маці учора, між іншых вясковых навін, памянула і гэту.
Арыштант? Ну і арыштант. А табе які сабачы клопат дае таго? Адгукнуўся думкаю на суседава прывітанне пакрыўджаны Васіль. Міканор жа, нібы нічога і не сказаў такога, здзівіўся. Ты чаго, ваўкаваты такі? А таго. Лепей быць ваўкаватым, як авечкаю, кеб не кусала ўсякае. Васіль узяўся за дужку вядра, нягледзячы, сунуў вочап у бок Міканора, намерыўся ісці. Пастой! Паспрабаваў затрымаць Васіля Міканор. Нядобра так, не па-суседску. Шчэ і двума словамі не перакінуліся, а ўжо грызціся сабраўся. А я так да другіх, як яны да мяне. І Васіль, паказваючы, што гаварыць больш не хоча, падаўся з вядром да хлява. Не па-суседску, бач. А ты са мной па-суседску? Думае, як чаравікі ды шапку ваенную надзеў, дык і абзываць усякім словам вольна яму. Думае, калі чалавек з арышту прыйшоў, то і пляваць на яго можна. Васіль пагразіўся. Скажы яшчэ раз такое, плюнь. Пабачыш. Глава 2. Так Васіль і затаіў бы злосць на суседа, адрэзаў бы сябе ад яго, калі б гэтай сустрэчаю цяперашняе знаёмства іх і закончылася. Але пад вечар, калі Васіль прыцягнуўся з лесу з возам дроў, маці пераказала яму, што прыходзіў Міканор і прасіў зайсці пагаманіць. Васіль на гэтае запрашэнне не сказаў нічога, але потым, як нездаволена матнуў ён галавою, маці здагадалася, што яно не спадабалася сыну. Маці не стала дапытвацца, што ж такое ўчынілася між сынам і суседам. Ведала, што Васіль усё роўна не скажа, але не ўтрывала, каб і раз, і другі не перадаць Міканорава запрашэнне, знарок дадаючы ад сябе розныя выдумкі, якія маглі б усцешыць сынава сэрца. Сказала, што вельмі хваліў Васіля за гаспадарлівасць і прасіў, каб ён за нешта не злаваў. Дзед Дзяніс падтрымаў яе, не адведаць суседа, не ўважыць ласкай такую радасць, як прыход са службы, нягожа. Усё ж пайшоў Васіль к Міканору неахвотна, так, абы не пакрыўдзіць маткі і не паказаць непашаны да суседа. Рашыў пасядзіць трохі для прыліку, пагаворыць пра тое-сёе, споўніць матчын наказ і вернецца сабе. Васіль спаткаў Міканора на двары. Той нёс сенца ў ражку. «Заходзь, зараз прыйду», — сказаў Міканор, ідучы. Ён вярнуўся ў хату, атрэсваючы чырвоныя, мусіць, толькі што памытыя рукі. «От, брат, за гаспадарку бяруся». Міканор выцер рукі ручніком, засмяяўся. «Забыў усё, што ўмеў. Спачатку вучыцца трэба». «Не кажы», — запярэчыла Дамеціха, што поралася каля печы. «Чалавек падумае, што і праўда. Не слухай яго, Васілько, смяецца ён». «Аге, смяюся. Добрыя смешкі. Паранку рабіць уже не знаю як». «Не слухай яго, Васілько, умее, ўсё умее». Дамеціха стала збіраць вячэру. Перад тым, як сесці за стол, Міканор запрасіў і Васіля, але той адмовіўся. Некалькі хвілін потым угаворвала далучыцца да ўсіх і Дамеціха, аднак Васіль і на гэты раз цвёрда ўстаяў, даводзячы, што толькі што вячэраў дома, наеўся аж лішне. Дамецікавы селі адны. Тады надышла цішыня. Дамашнія вячэралі, а Васіль, з выгляду важны, сталы, стараючыся атрымацца ўпэўнена, з вельмі ж пільнаю ўвагаю разглядваў карткі на сцяне. Акрамя той,
пажоўклай ад даўнасці карткі, на якой дамецік, малады і хвацкі, у страшнай калматай, як стог шапцы, цягнуўся побач з нейкім незнаёмым, картку гэту, казалі, стары дамецік прывёз яшчэ з японскай вайны, было тут і некалькі міканоравых здымкаў. З іх Васіль раней бачыў толькі адзін. Міканор, стрыжаны, у гімнасцёрцы з шыракаватым каўняром, нечым як бы напалоханы. Васіль, калі пабачыў гэты здымак першы раз, аж здзівіўся. Што гэта магло так напужаць хлопца? Цяпер побач з гэтымі здымкамі было некалькі новых. На кожным міканор з невядомымі таварышамі, усе апярэзаныя рамянямі, у блішчастых ботах з шашкамі. «Ето маё аддзяленне», — сказаў міканор, сёрбаючы боршч. Васіль усё ж чуў сябе ніякавата, чужым, і, разглядаючы карткі, чакаў адно той пары, калі можна будзе, не рызыкуючы прыстойнасцю, вырвацца сабе на волю. Агледзеўшы карткі і раз і другі, ён ужо намерыўся сказаць дамецікавым, што трэба падацца дадому, зрабіць яшчэ сёе-тое, калі на двары пачулася гамонка, крокі. Першы ўвайшоў шумліва і весела Хоня, бацько і матка. Ён быў у падранай свіце і ў падранай шапцы, але і ў гэтым звычайным сваім убранстве ўдаваў проста такі фарсуном. Так спрытна вісела на пашкі світа, так смела ліпла да макаўкі шапка. «Вечар добры ў хату! Кеб жылося і кеб вялося!» — сказаў ён звонка і цвёрда. «І табе, Васіль, добры вечар!» — дадаў ён такім тонам, нібы толькі учора бачыліся. За Хонем паявіліся яго прыяцелі, чорны, пануры, як бацька Пятро Пракопаў і куранёўскі гарманіст Алёша Губаты. Пятро толькі штосьці буркнуў пад нос і стаў у парозе, шырокай спінаю амаль зусім затуліў Алёшу. «От, у самы час! Бы, скажы ты, чулі на вячэру акурат!» Прамовіў усё з той жа вясёласцю Хоня і, не чакаючы запрашэння, як дома, падаўся да лаўкі, сеў шырока вольна. Дамеціха і дамецік, як трэба было па звычаю, запрасілі хлопцаў к сталу, але Хоня за ўсіх адказаў: «Дзякуем! Не спадзяваліся, што так добра прыбудзем, дак і дома натапталіся картоплі». «Пад'елі», — пацвердзіў Алёша, прымошчваючыся каля Хоні. Пад'елі ці не пад'елі, а пасядзелі бот разам. Паспрабувалі б, чаго Бог паслаў. Пачала было дамеціха, але чалавек перабіў яе разважліва. «Было б спрабуваць чаго, дак нябось, угаварылі б як-небудзь, а то, от, расол адзін да картопля. Чарка хоць бы дзе завалялася». «Апазніліся», — засмяяўся міканор. «Што было, выпілі». Багато там таго і было, — сказала дамеціха. 2 пляшкі якіх. «Дык мы знаем, што ахвотнікаў на гарэлку знайшлося. Дак ад етаго мы не вельмі то зразу і ляцелі». Хоня хітра зірнуў на міканора, павёў гутарку на іншае. «Хочам от міканора з дзеўкамі нашымі пазнаёміць, бо ён жа, мабуть, забыўся. Дай дзеўкі сказаць, з буту просто не даюць. Прывядзі, ды прывядзі». Ае, вазьміце яго, хартонко. Ухапілася ахвотна дамеціха. Няхай пагуляе. «Толькі баімся, што ён можа цяпер да гарадскіх болей прывучаны», — сказаў Алёша Губаты, адольваючы нясмеласць, відаць, стараючыся патрапіць Хоню. «Не было калі прывыкаць там», — заявіў міканор. «А ўсё-такі, пэўне, завёў якую-небудзь мармазелю», — учапіўся Хоня. «Да не, так, праўда, гуляў сколькі разоў па берагу ці ў парку. І то з хлопцамі.
З марозам, з кісялём. Аге, з марозам, кажы, так табе і паверым. Кісялём, кажа, гуляў. Пабачыць бы нам таго кісяля. Васіль з гэтай гамонкай і смешкамі стаў чуць сябе ў дамецікаў ямчэй. Ужо не хацелася асабліва ісці дадому, можна было і тут пасядзець, паслухаць. Ужо амаль супакоіўся, гатоў быў забыцца на ўсе страхі, калі дзверы адчыніліся, і ў пройме іх, як злы напамінак, як пагроза, паявілася постаць Грыбка. Васіль ад неспадзеўкі аж пахаладзеў, больш за ўсё не хацеў, баяўся сустрэцца з Грыбком, і на табе, твар у твар. Васіль увесь сціснуўся, насцярожыўся, чакаючы самага паганага. На момант з'явілася падазрэнне, ці не знарок, ці не для гэтай сустрэчы запрасіў Міканор. Няўжо знарок падстроіў? Але паглядзець на Міканора, хоць бы вачыма праверыць падазрэнне не мог, нязводна сачыў за Грыбком. Нічога страшнага як бы і не было. Грыбок толькі зірнуў на Васіля нядобра і сеў на другую лаўку. Ні слова не сказаў Васілю, але ў маўчанні яго хлопцу яшчэ больш чулася непрыхільнасці і дакору. Цяпер Васіль быў нібы прыкаваны да сцяны. Каб і паспрабаваў, не змог бы, здаецца, адарвацца. Ён папракнуў сябе моўчкі. Даў жа зарок не хадзіць ні да кога, не бачыцца ні з кім. Дзень цэлы перабыў без якіх-небудзь прыкрых сустрэч. І трэба ж было прыперціся сюды. Ён зноў пачуў у сенцах крокі, павёў вачыма к дзвярам. Каго там яшчэ нясе? Увайшоў Чарнушка. Гэтага толькі і не хапала тут. Васіль, здавалася, уліп вачыма ў картку, але не бачыў яе, чакаў адно, што ж далей будзе. Васіль заўважыў. Павітаўшыся, Чарнушка адразу угледзеў, вылучыў з усіх яго. О, і Васіль тут. Прамовіў ён як бы давольны, але Васілю ад гэтага не стала вальней. Дамеціха адгукнулася. Зайшоў па-суседску к таварышу, дзякуй яму. Ты ці не ўчора ўвечары прыбыў? Не хацеў адступіцца ад Васіля Чарнушка. Учора. Увечары? Уцямнела ўжо добра, як прыбыў. Уцямнело. Дак што? Да нічога. Бачыў я, нехто учора поцімкам падыходзіў да хаты, сказаў Чарнушка. як бы падобны на цябе. Я ля хлява акурат ішоў. А сягоння чую, і праўда прыбыў. Дак я і падумаў, што ты. Васіль прамаўчаў. Дак зайшоў бы няхай. Я то не сказаў тады нічога, бо не пазнаў добра. Не паверыў грэць яго. А то ж такі, мабуць, ты быў. Васіль варухнуў плячом, як бы хацеў адчапіцца. Не. Гаворка, на шчасце, пайшла пра Міканора. Грыбок сказаў, што Міканор, няўрокам кажучы, спраўны вельмі з выгляду. Непагана, мабыць, на службе было. Міканор засмяяўся. Да сказаць, што пагано, грэх. Адкарміўся, як бугай, выгуляўся, пахваліў Міканора Хоня. Ды кеб гуляў вельмі, не сказаць. Было так, не сакрэт, што пасля паходу іншы раз і сам, і конь пад табою, як у мыле. Калі ідзеш, ногі адна за адну чапляюцца, зарагатаў Хоня, за ім Алёша і Пятро. Ледзь дацягнешся, бувало. Зноў жа на варце стоячы. У мароз, на ветры як папакалееш, дак аж, здаецца, душа заходзіцца. Кажух такі да пят,
Тулуп давалі, як на варту ісці. Дак і тулуп еты не паможа, усё адно халадзеча дабярэцца. Уга, да пячонкі дабярэцца. Стары дамецік толькі пачаў быў казаць: гэта што, от у Маньчжурыі мароз дык мароз, на ляту ўсё жывое нішчыць. Як у хату ўвалілася яшчэ некалькі дзядзькоў. Між іх быў і руды Андрэй, акуратна паголены, з далікатнымі тоненькімі вусікамі-крылцамі агністага колеру, у фасоністай гарадской шапцы, першы ў куранях палітык і прамоўца. Руды падышоў апошні, паздароўкаўся з Міканорам не так, як усе, нязграбна і сарамяжа, а зняўшы фасоністую сваю шапку, адмыслова пакланіўся. Ціснучы руку, павіншаваў. Со счастливым возвращением, Миканор Даметевич. Рады усе вас, таскать, бачыць зноў на нашай куранёўскай почве. Дзядзькі не першы раз дзівіліся з далікатства яго абыходжання, але ніхто не спрабаваў рабіць, як ён. Не кожнаму спрыт такі дадзен. Унцер у нас на батарэі быў, Успомніў Грыбок. ну і унцер. Кулакі па пуду. Як дасць каму, той зразу з капытоў вобзем. А цяпер, праўда, не бывае, кепка губілі. Няхай бы ударыў, хоць які камандзір. Дак яго так бы ударылі, што навек закаяўся б. А калі ж бывае, што каторы не слухаецца, убіўся Хоня. Камандзір яму адно загадвае яму што-небудзь зрабіць, а ён не буду і не буду. Не бывае хіба такіх? Бывае ўсякае. Толькі ўсё адно не б'юць нікога. Другім бяруць метадам. Тлумачаць найбольш, што да чаго. Што такое значыць служба ў чырвонай арміі і каму мы служым. А калі ён не слухаецца ўсё адно, не адступаў Хоня. Не судзяць? Судзяць. А толькі болей на свядомасць б'юць. Чуў я, што аж пад Менскам на манеўрах быць даводзілася. Апярэдзіў нейкае новае пытанне надакучлівага Грыбка Андрэй Руды. Буў на акружных вучэннях. Андрэй Руды хацеў распытацца пра гэтыя вучэнні, але тут умяшаўся Чарнушка, пераблытаў усё. Як там зямля пад Менскам? Зямля як зямля. Паспрабаваў быў вярнуць Міканора к вучэнням Руды, аднак Міканор запярэчыў. Ды не сказаць, каб такая, як наша. Сушэй багато. Балот да крэдко. Можна сказаць, болей палі ды лес. І лес, можна сказаць, інакшы. Без канца чысты сасняк. Багато вельмі горак. Бывае так, што як глянеш з каторай, дак толькі і бачыш горкі і горкі, з полем ды з лесам. Аж пакуль відно. Хоня запытаў. Мо такія, як у Мозыры? Меншыя. Такіх, як у Мозыры, няма. Міканор сказаў гэта як бы з гонарам. Ён служыў у Мазыры. Гаворка цяпер ужо зацікавіла Васіля. Ніколі за ўсё жыццё не быў далей Хвойнага, толькі раз дапаў аж да Мазыра, які здаўся такой далеччу, быццам там адразу канец свету. А людзей унь і далей заносіць, і аж дзіва. І там зямля, і там жывуць. І як є то яно? Зямля без балота. Нібы не паверыла Дамеціха. Як є то яно можа бути, што без балота? От баба, у Маньчжурыі дак не то што балота, а і кусточка на 100 вярстоў не пабачыш. Гола, як падлога. У нас у Міхайлаўцы таксама зямля была. Як масло грэць яе. Вазьмі на хлеб, ды маш. Пахваліўся Чарнушка паўзабытай Чарнігаўшчынай.
А тут, куды ні кінь, дак балото ды балото, пашкадаваў губаты Алёша. Купіны, ды жабы. Без жаб там, мабуть, сумно. Хоня, а за ім Алёша і Пятро зарагаталі. Без такіх песень. Чуў я, прамовіў Міканор, адзін вучоны ў Мозыры казаў, да нас прыязджаў з дакладам, на балоце зямля, казаў, першы сорт. Без гною радзіць можа. Толькі асушы і сей. Падтрымаў Андрэй Руды. Асабліва любяць ету зямлю авёс, каноплі, усякая техническая культура. Асушы, калі этой твані канца краю няма. Генерал тут колись буў, нібыто, прыгадаў Ігнат Хадошчын бацька, якога за звычку да месца і не да месца ўстаўляць нібыто празвалі нібыто Ігнат. Андрэй Руды пацвердзіў. Исторический факт. Инхвантеры генерал Жилинский, личный друг цара. Друг ён ці не друг, не знаю. А толькі нібыто вучоны дужа інжынер. Ды і то сказаць, хоць цара і скінулі, і генералаў разам з ім, а ўсё ж такі генерал, не наш цёмны лапаць, усе навукі прайшоў. Навукі тыя яго былі, не пралетарскія, запярэчыў Руды. Якія яны там не былі, а ўсё-такі навукі, сказаў нібыто Ігнат. Дак ён, нібыто, 20 гадоў біўся з балотам, сівеў, сох як трэска, а чаго дабіўся? Капае, капае. Не ён, канешне, а людзі прыведзеныя, а яно, балото, пакуль у адным месцы выкапаюць, у другім уже раскай зарасло. Ето ж, дак пад загаллем пакапалі тады, прамовіў Дамецік. Там, мабуть, і знаку няма. Дамеціха падтрымала. Што Бог даў, тое адзін Бог і перамяніць можа, а не чалавек, казяўка. Ето вы дарэмно, Халімонаўна. Перадавыя вучоныя яшчэ пры царскім рэжыме, таскаць, пра чалавека другое вучылі. Не кажучы пра цяперашняе, пра бальшавікоў. Вучылі чалавек, не казяўка. Не знаю, чаму там вучылі, а толькі казяўка быў, казяўка і е. Ето гледзячы, які чалавек, запярэчыў Хоня. Адзін бывае казяўка, а другі герой. Чалавек – сушчаство. Так сказаць, ён і мошка, і ён валадар, цар прыроды. Ето ще вучыў паэт Някрасаў, а также Толстой, Леў Мікалаевіч. Чалавек, мошка і валадар, ето праўда, падхапіў Алёша. Міканор сказаў. Калі ён адзін, як той каласок, што забулі ў полі, ён, канешне, не сакрэт, усё адно, што мошка ці казяўка. А калі етых мошак полк сабярэцца, ці дывізія, то етая мошка ці казяўка свет перавярнуць можа. Дык то дывізія, а то мужыкі, падумаў уголас Хоня. Няхай сабе і мужыкі. Калі сарганізавацца ўсім, дружно ўзяцца, будзе ўсё адно, што тая дывізія. Што хочаш, адалее. Дружно ўзяцца. Да где ж ето было, чтоб усё сяло? Ды дружно што-небудзь рабіло. Тут хто ў лес, а хто па дровы, як бы пашкадаваў Хоня. Дзядзькі згодна падтрымалі яго, заківалі галовамі. Калі ўсе змоўклі, адно смалячы цыгаркі, Чарнушка прамовіў раздумліва. Ды яно сказаць, тут і так грэць яго сілы няхватка. Кеп з тым, што ў гаспадарцы ўправіцца. У другіх не меней, як у нас, клопату. Нібы не спрачаючыся,
а таксама разважаючы, шануючы старэйшых, сказаў Міканор. А от жа неяк робяць і іншае, сабе на дабро. Міканор дастаў з кута газету, разгарнуў. От пішуць, балота асушылі, луг зрабілі. Далёко ето. Ды не сказаць, каб вельмі. Вярстоў 15 мо за нароўлю. Там блізко нашы лагеры стаялі. Дык я, можна сказаць, ведаю тыя мясціны. Усё такое, як і ў нас. А хіба б у нас паганую сенажаць можна было б за Церамоскім зрабіць? Можна б то можна, да от паспробуй, сказаў Хоня. Усё адно, як не знаеш нашых. Павучальна прамовіў Грыбок. Міканорку, не кажы, чаго не трэба. Лагодна, але цвёрда сказала і маці. Пустое ўсё. Чаму это пустое? Загарачыўся Міканор. Другія ж робяць, а мы што? Горай за ўсіх. Невядома, як пайшла б гаворка далей, калі б Чарнушка, які страх не любіў спрэчак, знарок не пажартаваў. Жаніць цябе, Міканор, мабуць, грэць яго трэба. Хоня весела падхапіў. Ужэй жаніць зразу. Дайце хоць хлопцу пакуль тое на дзевак паглядзець, выгуляцца. Ахвоту хлапечую сагнаць, падтрымаў Алёша. Хоня тут жа спрытна, не трацячы зручнага моманту, пазваў Міканора на вуліцу, пабачыць, дзе што робіцца на вячорках. І, мусіць, Міканор у ахвоту падаўся б з ім, калі б Дамеціха не запярэчыла. Нягожа ето яму хартонку. Тут госці, а ён шась з хаты, бо яны не даўпадобы. У другі раз няхай уже. Яна, нібы чакаючы ўхвалы, зірнула на сына. Міканор па-прыяцельску кіўнуў хлопцам. Пэўне такі, у другі раз паглядзім. У другі, дак у другі. Хоня ўстаў, прыляпіў да макаўкі шапку, падмігнуў таварышам сваім. А мы павалім, бо кеп дзевак нашых не пахваталі якія. Да і чтоб не пасохлі без нас з нуды, сказаў Алёша. Калі ўсе трое выйшлі, у хаце маўчалі, здавалася, слухалі жвавую гамонку спачатку са двара, потым з вуліцы. Калі гамонка прыціхла, Дамеціха чутна ўздыхнула, загаварыла з журботнасцю, з замілаваннем. От хлопец. Хоць яна не сказала імя Хоні, усе зразумелі, кім захапляецца і па кім журыцца. Ето ж трэба, бяда такая. Матка, як дзераву зрэзаная, з ложку не ўстае, дзяцей чарада на яго руках, накарміў усіх, дагледзь. І за бацьку, і за матку адзін, ето праўда грэць яго. А от нібыта і не бядуе, нібыта і гора мало. Не паказуе. Усярэдзіне, следовательно, хавае. Зноў памаўчалі, потым гаворка пайшла пра тое, што цяпер асабліва турбавала кожнага. Пра маслакоўцаў. Адкуль яны грэць яго прылезлі? То ж усюды чутно ціхо стало, а тут сычаць і сычаць. Балото, ведамо, адгукнуўся Дамецік. Гаду ўсякаму ў балоце рай. Можа, і самі таго не заўважаючы, гаварылі цяпер цішэй, як бы асцерагаліся, каб не пачуў той, каму не трэба. Грыбок слова не выціснуў, сядзеў неспакойна, мімаволі прыслухоўваўся да гукаў на вуліцы, на якой недзе дурэла гаманіла моладзь. Васіль таксама маўчаў, ледзь толькі загаварылі пра маслака, чакаў, што не абмінуць, упікнуць яго. Падрыхтаваўся, каб адрэзаць як належыць, калі хто-небудзь зачэпіць. З-за граніцы перакідаюць. З Польшчы. Руды як тайну даверыў.
так сказать, агентура. Нібыто балахоўшчыкі ўсялякія. Балахоўшчыкі ці не, а от жа грэць яго і цераз граніцу прашываюцца. І мала таго, ще й тут хэўру знаходзяць. І ў нас жа з некім зналіся. Зналіся. Дымілі цыгаркамі, думалі аб нечым сваім, але гаворкі пра маслака ўжо не вялі. Не ў ахвоту гаворка гэта, рызыкоўная, лепш язык за зубамі патрымаць. А жылі, загаманілі наперабой, калі пайшлі ўспаміны, меркаванні пра вайну, пра вайсковую службу. Разыходзіліся познім вечарам. Ціхі, мяккі снег казытаў шчокі, ляпіўся на шапкі, на кажухі і світы, здавалася, спяшаўся хутчэй забяліць усё. Не толькі ўзболатак, агароды за хлявамі былі схаваны замеццю. «Нібыто ўжо і зіма», — зазначыў хадошчын бацька. Зіма, толькі гразі лішні грэць яго наробіць. По прадказанню таюць не павінно. Дайшло да Міканора і Васіля ўжо з вуліцы. Міканор стаяў на ганку ў расхрыстанай гімнасцёрцы. Падаўшы Васілю руку, згадаў весела: «Думаў я, што ты сказаў каля калодзежа. Лепей, маўляў, будь воўкам, як авечкай. А па-мойму, дак лепей будь чалавекам. Толькі, канешне, — Міканор засмяяўся, — чалавекам з зубамі». Васіль прамаўчаў, але, лежачы ўжо, успомніў Міканоровы словы, падумаў: чалавекам ці не чалавекам усё адно, а зубы, канешне, трэба мець. Без зуб не ўцалееш цяперашнім часам. З'ядзяць і не агледзішся. Ён згадаў Міканораву гаворку пра балота, падумаў, як старэйшы. Дзівак, асушыць, кажа, сенажаць зрабіць. Такое і ў сне ў куранях, каб і хацеў, не сасніш. Думкі перабеглі да гаворак пра маслакоўцаў, і ўсярэдзіне закіпела. Кеб знаў, хто то іх навёў, задушыў бы гада. А дазнацца можна ж. Курані не горад які, адна вуліца, хата кожная, можна сказаць, на віду. Толькі прыгледзься, дак заўважыш нешта, як бы той ні круціў. А там толькі не пашкадуй часу ды не пабойся, і да большага, да ўсяго дойдзеш. Не ўхаваецца. Толькі б прысачыць добра. Глава 3. Сінім снежным адвячоркам Грыбок хадзіў ад акна да акна па сяле, загадваў ісці ў Ігнатаву хату на сход. Збіраліся доўга, нядружна. То ўваліцца некалькі чалавек амаль адразу, адзін за адным, то за цэлыя паўгадзіны хоць бы хто пастукаў ботамі ў сенцах, бразнуў клямкаю. Праўда, тыя, хто быў ужо ў хаце, такім непарадкам не толькі не абураліся, але нібы не лічылі яго вартым увагі. Сышоўшыся ў кубкі, дзядзькі і хлопцы смалілі цыгаркі, гаманілі. Гамонка ды і рухі былі найбольш павольныя, мірныя, і прычынай гэтаму была зіма. Калі і пасядзець, пагаманіць у волю, як не зімой, ды яшчэ перад сходам. Дым плыў угару, хмаркаю віс вакол лямпы, якая ціха сіпела і хліпала. У кожнай купцы бавілася свая гамонка. Іншы раз гамонка ў гэты вечар спадала да ледзь чутнага нават блізкім шэпту. Пераказвалі няпэўную чутку пра тое, нібы маслакова гайня нарэшце далазілася. Распетрылі ў пух,
каго пабілі, каго арыштавалі, адзін маслак, здаецца, і выкруціўся. Другія гаварылі, што маслака таксама ці то схапілі, ці то застрэлілі, але больш веры давалі таму, што гаду і на гэты раз удалося выкаўзнуць. Няпэўнасць пра лёс маслака як бы павялічвала няпэўнасць саміх чутак. Дзе-дзе, а ў куранях добра ведалі цану чуткам. Таму гаварылі пра банду ўсё ж з недавер'ем, з асцярогай і, як звычайна, хутка змаўкалі ці пераходзілі на розныя дамашнія навіны ці меркаванні. Барадаты Пракоп у сваёй купцы, дзе сядзеў і гаспадар хаты хадосьчын бацька і глушак, важка, басавіта бухаў пра тое, што хтосьці абадраў стог сена ў гале. «Болей за паўвоза нацягаў, вурат!» Пракоп да гаворак ахвотнік невялікі, гаворыць так, нібы воз сена падымае. Тым, каму даводзіцца слухаць яго, хочацца аж памагчы чалавеку. Ён і цяпер бухнуў некалькі важкіх слоў і змоўк, толькі па тым, як панура выглядваюць вочы з-пад зарослых броў, відаць, што злуе вельмі. «Судзіць такіх трэ было б!» — заявіў Ігнат. «У Сібір ссылаць, кеб ахвоты не было на чужое!» «Строгасці мало. Бога забылі, разбалуваліся. Усё ад етаго!» — павучальна адгукнуўся стары глушак. У кутку пад абразамі Андрэй Руды насядаў на лысага, ціхага настаўніка залешнікаў. А я чуў, што ў Кітаі, таскаць, рэвалюцыянеры бяруць верх і б'юць генералаў, аж пух ляціць. Можа быць, чутак усялякіх багато. Настаўнік азіраецца, як у пастцы. Яму, відаць, нялёгка з куранёўскім палітыкам. Сам ён, хоць яго часам і велічаюць па імю і па бацьку, Сцяпан Уласавіч амаль нічым не розніцца ад іншых дзядзькоў, ні гаспадаркай, ні адзеннем. У Алешніках у яго свая хата, карова, нават конь свой і плуг. Арэ і косіць сам. Рукі ў яго шурпатыя, чорныя, прывыклыя капацца ў зямлі. Ён тут свой сярод сваіх, хоць гэта каму-нікаму не даспадобы. Хіба ж гэта настаўнік? От у Бярозаўцы пан, а не дзядзька нейкі. А ёсць, таскаць, і звесція, Не адстае Руды, што гоняць іх, генералаў етых, да мора, і як дагоняць, следовательно, патопяць усіх да аднаго. Патопяць. Сцяпан Уласавіч расшпільвае замурзаны кажух, з-пад якога выглядае зрэбная пафарбаваная сарочка. Горача ад куранёўскага палітыка. «І няхай топяць!» — весела ўрываецца ў гаворку Міканор. «Табе хіба шкода!» — смяецца ён Рудому, відаць, хоча памагчы настаўніку. Але Андрэй жартаваць не збіраецца, глядзіць у адказ холадна, не лезь, куды не просяць. Аднак тут у гаворку уступае Чарнушка. Дай ты чалавеку перадых. Прыстаў з гэтым сваім Кітаем. Кітай ды Кітай. Тут і са сваім не то што з Кітаем няма як разабрацца. Отдай рады, Сцяпан. Сажа ярыну аж губіць. Правда, што кеп сінім каменем пратравіць, дак можна б выбавіцца. Можна сінім каменем, ажывае настаўнік, а можна фармалінам. Памагае добра. У купцы жанчын, што ціснуліся каля ложка, гамонка ішла такая ціхая, што збоку амаль нічога не было чуваць. З гэтага неразборлівага гуду час ад часу вырываўся задзёрысты галасок гаварлівай удавы сарокі, дужай, вяртлявай жанчыны, якая, перамаўляючыся,
кідала вострыя позіркі на мужчынскія кубкі, на ўсё, што не рабілася ў хаце. Вочы яе проста бегалі, лавілі, праглі чаго-небудзь цікавага. Такая ўвага да навакольнага зусім не замінала ўдаве сачыць за жаночым шапятаннем, разам удзельнічаць у гаворцы. І трэба сказаць, што ўдзел гэты не быў абы-які, фармальны. Часта цётка Сарока забівала сваёй гаворкай астатніх 4, якія не мелі ад патоку дасціпных прымавак і жартаў. Прымаўкі вязала яна лёгка, спрытна, без утомы, адкуль толькі і браліся. Таму, хто пазіраў за імі збоку, гаворка ў жанок магла б здацца такой, як бы там рыхтавалі нейкую змову ці, па крайняй меры, давяралі адна адной сакрэты надзвычайнай важнасці. А сакрэты былі такія, што ў грыбка цяліцу нехта ўракнуў, і яна ні есці, ні піць не бярэ. Што міканорык Дамецікаў з пошты прынёс газету, а ў той газеце прапісана: «Цераз тыдзень будзе зноў вайна з палякамі», што Ганна Чарнушкава ўжо і глядзець на дзятлікавага Васіля не хоча. Картоплю з горкамі топча, а ўжо не хоча якога хлопца. Давай караля з заморскага карабля. Завідкі на дабро Глушакоўскае ўзялі. Мачыха, пэўна, падгаворвае. Не мачыха. Пасварыліся яны, Васіль і Ганна. Запярэчыла хадошчына маці. Аге, пасварыліся, а чаго? Цётка Сарока толькі сабралася выказаць прычыну, як у кубку ўбіўся гарэзны зайчык, закруціўся, чапляючыся да кожнай, быццам лезучы цалавацца. «Девачкі мае, кветачкі! Занудзіліся, мабуць, без кавалера!» Аге ж, трэба ты нам, стары пень, як учарашні дзень. «А не трэба, Сарока Белабока! А чаго ж ты, як на людзях, дак стары пень, а як адны пабачымся, дак і кветачка, і ягадка!» Зайчык перабіў Сароку. «Шчэ і ўвосіць на ноч звала!» Мужчыны, хлопцы, усе ў хаце глядзелі цяпер на зайчыка, смяяліся, падначвалі яго і Сароку. Цётка ўпікнула. Дзяцей поўны хорам, а сам як малы і не сорам. У зайчыка дзяцей і праўда, полная хата, голыя, галодныя. І сам ён хваравіты, худы, аж шчокі ўваліліся. Кажух такі, што і латаць няма чаго. Дзірка на дзірцы, на спіне, на рукавах, усюды тырчыць поўсць. Але нішто як бы і не турбуе. Скінуў з лысай галавы шапку, лезе, дабіваецца ад Сарокі. Чаго ж запрашала ўвосіць? Падурэўшы з Сарокай, уваліўся раптам у гурток дзяўчат. Адну абняў, другую цмокнуў у шчаку, некага ўшчыкнуў. Сярод дзяўчат ускінуліся крыкі, па зайчыкавым кажусе запляскалі кулакі. Пад крыкі гэтыя выбраўся на волю, крывячыся, паказваючы, як баліць. Вельмі ж пабілі піскухі. Прыстаў да хлапечага гурту. «Які то дурань будзе браць сабе такую пагібель у хату? А мы не возьмем, не будем жаніцца!» заявіў весела Хоня. «Не жаніцеся, хлопчыкі, не будем! Цвёрдае слово сказалі!» «Бацько і матка, ты глядзі, ці пойдзеш чакаторай у твой кагал! Такую чараду глядзець! Сам дагледжу!» Васіль сядзеў між хлопцаў каля дзвярэй, але амаль не слухаў ні таго, пра што яны гаварылі раней, ні таго, аб чым жартаваў цяпер з імі зайчык. Нават дружны іх рогат не выводзіў яго з таго стану насцярожанасці, з якім ён увайшоў сюды. Васіль упершыню пасля турмы быў на такім вялікім зборышчы, лавіў на сабе цікаўныя позіркі, бачыў, як жанчыны нядобра перашэптваюцца аб ім.
Да таго ж да яго дайшло, што сёння будзе гаворка і пра перадзел зямлі. Гэта павінна было як бы напомніць людзям пра яго віну, і ён баяўся, магло пры перадзеле пашкодзіць яму. Гэты неспакой яго мяшаўся з неадступным, насцярожаным чаканнем, што вось-вось можа ўвайсці ў хату Ганна. Ён чакаў яе, трывожыўся. Даўно, ледзь не адразу ж тады, як пабачыў, што няма Ганны, заўважыў, што няма не толькі яе, але і карча Яўхіма. Ці можна было яму не думаць, што яны недзе разам? Ужо было ледзь не поўна ў хаце, калі ў купку каля дзвярэй уціснуўся з сянец першы Яўхімаў прыяцель, здаравенны і дурнаваты Ларывон, вялікі ахвотнік выпіць, а выпіўшы пабіцца. За Ларывонам Васіль адразу ж убачыў Яўхіма. Ледзь толькі ўбачыў, пачуў, як раптам стала горача, аж млосна. Хутчэй адвёў позірк у бок. Не мог глядзець на ненавісны твар. Але і не пазіраючы, бачыў, які ён вясёлы, задаволены, і ад гэтага ў грудзях ныла. «Раздайся, машкара!» — загадваў Ларывон, рассоўваючы ў бакі хлопцаў. Плячысты, з чырвонай шыяй, па-бугаінаму выгнутай галавой, ён цяпер вельмі апраўдваў сваю мянушку, якой яго паціху хрысцілі людзі. Бугай! Казаў я, без нас не пачнуць, прамовіў весела Яўхім. Можна было б шчэ пасядзець. Аге, толькі вас і чакалі, закрыўляўся зайчык. Ён крыкнуў Грыбку. Уже можна пачынаць. І праўда, Падхапіла зайчыкавы словы сарока. няўжо ж да пеўня ждаць будзем, пакуль прыцягнуцца ўсе. Як бы абуджаныя крыкам сарокі, усе заварушыліся, загаманілі. Час пачынаць. Грыбок пашаптаўся з крываротым. Ад чырвонага рубца, што прарэзаў шчаку і падбародак, старшынёй сельсавета Дубадзелам, сказаў да ўсіх просячы. Дак можа, давайце памаўчым трохі і паслухаем, што скажа нам начальство з сельсавета. Так можна і помаўчаць. Няхай кажа. Ціхо ж бо вы. Пайшлі галасы па хаце. Гоман стаў ападаць. Начальства маладое, з хваравіта-касцістым бледным тварам, вострымі плячыма, з гарачым, адважным позіркам, устала, абцягнула великаватую гімнасцёрку і пачало з таго, што, па-першае, ад алешніцкага сельскага савета Юравіцкай воласці перадало прывітанне ўсім працоўным сяла Курані. Дубадзел перачакаў, пакуль сціхлі шум і воплескі, пачатыя Андрэем Рудым, аб'явіў. Па-другое, мы прыехалі, кеб пагаварыць з вамі пра дзело рознае. Пра школу нашу, ён кіўнуў да настаўніка, пра падатак, канешне, а таксама і пра грэблю. Пра грэблю тут павінен быў гаварыць з воласці, але па той прычыне, што ён не прыехаў, зноў буду гаварыць я. Прапаную спачатку выслухаць міжнароднае становішча. Падняў руку Андрэй Руды. Дубадзел абвёў людзей вачыма, непахісна сказаў. Міжнароднае становішча я намалюю, калі буду гаварыць пра падатак і пра грэблю. Ясно? Руды кіўнуў. Ясно. Але тут гайнёю накінуліся, апанавалі Дубадзела іншыя галасы, прыдзірлівыя, злыя. А пра землю? Пра дзяленне? Нічога? Дзяліць калі? Перадзялілі ўжо. Гаварылі, дурэлі, абяцанка-цацанка. Дак якое ж цяпер дзяленне? Крыкнуў Хоня. Па такому снегу. Даждаліся. Дарэмна Грыбок спалохана спрабаваў сцішыць людзей,
Гоман, крыкі абурэння, злосць, смех віравалі ў хаце. Уціхла на хвіліну толькі тады, калі дубадзел цвёрдым тонам заявіў, што землеўпарадкаванне будзе зроблена вясною. Але не ўправіўся ён сесці, як шум зноў закіпеў. Настаўніку Жалудку давялося пачынаць у гэтым гомане. Гаварыў ён нясмела, ціха і спачатку нават зблізу мала што чулі з яго гаворкі. На тых, якія шумелі, пачалі шыкаць. Ціха ж бо вы, дайце сказаць чалавеку. Бухнуў нарэшце Пракоп. Уже месяц, як у школе ідуць заняткі, стала вальней гаварыць настаўніку. А ходзяць у школы з куранёў толькі двое: дяцел Соня і глушак Сцяпан. Добра хадзіць яму, бацьку такога маючы, перабіў Хоня Жалудка, і згодны гоман зноў прыцішыў настаўніка. Васіля вельмі мала цікавіла тое, што казаў Жалудок, куды з большай увагай сачыў хлопец за тым, хто паяўляецца з сянец. Ганны не было і не было. Нечакана позірк яго наткнуўся на іншую постаць, якая ўраз захвалявала хлопца. Васіль не паверыў, прыгледзеўся. Не, памылкі тут не было, у дзвярах стаяў ён. Васіль мімаволі насцярожыўся. Вось хто, аказваецца, павінен быць з воласці. Але чаго ён стаіць за другімі, у поцемку, не ідзе за стол? Перарываць сходу не хоча, ці ахвота паслухаць адсюль, не ў прыкметку. Няхай Сцяпан з багатай сям'і, пярэчыў настаўнік, але ж у школу ходзяць і бяднейшыя. Ну, от, дяцел Соня з вашых. Жалудок кіўнуў на Андрэя Рудога, Сонінага бацьку. Багато бедных дзяцей ходзіць з Багуслаўца, з глінішчаў. Я ўжо не кажу пра алешнікі. У куранях болей за ўсё такіх, якія не ходзяць у школу. А з Мокуці богато ходзіць? З Мокуці таксама, прызнаўся Жалудок. А з хвойнага? І з хвойнаго. Ім няма як дабрацца. А нам е як? Адзін чорт, што з куранёў, што з Мокуці. Як мокро, дык лягчэй на той свет, чым у алешнікі вашы. Людзей зноў як прарвала. Жалудку не давалі слова сказаць, гаварылі, крычалі, не слухаючы нічога і нікога. Хай бы сам настаўнік сюды хадзіў, калі ўжо так трэба. А хто мне за дзіця маё рабіць будзе? Ёсель Юравецкі? Сказаў, алешніцкія ходзяць. Кеб у нас була школа. А рабіць хто школу тую будзе? Плаціць за яе? У чым жа яно пойдзе ў макрэчу да ў холад, голым свецячы? Добра казаць яму на казённай палучцы. Мой дак меншых глядзіць усю зіму. Жалудок слухаў гоман моўчкі, цярпліва. Спрачайся, не спрачайся, усё роўна не пераможаш. У дубадзела на гэта было іншае меркаванне. Ён ускочыў, замахаў рукамі. Грамадзяне куранёўцы, прашу, заклікаю ўсіх. Але куранёўцы не хацелі слухацца ніякіх просьб і заклікаў ні яго, ні тым больш Грыбка, які памагаў вяла, абы для выгляду. Дядькі, цёткі, ей-бо, ну як малыя. Калі шум нарэшце апаў, Жалудок выняў з кішэні згорнутую паперку. Я от зараз пачытаю спісак дзяцей, которым трэба хадзіць у школу, і яны не ходзяць. У хаце зноў захадзіў гул, але ўжо нядружны, з перапынкамі. Настаўнік чытаў прозвішча за прозвішчам, выбіраючы цішэйшыя хвіліны. Калі ён скончыў чытаць, дубадзел строга, тонам, у якім таілася нейкая рашучая пагроза, загадаў: «Дай мне спісак еты».
Ён моўчкі перачытаў паперку, згарнуў і з той жа незразумелай, пагрозлівай затоенасцю паклаў у кішэню гімнасцёркі. Гэты загадкавы манеўр прыкаваў да яго ўвагу, прымусіў усіх прыціхнуць. Тут папрасіў слова, незвычайна голасна, палымяна загаварыў Руды. Куранёўцы! Усё, што тут, таскаць, изложил наш настаўнік і інтэлігент Сцяпан Уласавіч, трэба кожнаму запомніць і ўзяць на заметку. Ён уцэліў правільно. Дзядзькі, а таксама і жанчыны, маткі, падумайце, што скажуць нам нашы дзеці, калі вырастуць цёмнымі, так сказаць, невукамі. Не скажуць яны нам свайго дзякуй. Бо, як пісаў вялікі расейскі паэт Мікалай Аляксеевіч Някрасаў, невукам у будучым жыць будзе багато цяжэй, чым усім нам, таму што, таскаць, наступіць новая епоха. І невучоным не будзе дарогі ні туды, ні сюды. Куранёўцы слухалі яго без цікавасці. Дзе-нідзе пасмейваліся, ведалі, Рудога хлебам не кармі, а дай слова сказаць. У гэты час і пайшла па дзядзьках і цётках навіна пра ціхага госця. Усё больш і больш аглядвалася іх на сенцы, шукалі позіркам чужой постаці ў прыцемку каля дзвярэй. Перасталі аглядвацца, прыціхлі, калі Руды сеў, і азваўся сіплым, скрыпучым голасам стары глушак. «Канешне, дзяцей трымаць дома ў цяперашні час невялікая патрэба. Не так тае карысці з іх памогі, як шкоды. А ў школе, праўду кажуць тут, маглі б набрацца розуму». Глушак не тое, што на сходах, а і дзе-небудзь на прызбе гаварыць попусту не любіў. Словы, як грошы, выпускаў неахвотна, і слухалі яго так уважліва, як бы ён даваў гэтыя лічаныя грошы. Васіль, ды, мабыць, і не адзін ён падумаў, што ж гэта магло ўцягнуць старога ў такую трату. Хоча, мабуть, кеб начальство пачула, паддобрыцца хоча. «Дак так і пастановім», — сказаў Дубадзел, «чтоб дзеці, которые тут вычытаныя былі, заўтрага пайшлі ў школу, а которых бацькі не выправяць дзяцей, то няхай добра не чакаюць. І за ето прашу ўсіх падняць рукі». Ён сачыў позіркам, які не даваў ніякай надзеі на літасць. Рукі куранёўцаў уздымаліся нялёгка, але ўсё ж уздымаліся. Толькі пасля гэтага галасавання дайшла да яго вестка, што апейка ў хаце, і ён запрасіў госця з Юравіч к сталу. А цяпер, грамадзяне вёскі Курані, мімаволі аглядваючыся на старшыню валаснога выканкома, прыкметна памякчэла загаварыў Дубадзел. Пяройдзем да другога пытання. Аб тым, якое ў нас на сённяшні дзень міжнароднае становішча і пра падатак. Становішча наша на сённяшні дзень украпляецца. Рабочыя, усе гарадскія людзі сільней украпляюць змычку з сялом, а сяляне па ўсёй краіне ахвотна выконаюць падатак і ўсе іншыя абавязательствы. Зноў жа, нашы ворагі скрыгочуць зубамі, але баяцца паткнуцца да нас, бо помняць грамадзянскую вайну. Толькі адно пагано на сённяшні дзень, што наш народ, браты нашы і сёстры, которых аддзялілі ад нас граніцаю паны, гібеюць пад прыгнётам і терпяць ад етых паноў 5-й год усякія здзекі. Васіль толькі падрыхтаваўся слухаць гаворку пра самае важнае, якое з усіх спраў на сходзе адно і турбавала,
пра падатак, калі раптам не ўбачыў, а адчуў. Увайшла Ганна. Увесь вечар, што б не бачыў, аб чым бы не думаў, чакаў яе, таму заўважыў адразу, як толькі паявілася яна ўслед за Хадоськаю. Штосьці гарачае, як пара, заліло Васіля. З гэтага моманту ён амаль нічога не чуў, амаль нікога, акрамя яе, не бачыў. Ні дубадзела, ні апейкі, нікога іншага, як і не было цяпер у хаце. Але калі ён, сам не хочучы таго, насуперак усяму, што казаў розум, як апантаны лавіў кожны яе рух, яна хоць і не магла не думаць, што ён тут. Нават вокам не кінула. Так, не тое, што без увагі, але без хоць бы якой звычайнай цікаўнасці да Васіля, ганарлівая, непадступная, праціснулася яна між людзей паўз самага хлопца, дабралася да ложка, села побач з Хадоськай. Штосьці сказала Хадосьцы, кпліва усміхнулася, стала з тым жа ганарлівым выглядам пазіраць на дубадзела, слухаць. Да Васіля, як праз ваду, дайшло матчына прозвішча, імя, прачытанае дубадзелам. 7 рублёў 32 капейкі нядоімкі. Дубадзела ўвесь час перабівалі, перапытвалі, здзіўляліся, тлумачылі, а потым, калі ён нарэшце дацерабіўся да канца, акружылі, загаманілі, перабіваючы адзін аднаго. Цяпер часта гаварылі і да апейкі. Ён слухаў, глядзеў квіткі, пытаўся то ў грыбка, то ў дубадзела, нешта адказваў, запісваў. Да стала ціснуліся і жанкі, не толькі такія, як удава Сарока, гаспадыня, але і такія, мужчыны якіх былі каля апейкі ці дубадзела. Ціснуліся, нібы чакалі, што іх паклічуць на помач. Хлопцы амаль усе стаялі каля дзвярэй ці ў сенцах, з якіх часам чуўся дзявочы піск і рогат. Васіль быў там, дзе і раней, паспрабаваў падысці да стала, але прабіцца не было як, і ён вярнуўся. Іншы раз ён, мусіць, не адступіўся б так проста, хоць бы таму, каб не пусціць цень на свой мужчынскі гонар. Але цяпер не да нейкіх клопатаў аб гонары было яму. І не да нядоімкі. З той жа неадольнай апантанасцю, у якой усе трывогі і надзеі былі з Ганнаю, ён стаў раз-пораз паглядваць туды, дзе аб нечым гаварыла з Хадоськаю гэтая ганарліўка. У нейкі момант іх позіркі сустрэліся, але яна адразу ж адвяла вочы. Дым цыгарак вісеў так густа, што лямпа пачала хліпаць, калі грыбок аб'явіў, што ад воласці пра грэблю скажа таварыш апейка. Але апейка і слова не ўправіўся прамовіць, як Хоня крыкнуў: «Грэбля грэбляю! Няхай бы сказаў хто, што з маслаком!» А то гавораць грэць яму, а толкам ніхто не ведае. А што гавораць? Ухапіўся апейка. «Ну, нібыто яго пацерабілі, нібыто!» няўпэўнена адказаў Ігнат. Пабілі. Знарок спакойна кіўнуў апейка. Добра, пабілі. 3 палажылі, а 5 жывымі ўзялі. Арыштавалі. Я таму і запазніўся сягоння. На допыце быў. Васіль аж перастаў дыхаць. Вось дык навіна. Вестку гэтую чуў ён упершыню, чуткі неяк абышлі яго, і навіна ўразіла хлопца незвычайна. І як яна магла не ўразіць, калі столькі папакутаваў з-за гэтай поскудзі з абрэзамі, калі яна, можна сказаць, свет яму закрыла. Даскакаліся, значыцца, гады. Атрымалі сваё.
Тут жа ўслед за радасцю паявілася клопатная. А можа, яны пра курані, пра яго, што гаварылі? Мы, праўда, насціглі не ўсю зграю. Некалькім пашанцавала, пакуль у другім месцы былі. А з маслаком што? Зноў крыкнуў Хоня. Маслака забілі. У хаце загаманілі з палёгкай. Хоня перабіў гоман. А тых, што вылузнуліся, багато? Чалавек 7 яшчэ, але іх чарга недалёка. І ім нядоўга бегаць паволі. Даўно трэба было, голасна папракнуў Хоня. Трэба было. Апейка памаўчаў момант. З усімі скора кончым. Нам трэба жыць і думаць пра тое, каб жыць лепей. Як вясна ці восень, ці мокрае лета, да вашых куранёў ні дайсці, ні даехаць. І з куранёў таксама нікуды. Свет канчаецца за ўзбалоткам. Свету не відаць. Праўду я кажу? Истинную правду, так сказать. Пацвердзіў руды Андрэй. Большасць людзей маўчала, чакалі, што будзе далей. Апейка пайшоў у наступ. Праўду. Сам не адкуль-небудзь, а з такога ж балота. Солі ці запалак трэба, дык лезь, грабіся па твані, пакуль да кааперацыі дападзеш. Краму дастаць таксама грабіся, калі не запасся зімой ці летам. Або вот тут пра школу казалі. Канешне, якая ж тут школа дзецям, калі цэлымі месяцамі ні праехаць, ні прайсці. Дык і хто, шкадуючы сваё дзіця, пусціць яго, можа быць, на пагібель? Апейка пачуў гоман згоды. Дайшло слова да людзей. Загаварыў гарачэй. Гэта не наша віна, а наша бяда, што лёс занёс нас на балоты, што твань адарвала нас ад другіх сёл, ад гарадоў, ад свету. Мы жывём як звяры, але і звяры ходзяць з лесу ў лес, а чалавек не звер. Чалавек не можа жыць без людзей. Чалавеку патрэбен цэлы свет. І таму нам трэба змагацца з бядой нашаю. Трэба прарваць балотнае акружэнне, звязацца з другімі сёламі. Трэба, каб у любы час, днём і ноччу, вясной і ўвосень, можна было ісці і ехаць куды хочаш. У краму, у школу, к сваякам. Адным словам, трэба, каб чалавек жыў як чалавек, а не як звер. Вось чаму наш урад аб'явіў вайну бездарожжу і заклікае, каб вы таксама уступілі ў яе. Апейка акінуў позіркам некалькі твараў, як бы чакаючы ўхвалы, чакаючы добраахвотнікаў для гэтай вайны. Але куранёўцы адно адводзілі вочы. Хоць і ведаў, што гэта значыла, дакончыў упэўнена з надзеяй. Я прапаную між куранямі і алешнікамі збудаваць грэблю. Як і думаў, хвіліну было ціха. Потым сарока пацікавілася. А хто яе будзе будаваць? Хто? Самі. Ае, лёгка сказаць, ды далёка дыбаць. Па хаце пайшоў гоман. Тут і без таго, куды ні кінь, клін. Є таго ще толькі і не хапало. І без таго, як уюн круцішся. Не мела грэць яго баба клопату. Столькі сілы ўпяць, перарвацца, коней замучыць. Мароз сам зробіць грэблю. Як ток, нібыто замуруе, хоць малаці. Няхай той робіць яе, каму трэба, не мужыцкая яе то справа. Уласці трэба, няхай і будуе. Жылі тым часам і так, і нічога. Бацькі і дзяды звекавалі, і мы не горай. Не прападзем. Недарэмна адклаў апейка ўсе свае справы ў валвыканкоме. Дабраўся ў гэтую глухамань. Узросшы сярод такіх жа, як гэтыя людзей, загадзя прадчуваў,
як яны могуць прыняць, здавалася б, такую добрую і такую патрэбную ім прапанову. Дубадзел махаў рукамі, уціхамірваў: «Грамадзяне куранёўцы, грамадзяне! Это ж не базар! Грамадзяне, прашу!» Дядьки, тетки, ей-бо, перед чужим человеком. Памагаў яму Грыбок. «Тихо! Дайте сказать!» Уламіўся дужы, рашучы Хоняў голас. А чаго тут маўчаць, чаго тут хавацца? Правду трэба казаць. Не трэба яна етая грэбля, і ўсё. Як пятае калясо. Абыдземся. Дайте сказаць чалавеку. Не першы раз бачыў Апейка. На добрую, карысную для сябе справу людзі не хацелі даваць згоды. Не хацелі, ён ведаў, часткова таму, што яна парушала спакой, звыклы, надзейны, цягнула лішнія клопаты і невядомасць. Але гэтаму нехаценню была і іншая прычына. Так ужо вялося. Усякая новая справа выклікала тайнае ці яўнае недавер'е. Нібы загадзя вядома было, што нехта на гэтым добрым неяк выйграць мяркуе, нехта іншы, а не яны. Апейка ведаў, адкуль гэтае недавер'е, заскарузлае, учэпістае, як балотнае карэнне. Ён не цешыў сябе надзеямі падманкамі. Не за дзень, не за год урасла ў людскія душы гэтая падазронасць. Не за дзень і не за год выкараніш яе. Таму ён тут на сходзе не толькі не паддаваўся якому-небудзь расчараванню, але нават і не здзіўляўся. Не здзіўляла яго і тое, што ім так шкада было затхлага спакою. Той, хто век жыве на балоце, не мог не прывыкнуць да ядавіта-зялёнага хараства раскі. Апейка стаяў, моўчкі слухаў гамонку, чакаў. Няхай пагавораць, адвядуць душу, астынуць. Астынуць, будуць слухаць разважна. Да таго ж Апейка пачуў і 2-3 галасы, якія ўхвалялі думку пра грэблю. «Канешне, можна і так пакінуць, як было», — загаварыў ён, калі гоман аціх. «Можна не рабіць грэблі. Можна абысціся, як тут хтосьці казаў. Бацькі і дзяды жылі без яе, праўда. Сядзелі ў балоце, у твані, не было запалак, карасіны, абыходзіліся без іх. Не было хлеба, абыходзіліся без хлеба. Кары, жалудоў, дзякуй Богу, удосталь. А не гадкі жылі бацькі і дзяды, як паны жылі. Душыліся дымам, пухлі з голаду, мерлі без помачы. Калі ж вельмі прыпякала, прабіваліся і цераз гэту душагубку, ламалі калёсы, коней тапілі, самі, мусіць, тапіліся. Бывала, Хоня Матрунчын перад калядамі ўжэ. Хоня, а Васіль Кныш з канём? Сахвея Петрыкова. Яно, праўда, і ўвосень, і ў лето, як арыштанты якія. Ні адсюль, ні сюды. Да свата, нібыто у госці, і то не выберашся. «Што да свата, да дзеўкі чужой, і то!» — заржаў Ларывон. Табе дзеўкі толькі і на ўме. Што каму? Каму ўдовы, а каму дзеўкі? Апейка перачакаў гоман, зноў рушыў у наступ. «От я і кажу, трэба, каб чалавек жыў як чалавек, а не як звер, каб не душыўся дымам і не пух з голаду, каб не гібеў веку цемры і не баяўся нікога і нічога. От вам тут спакойна не давала дыхнуць бандыцкая шайка. Поўзала тут, гразілася, рабавала. Без трывогі ні ў лес не пойдзеш, ні дома не паспіш. Мабыць, не адзін з вас лаяў уладу за тое, што так доўга з шайкай гэтай справіцца не можа. А як жа справіцца з імі, памагчы вам, калі тут паспрабуй дабярыся да вас з міліцыяй ці чырвонаармейцамі? Цяпер вот вы наракаеце, што землеўпарадкаванне дасюль не праведзена.
Правильно наракаеце. Але падумайце добра, чаму так здарылася? Дык хіба мы супроць? Мы ж толькі пра тое, што нам е то не пад сілу. Перарвемся, а не зробім. Коней замучым і толькі. І самі замучымся. Ды аб сабе гаварыць няма чаго. А то ідзеш сам. А без коня як потом па гаспадарцы? От кепуласть узялася. Тут раптам ускочыў Міканор, які дасюль за ўвесь вечар не сказаў слова. От не люблю ето наше плаканне. Ну просто слухаць неахвота. Ще й за сякеру не ўзяліся, а уже стогнем, спіна баліць. А не баліць? Табе добра выгуляўшыся. Выгуляўся я, ці не выгуляўся, не аб тым гаворка. Як выгульваюцца на службе, усе мужчыны знаюць. А хто з хлопцаў ці жанок не знае, дык попытайцеся. Не аб тым гаворка. Плакацца і стагнаць, не цюкнуўшы сякерай, не паклаўшы галіну на грэблю, от што пагано. І сабака яго знае, дакуль жа мы будзем самі ад дабра свайго адварочвацца. Нас, ей-богу, як цялят дурных тыкаюць, чтоб к карове, а мы, як бы нас зарэзаць сабіраюцца, як бы добра сабе не хочам. От тут таварыш Апейка казаў пра калёсы, пра зямлю, пра бандітаў. Правільно ж казаў, ей-бо. А от як мучымся мы са сваімі жорнамі. Бо ветракі ж у алешніках не дабярэшся. Аж шкода глядзець на бедных нашых жанок ды малых, як яны мучаюцца. А то шчэ і старая матка, не сакрэт, часто, бувае, перарываецца, кеп змалоць чаго. Той сёй з мужчын мацней задыміў цыгаркай. Жанчыны ж заўздыхалі, забедавалі. Праўду кажа, пакута без ветракоў. А ў алешніках іх аж 2. І так хутка, добра мелюць. Дык не аб тым байка. Грэбля, канешне, непагано. Хто супроць? А калі не супроць, дык не трэба, ей-бо, плакаць ды стагнаць і не надзеяцца на каго другога, а брацца за яе. Дак ці ж табе, Міканорку, казаць, калі ўвесь год як чорт лысы круцішся, то ж дня вольнаго няма. Можна знайсці, калі захацець. Зімой жа не будзеш, снег. Зімой, не сакрэт, можна нарыхтаваць, звесці ўсё, а летам, адсеяўшыся, можна ўхапіць які тыдзень. Ухопіш ты. Другі возьмецца, а іншы цыгарку ў губы, ды паплёўваць. Адзін будзе надрывацца, а другі на мураве качацца. Ніхто не будзе качацца. Калі пастановім, чтоб сялом усім, дык і загад такі будзе, усім ісці. А калі хто грэць яго не пойдзе? Возьме, да і не пойдзе. Дык няўжо ж мы не можам усім сялом аднаго такога прымусіць, каб не збіваў строй? У сельсавет перадайце, заявіў Дубадзел. Мы знойдзем, што з такім зрабіць. Столькі страху, ей-бо, з етай грэбляй. Як скажы ты, не грэбля, а сабака яго знае што. У другіх сёлах, не сакрэт, унь ужо даўно за балоты ўзяліся, а сушаць пачалі. Не чэшуць патыліцу, а капаюць канавы і робяць лугі, і каноплі, і ўсякія іншыя культуры сеюць. А ў нас як бы і няма балота, як бы ў нас лішне зямлі. Возьмі яе, калі такі смелы. Мала грэблі, дак ще й балото. Дело излагае. Пустое. Васіль таксама падумаў. От жа улезла чалавеку ў галаву дурасць, не дае збыту. Як бы ето проста так, пайшоў і асушыў. Немаведомо, з чым і кім такую прорву бесканечную навокал. Да і на што асушыў? Чтоб на другі год усё зноў зацягнула тванню ды раскай? Уже ж, здаецца, чуў ад дзядзькоў адказ разумны. Дак жа не, усё адно лезе на ражон. У другіх сёлах, кажа. У другіх
Усюды рай, сам хлеб сеется, сам мелется, самі булкі ў рот ляцяць, а мы без хлеба ад зімы. Балбоча, як бы рабіць няма чаго. Васіль больш мірна думаў пра грэблю, але лічыў, як і многія другія, што гэта справа казённая. Калі б казна ўзялася, даплаціла якую капейчыну, то можна было б і ўзяцца вольным часам. Зрабіць можна было б што-нішто. Міканор, зачапіўшы гаворкай асушку балот, і сам адразу ж пачуў, што схібіў. Усё роўна ніхто не падтрымае, але разгарачаны спыніцца ўжо не мог. Канешне, асушыць балота не тое, што грэблю зрабіць. З ім адразу не справішся. Не сакрэт, сіла трэба вялікая і часу багато. Дак от калі б узяць і сарганізаваць меліратыўнае таварыства. Сарганізавалі уже адно. Патушылі ўсе пажары. Прывезлі пажарную. Андрэй Руды крыкнуў дубадзелу, каб далі яму слова, сказаць ноту на гэты паклёп. Не чакаючы згоды, з абурэннем накінуўся на насмешнікаў. Пажарную то ён абяцаў прывезці, але ж грошай сабралі мала. Хапіла толькі купіць 2 багры, сякеру, 3 вядры. Хтосьці перабіў яго пытаннем, куды гэта ўсё знікла, але дубадзел не даў Рудому апраўдацца, заявіўшы, што пытання гэтага няма ў парадку дня. Руды стаў спрачацца з ім. Іх гаворка танула ў гомане. Гаварылі ўсе, не аддаючы, здаецца, ніякай увагі ні Міканору, які яшчэ хацеў гаварыць штосьці, ні прэзідыуму. Міканор пастаяў, пачакаў і, пакрыўджаны такой няўвагаю, сеў. Васіль заўважыў, што Апейка, які зноў пачаў гаварыць, калі ў хаце прыціхла, ні слова не сказаў пра меліярацыйнае таварыства, а ўсё пра грэблю, толькі пра грэблю. Пасля яго, хто б не адгукаўся, усе гаварылі супроць Міканоравай прапановы аб асушцы балота, аб меліярацыйным таварыстве. Апейка ўсё слухаў моўчкі і, здавалася, нібы падтрымліваў такія думкі. Васіля амаль не здзіўляла тое, што большасць ужо згаджалася з Апейкавай прапановай, грэблю трэба рабіць. Напужаліся, што шчэ і за балота загадаюць брацца. Усё-такі з грэбляй меней клопату. Ён і сам, баючыся, каб не пачалі ўгаворваць, калі не адразу лезці ў балота капаць канавы, то ўступіць у таварыства, плаціць пай, з лёгкай душой прагаласаваў рабіць грэблю. Застаецца толькі выбраць старшага. Задаволена прамовіў Апейка, калі рукі апусціліся. Я думаю, што на гэту пасаду не знайсці лепшага чалавека, як Міканор. У многіх з тых, хто сядзеў на сходзе, была відаць іншая думка. Адзін Андрэй Руды адразу сказаў, што згодны, нават запляскаў у далоні. Яго падтрымалі толькі некалькі чалавек. Другія ж параду Апейкі прынялі без радасці. У хаце стала нядобра ціха. Кеб не выбраць халеру, гарачы не ў меру. Крыкнула сарока. Яна, мусіць, сказала тое, што думалі многія. Але Апейка апярэдзіў гаворкі, што маглі б пашкодзіць Міканору. Гарачы не бяда, не быў бы халодны. Гарачы, значыць, добра людзям хоча, неабыякавы. Значыць, справу павядзе добра. Яго паслухаліся. Міканора, дык Міканора. Адчувалася, што людзі ўжо стомлены і сходам, і познім часам, і цяпер, калі галоўны клопат рабіць грэблю узялі на душу і нічога важнага не будзе больш, чакалі адно, каб хутчэй разысціся. Выбраўшы Міканора,
Яны і павалілі шумліва з хаты. Адзін, можа, Васіль пайшоў у гурце хлопцаў на двор неахвотна, як бы пакідаючы ў хаце надзею. Ён прайшоў трохі па белай вуліцы, адстаў ад хлопцаў. Ісці дамоў не хацелася. Як бы прывяззю цягнула назад да хадошчынай хаты, дзе была яшчэ Ганна. Вось прайшоў паўз яго чорны Пракоп, сарока, якая ўраніла словы, мабыць, аб Міканору. От службы дурасць. Пажыве, розуму нажыве. Нажыве, будь не можа, калі на што гожы. Ціха, задуменна працёгся яе, Ганнін бацька, не заўважыў нават Васіля. Зайчык падляцеў, сунуў бародку к Васілёваму твару. «А ты чаго тут? Забыўся, дзе твая хата?» Хіхікаючы, подскакам пабег да хаты. Яшчэ прайшло некалькі постацей гаманкіх, маўклівых. І вось спынілася, анямела сэрца. Ганна ідзе. З нейкім страхам і баязлівай надзеяй, перасільваючы нявер'е, ступіў насустрач. «Добры вечар». Ноч уже. Няласкава, калюча сказала яна. Пайшлі моўчкі. Хацеў гаварыць, прымушаў сябе гаварыць, каб не было гэтай пякучай маўклівасці, і не мог расчапіць губ. А потым было позна. Пачуў ззаду крокі, азірнуўся, даганяў Яўхім. Дагнаў, пайшоў з другога боку. Засмяяўся па-прыяцельску. Дасядзела до конца? Цярплівая? Васіль пачуў сябе лішнім. Праз некалькі дзён Васіль ехаў з возам галля па лесе. Куранёўцы вазілі галлё к грэблі, нарыхтоўвалі. Летам сюды дабрацца не было б як. Лес быў на балоце. Выязджаючы з Цаліку на дарогу, Васіль раптам сышоўся з Чарнушкам, які таксама ехаў па дарозе. Чарнушка адстаў ад свайго воза, пачакаў Васіля, закурыў з ім. Пайшлі разам. «Ты чаму это совсем показываться ко мне перестал?» Запытаў неабы як Чарнушка. Васіль адвярнуў твар. А так. Чарнушка не адступіўся. «Ты, мо, про Ганну што, грэць, яго думаеш? Дак не думай, чакае яна цябе». Дак коса зірнуў Васіль. Яўхім жа, корч, капылы падбівае. Ліпне грэць яго. Але то ўсё пустое. Заходзь, не думай нічога. Ну, можа. Пабачу. Прыйду. Раздзел 2, глава 1. Зіма дужэла патроху. То ціснулі зямлю халады, і чыстай беллю аж адбірала вочы, шырыліся палі, то мокла адліга, снег цямнеў, і нудны, беспрасветны церусіў дождж. Толькі пад самы Новы год маразы скавалі зямлю, як след, і зіма стала ўладарыць адна. Засцілала абшары новымі і новымі выбеленымі палотнамі, обложвала хаты і хлявы гурбамі, пераразала вуліцы белымі гарамі. З дня на дзень Міканор усё больш абвыкаўся зноў з колішняю сваёй дамоўкай, з новымі клопатамі і абавязкамі. З дня ў дзень трэба было памагаць дома бацьку і матцы, напаіць, накарміць жывёлу, прывезці сена, дастаць, нарэзаць дроў. А больш турботы было па-за домам, з грэбляю.
па цвёрдых санных дарогах вазілі к узболатку каля цагельні дручкі, галлё, бярвенні. Кожны дзень, калі хто-небудзь ехаў у лес дзеля грэблі, Міканор выбіраўся ці разам у лес, ці да цагельні, сустракаў возчыкаў, памагаў складваць прывезенае, запісваў у блакнот, хто што зрабіў. Ледзь не кожны вечар хадзіў Міканор па куранёўскіх хатах, дамаўляўся пра падводы на грэблю. І для дамоўкі, і для грэблі рабіў Міканор усё з ахвотаю. Асабліва тады, калі ўсталяваліся звонкія маразы, калі так весела зіхцелі пад чырвоным сонцам палі, калі лес поўніўся такой вусцішнасцю, што хацелася як малому дурасліва паваліцца ў снег ці закрычаць на ўвесь свет. У такія дні ў лесе за вярсту было чуваць, як недзе падае, рассыпаючыся на ляту, белы камяк з патрывожанай галіны. Ці ішоў па лясному цыліку, правальваючыся часам да пояса, ці абтопваў снег каля дрэўца, ці памагаў пілаваць і лажыць навоз, радасна было чуць, як хораша молада поўніць цела дужая гарачыня. Дрэўцы, галлё танулі ў снезе. Калі абсякаў галлё, цягнуў іх, мокрыя рукі пякло, як крапівою. Абціраў рукі аб палу світы, хукаў, грэў і зноў з вясёлай ахвотаю пілаваў, абсякаў, валок да саней. А якое шчасце было потым ехаць назад, чуць, як тонка пяюць палазы на выслізганых жоўтых каляінах, як прыгожа звонка рыпіць пад намерзлымі пасталамі рыб. А якое шчасце было бачыць, што растуць і растуць аснежаныя горкі галля і дрэў каля цагельні, ехаць на лёгкіх санях да хаты з лагодным, дружбацкі настроеным дзядзькам. Шчасце было і калоць дровы дома, пад павеццю, у адной гімнасцёрцы з расшпіленым каўняром, унесці па рыпучым ганку ў хату, звонка кінуць у кутку, чуць, як маці глядзіць з удзячнасцю і замілаваннем. Сваё хараство было на лузе. Змерзлае сена адрывалася ад стажка, лажылася ў сані з сухім, ломкім шамаценнем, з сярэдзіны патыхала цеплынёй, густым, казытлівым настоем з ляжалай травы, здавалася, было такое смачнае, што і сам быццам з'еў бы. Пасля марозу дзённых дарог добра было чуць цяпло хаты, бавіць вечары на вячорках з дзяўчатамі, у гаворках з таварышамі, з дзядзькамі, што часта сыходзіліся ў дымную ад лучыны бацькаву хату. Вячоркі амаль заўсёды былі вясёлыя, з бесклапотным смехам, з сумнымі і гарэзнымі песнямі, з жартачкамі і дзявочым віскам. Круціліся, шархацелі коламі самапраткі, здавалася таксама то весела, то сумна, то задуменна. Пад спевы самапрадак, пад жартачкі і песні Міканор, які, па прыкладу Хоні, насіў шынель зухавата напашкі, прыглядаўся да падрослых куранёўскіх дзяўчат, прыглядаўся з цікавасцю, з тамлівым прадчуваннем нязнанага шчасця. Вочы яго вельмі хутка выбралі з усіх, хто рупіўся каля прасніц, бялявую канапляначку Хадоську і чарнушкаву Ганну. Хоць адзеты былі не так, як мазырскія, якія гулялі па прыпяцкаму берагу, узрэб'е ды вясковыя андаракі былі адзеты. Нават у гэтым адзенні з любой мазырскай хараством маглі б паспрачацца. Асабліва ўпадабалася Міканору Хадоська. Але Міканор не кінуўся са сваімі заляцаннямі адразу, толькі глядзеў прыхільна здалёк ды ўздыхаў на адзіноце.
нават у сваім вайсковым адзенні, якое вельмі выгадна вылучала яго сярод хлопцаў, помніў Міканор пра свой васпаваты твар, пра белаватыя бровы і блеклыя, нібы выцвілыя вочы. Але была тут і іншая прычына. Хадоська падабалася Хоню. І хоць Хоня сам прызнаўся з нейкім вясёлым, адчайным шкадаваннем, што душа Хадоські не ляжыць да яго і нічога людскага ў іх, відаць, не выйдзе, Міканор, пэўна, ўсё ж не стаў бы на дарозе таварышу. Хоня быстрым вострым позіркам сам улавіў, як глядзіць Міканор на Хадоську, прыгледзеўся, праверыў і, калі ішлі ўдвух з вячорак, бесклапотна павёў плячыма, зарагатаў, параіў: «Ідзі, паспрабуй, мо да цябе весялейшая будзе. Не прападаць жа ёй адной цераз мяне». На другі вечар ён сам выйшаў з вячорак разам з Хадоськай і Міканорам, нёс самапратку лёгка, зухавата пасвістваў, пасмейваўся, правёў трохі, раптам сунуў самапратку Міканору, сказаў, што трэба да хаты. Табар дамашні, мабыць, чакае. На развітанне падбадзёрліва стукнуў Міканора па плячы: «Ідзі, брат, жадаю шчасця». Але і з Міканорам канапляначка не павесялела. Ішла ў каротенькім кажушку, з чорным барановым каўнерыкам, у акуратных лапціках і белых анучках, амаль да кален аперазаных аборкамі. Быццам бы і слухала Міканораву гаворку, а сама чулася. Была далёкая ад гаворкі гэтай. Абыякавая была. Як дайшлі да яе хаты, Міканор вольнай рукой узяў за Хадошчыну дробную ручку, хацеў затрымаць каля варот. Такая лагодная цішыня ляжала над сялом, так мякка кружыўся снег, таяў на твары, бяліў яе каўнерык, але канапляначка ўзяла руку, пакруціла галавою. Не, няма чаго стаяць. Нічога не змянілася і ў другі вечар. Ішла побач, а нібы не бачыла і не чула яго. Была недзе далёка, з нейкім другім. Яшчэ да таго, як дайшлі да Хадошчынай хаты, Міканор перастаў жартаваць, забаўляць, чаго гаварыць глухой. Яму стала нудна. У трэці раз ён сам не пайшоў з ёю. Цікавей было ісці з Чарнушкавай Ганнай, якая хоць і кпіла то з яго армейскага хараства, то з яго заляцанняў да Хадоські, але ж чула, бачыла яго, была дасціпная, вясёлая. Было б з ёй зусім добра, калі б па абодва бакі Ганны не ішлі хмурны, насцярожаны сусед Васіль, што амаль увесь час цяжка маўчаў ды з падазронасцю прыслухоўваўся, і гаварлівы, упэўнены, нахабны Яўхім Глушак. Яны тапталі снег побач, і Міканор чуў, увесь час чуў, што Ганну, хоць яна і гаворыць больш з ім, хвалююць па праўдзе толькі яны. Да Васіля Ганна ласкавейшая, не тоіць, нават нібы знарок паказвае, што горнецца да яго. Аднак Глушака гэта ні трохі не бянтэжыць, не збівае яго то ліслівай, то нахабнай упэўненасці. Ён нібы цвёрда ведае загадзя, што як бы там ні было, удача дастанецца яму. Ну і задавака, ну і нахаба, падзівіўся, зазлаваў Міканор. Дзержыцца, як бы роўнага яму нікога няма, багацей паганы. Ён пагразіўся думкаю. Пахадзі, пахадзі яшчэ, прыгнем пысу тваю к зямлі. Род увесь ваш паганы к зямлі прыгнем, карчоўскае насенне. Але хочаш не хочаш, трэба было прызнацца, што і тут, каля Ганны, хадзіць яму
няма чаго. Ён тут ужо не тое, што трэці, а чацвёрты лішні. Не шанцуе мне, не сакрэт па этой часці, вывеў, нібы падсмейваючыся з сябе Міканор. Па ўсяму, відаць, перамяніць цэль трэба. Аднак, хоць і цяпер хадзіў на вячоркі, як і раней, амаль кожны вольны вечар праводзіў ужо каго давядзецца. У іншыя вечары і вольныя дні бавіўся ў гурце прыяцеляў, найчасцей з Хонем і Алёшам Губатым. Калі сыходзіліся ў цёмнай і такой нізенькай, што верх Міканоравай будзёнаўкі чапляў столь, хаце адзінага куранёўскага гарманіста, Алёша звычайна выцягваў са скрыні беражліва загорнуты ў матчыну хустку гармонік. Садзіўся ён заўсёды на адзін і той жа ўслончык між сталом і скрыняю, заўсёды, пачынаючы іграць, прыкладваў галаву вухам да гармоніка. Пачынаў Алёша часцей за ўсё з песень, і песні любіў найбольш сумныя, жаллівыя. Асабліва шчыра, журботна іграў і спяваў Алёша песню пра бедака-салдата. Вялікай тугою бралі не вельмі чулае Міканорава сэрца словы скаргі. І змучаны, скалечаны, крывавай той вайной, з адной нагой аторванай, гранатай праклятой. Да ціхага, хрыплаватага спеву далучыўся звонкі і чысты Хоняў галасок, і скарга боль як бы стала шырыцца, мацнеть і рвацца з хаты у свет. Идет бядняк, да и думае, кружится ў галаве. Зачым я убит не быў у крывавай той вайне? Зачым прыйду калекаю ў радзіцельскі свой дом, а там сям'я голодная, а я лишён трудом. Міканор бачыў, як, мабыць, не ў першы раз, каля печы Алёшава маці выцірае слёзы, як сумная ціснецца да падаконніка немаладая Алёшава сястра, як дыміць люлькаю, спусціўшы ногі з печы яго бацька. Ды і сам Міканор чуў сябе растрывожана, спачуваў бедаку-калеку, якіх столькі перабачыў і ў куранях, і ў мазыры. «Давай што весялейшае!» Не вытрываў смутку першы, крыкнуў Алёшу Хоня. Міканор і рота не паспеў адкрыць, каб падтрымаць таварыша, як Алёша спрытна пабег пальцамі па гузіках на гармоніку, даў барыню. Хоня гэтага толькі і чакаў, ускочыў з услона, сунуў шапку яшчэ далей на макаўку, тупнуў лапцем, шкада, падлога была земляная, крыкнуў гарэзна, зазыўна і дробнай чачоткай пакіраваў на сярэдзіну хаты. Тупаў лапцямі, ківаўся ў прысядку, скокваў, круціўся, падганяў. «Давай, давай, не шкадуй гармоніка!» Ён вярнуўся к услону, к Міканору, змораны нашчэнт. Соп важка, выціраў шапкаю змакрэлы, учырванелы, шчаслівы твар. І Алёшава маці ад прыпека і бацька з печы хвалілі яго. Ён і сам ведаў, што хваліць ёсць за што, але сядзеў сціпла. Сціпла ж, пасміхваючыся з сябе, сказаў: «Было б на што добрая такая ахвота! От кебрабіў так!» І на работу ж не зломак, запярэчыла Алёшава сястра. «Зломак, не зломак, а пагуляць люблю. Болей як трэба». Згадваючы потым на адзіноце песню пра калеку-салдата, Міканор раптам пачуў, што яна ўжо як бы і не падабаецца. Не такая яна і добрая, вельмі ж багата ў ёй плачу, слёз. Усё ные і ные,
бы выстарцаваць скарынку хлеба хоча. Не савецкая песня, царскага рэжыму шчэ відно. Не перадавая песня, не сакрэт. Пачуўшы песню ў другі раз, Міканор, хоць і ведаў, што Алёша можа пакрыўдзіцца, не прамаўчаў, бязлітасна ўрэзаў праўду матку пра песню. Алёша, як і чакаў Міканор, пачырванеў, пакрыўдзіўся, было відаць моцна. Адразу ж з выглядам чалавека, якога вельмі абразілі, сабраў, зняў гармонік з пляча, стаў загортваць у хустку. Хоня першы кінуўся ратаваць надламаную дружбу. «Нядобрае, ну хай табе, нядобрае, а мне дак падабаецца, за душу бярэ. Алёша яшчэ так грае, так спявае, лепшай, здаецца, век не чуў». Хоня пайшоў у наступ на Міканора. «А мо ў цябе лепшая е? Давай сваю лепшую, як не падабаецца етая. Пабачым». «А магу і даць», — не саступіў Міканор. «Давай, давай, пабачым. Дак знаеш жа, як я спяваю. А мы ўсё адно разбяромся. Давай». Міканор тым голасам, якім ён спяваў з аддзяленнем ці ўзводам, калі ішоў у страі мазырскімі вуліцамі, пачаў марш будзённага. Узяў трохі высакавата і вельмі звонка, сарваўся і, абараняючы песню, сказаў: «Аднаму яе трудно. Яна вельмі добра выходзіць, калі строй спявае». «Дай спяваць умее», — Хоня стрымаў усмешку. «А песня, дак і праўда нічога, а, Алёша?» Алёша прамаўчаў. «Толькі, канешне, не таму спеваку дасталася. От кеп хто з людскім голасам узяўся за яе». Хоня не адразу ўгаварыў Алёшу, але ўсё ж угаварыў. Не быў бы то Хоня. Калі Алёша падабраў лады, калі заіграў як трэба, калі ўтрох за Міканорам сталі падпяваць, дык і Алёша крыўдаваць перастаў. Песня і праўда была добрая. Разам з Хонем і Міканорам разоў 10 падрад ахвотна вялі, паўтаралі: «З неба полуденнага жара не подступи, конница буденного раскинулась у степи». Нібы самі імчаліся на быстрых конях цераз вецер нязнаных казачных стэпаў, дружна, нецярпліва звалі: «Кар'ерам, кар'ерам, давай, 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 рота кулямётная ў баю не отставай». «Хорошая песня», — пахваліў і Алёшаў бацька, які сам некалі на вайне састаяў пры конях. Алёшавы бацькі былі на ўсе курані беднякі з беднякоў. Алёша, памагаючы ім, ахвотна хадзіў з гармонікам на ігрышчы і ў алешнікі, і ў мокуць, і разам з ім цяпер хадзіў усюды марш будзённага. Міканорава песня скора разышлася па цэлай балотнай акрузе. Калі збіраліся ў Міканоравай хаце дзядзькі, гаворкі ішлі найбольш разважныя, сур'ёзныя, аб важных падзеях у дамашнім быцці, аб падзеях у жыцці суседзяў, аб навінах ці чутках цэлага куранёўскага маштабу. Перамешваючыся з успамінамі і рознымі павучальнымі гісторыямі, да якіх пажылыя куранёўцы былі заўсёды ахвочыя і якія пераканаўча паказвалі, што і таму, хто іх казаў, давялося нямала пабачыць і зазнаць на вяку, чуткі і навіны смела пераходзілі межы Куранёўскай рэспублікі, звязвалі дзядзькоў з мокуццю, з алешнікамі, з валасной сталіцаю. Гаворкі, падобныя на тыя, што карова ела нешта пагана і нейкая млявая, што Міця ляснік прывалокся зноў у дым п'яны, змяняліся паведамленнем аб тым, якую новую паперу з воласці атрымаў сельсавецкі дубадзел, усебаковым, грунтоўным абмеркаваннем яе.
Чуткі пра тое, што дзеецца ў сельсавеце, няўхільна вялі дзядзькоў у воласць, уводзілі ў гаворкі меркаванні Юравічы, Апейку, Харчава. Няхай не так часта і не ўсе, найбольш Андрэй Руды і Міканораў бацька зазіралі разважныя куранёўскія палітыкі і ў Менск, і ў Маскву, к самому Калініну, выбіраліся ў шырокі, неспакойны свет. Было гэта амаль заўсёды, калі Міканор, падсеўшы бліжэй да комінка, на якім трашчала ў агні лучына, павольна і цяжка чытаў газету «Беларуская вёска», што прыходзіла з Менска. З усіх навін, якія вычытваў Міканор, асабліва хвалявала тое, што робіцца за мяжой. Сваё было добрае, прыемнае, слухаючы яго, цешыліся, ад яго спакайнелі. Адтуль жа, з-за мяжы, часта ішло трывожнае, пагрознае, страшнае вайна. Дакуль жа это яно грэць яго будзе? Не ўтрываў, наслухаўшыся такіх вестак, Чарнушка. Сычаць усё ды сычаць. Капитал, буржуазия. Без войны, следовательно, жить не можа. Паясніў Руды. З войны, таскать, сила ўся ў іх, як у коня за ўса. Сіла то сіла, ды адзін аднаго не вельмі ядзяць, апярэдзіў Міканора Хоня. Чарнушка і яшчэ некалькі дзядзькоў згодна заківалі, падтрымалі Хоню гоманам. Гад, так сказать, гада не любіць есці. Руды пусціў з ноздры далікатны, тоненькі струменьчык дыму. Класавая барба, як вучыў Карл Маркс і Фрыдрых Энгельс. Няўжо ж так, браткі, і будзе ўвесь век? Это ж і да вайны недалеко. Не таіў трывогі Грыбок. Недалеко. Тут ужо ўмяшаўся Міканор. Яснасць поўную ў праблеме вайны і міру можна было зрабіць, толькі нагадаўшы моц савецкіх ваенных і марскіх сіл, якія ён цяпер нібы прадстаўляў у куранях. Глава 2. Не адзін раз уступаў ці ўрываўся Міканор у гаворкі, якія ўсё ж часцей высвятлялі не праблемы свету, а, калі можна сказаць, праблемы куранёў. Праблемы гэтыя хвалявалі і здаваліся ніколькі не менш важныя, чым праблемы свету. Яны проста лезлі ў душу. Багата што ў куранях тачыла сумам і клопатам Міканора, непакоіла, трывожыла, абурала. Багата што бачылася не такім, як трэба, як павінна быць. Пачалося ўсё яшчэ тады, калі з Грыбком і яго калёсамі, якія знайшоў у Юравічах, вяртаючыся са службы, прабіваўся дадому. Калі лес тануў у халоднай твані перад недалёкімі ўжо куранямі, радасць вяртання, блізкай сустрэчы з роднай дамоўкай перамяшалася з няўчасным сумам. Сум гэтых гнёў, калі угледзеў куцыя, слепаватыя хаткі пад чорнымі саламянымі і чаратовымі стрэхамі, калі зноў у лес у амаль забытую гразь куранёўскай вуліцы. Пасля мазырскага бруку, жывой люднасці на вуліцах, прыпяцкага вясёлага прастору, як бы сплюшчаным, затопленым гразёю, дрымотным і балюча бедным убачылася дарагое сяло. Сум зашчымеў яшчэ горш, калі ступіў на свой ганак. У сенцы, якая ж яна крывая і гнілая бацькава хата, і цесная, і цёмная якая. Так было ледзь не ўвесь час. Амаль усюды побач з радасцю ішлі смутак, клопат, нязгода. Ішлі дома, ішлі ў лесе, прабіваліся на вячорках, дзе таксама ж, як і ва ўсіх хатах, сляпіліся пры чаднай лучыне,
ледзь не ўсе прыбраныя ў зрэб'е. Асабліва ж вярэдзілі душу незадавальненне і турботы доўгімі начамі, калі лажыўся на палаці ля замаляванага марозам з пабялелымі рамамі акна, з якога лоб, шыю, плечы студзіла холадам. Трэба было нешта рабіць з хатай. Бацька казаў, што добра было б падвесці падваліны, перабраць сцены, замяніць некаторыя бярвенні здаровымі, і жыві яшчэ хоць 50 гадоў. Але мяняць падваліны, перабіраць сцены было справай такой няпростай, што Міканору думалася, ці не лепей ужо новую пастарацца агораць хату. Ды і, па праўдзе кажучы, вельмі ж не да душы чорная і цёмная цяперашняя дамоўка, каб старацца, пяцца для яе, каб яшчэ век векаваць у ёй. Але ж і з тым не лічыцца нельга. Як ты агораеш новыя харомы з дашчанай падлогай, з добрай печчу, хоць бы з аднаго пакоя, калі дастатку ніякага, калі лес узяць невядома за што зруб скласці. Няхай зрубы самому налаўчыцца скласці можна, і кроквы прыляпіць, і накрыць чаротам, але ж столяра, хочаш не хочаш, наняць трэба. Дзверы ды рамы сам не зробіш, і печ не злепіш, і без шкла не абыдзешся. Шыбы, як-ніяк, трэба зрабіць большыя. Багата чаго трэба. І на ўсё трэба дастатак. А тут і конь такі, што, гадай, ці адужае прывалокчы столькі лесу, і каровы няма. Без каровы, без малака, жыццё не жыццё. Перш чым за хату брацца, хоць бы цялушку якую прыдбаць. І збожжа ў застаронку, на дне, да канца зімы ці ўдасца перабіцца. І картоплі наўрад ці хопіць да новай. А трэба ж будзе яшчэ ўзяць з яе, каб пасадзіць. І хлеў, дзіва як стаіць яшчэ, страха на ім, чорная, замшэлая, уся ў дзірках, у латках з саломы, цячэ. І зруб у калодзежы, зялёны, збуцвелы, зямля ўжо дзе-нідзе сыплецца ў ваду. Усё, куды, здаецца, ні зірні, просіць рук, забівае галаву клопатам. Але хіба гэта адно вярэдзіць душу? Перайначваць, мяняць багата, што трэба ў заведзеным ад веку парадку. От што асабліва точыць. Нядобра думаць, што паганае прародны кут, але ж у сенцы зайсці брыдка, такім смуродам б'е там, дзе чвякаюць, вішчаць парасяты. Нібы нельга трымаць парасят у закутку ў хляве. Цвілы, кіслы нейкі пах не выходзіць з хаты. Можа, ад тых жа парасят, якіх іншы раз, от парадак жа, кармілі ў хаце. Спрабаваў, як калісьці казарму, праветрываць хату, але толку мала. Пах не выходзіць. І невядома, як выжыць яго. Ды і як тут выжывеш, калі бацька і матка прывыклі, як бы і не чуюць яго. Заікнуўся раз Міканор пра гэты пах, дык матка зірнула так, нібы ён гаворыць абы што. «Я-то табе здаецца, Міканорко», — сказала спакойна, упэўнена. «Здаецца, што нядобра пахне. Як помню, так пахла, і ў другіх так жа ж». От жа адказ. У другіх так. А калі ў другіх нядобра робяць, дык і ўсім так трэба. Гэта ж праўда. Нядаўна заходзіў да зайчыка, дык парасяты ў хаце, можна сказаць, побач з дзецьмі. Дзеці лазяць, гуляюць каля іх, між іх, у разлітай парасячай паліўцы, а зайчыкам хоць бы што, як бы так і трэба. Калі сказаў ім, дык зайчык пажартаваў, што невядома каго яшчэ даглядаць лепей трэба. Дзяцей, маўляў, вунь сколькі, а парасят двое. Зайчыха на яго Міканора як на дзівака пазірала. Проста бяда, ніякай санітарыі. Гэта ж
калі б у казарме ў палку хоць бы 1/10, ды што 10, 100 частка такога непарадку была, дык камандзіра палка мятлой вымелі б з арміі, судом судзілі б як злачынца. А тут жывуць так, і нічога, як бы так і трэба. Мало культуры, можна сказаць, што багата ў каго, дак культуры саўсім няма. А некаторых відаў культуры, дак не сакрэт, не хапае ўсяму сялу. Прывык у палку кожныя 10 дзён са скруткам бялізны, з рушніком, з кавалкам добрага мыла крочыць у мазырскую лазню. Папарыцца, пасцябаць сябе венікам прывык, а тут ліха яго ведае, як за ўсю зіму памыцца. Летам то любая сажалка, копанка кожная прыняць можа, а зімой як? Калі меншы быў, маці ў начоўкі, у цэбар саджала, а цяпер вельмі ты вымаешся ў начоўках. І сесці толкам няма дзе ў іх, не тое што ў цэбары. Лазню будаваць трэба, не адступае, дужэе думка. Не такую няхай, як у Мозыры ці ў Юравічах, стопку якую-небудзь злажыць, а толькі каб лазня была, як лазня, з печкаю, з полкамі, з параю, і каб усё сяло карысталася, і старыя, і малыя. Можна, як у Мозыры, 1 дзень для мужчын назначаць, другі для жанчын. А можна і так, да абеду мужчыны, пасля абеду жанкі, а толькі каб была лазня на ўсё сяло, на ўсіх. І лазні няма, і школы няма, і чытальні, і ўсё трэба, а як зрабіць усё, калі тут з грэбляй столькі клопату? Чым больш думаеш, тым больш бачыш, што з іншым трэба чакаць, і з малочным таварыствам, і з меліярацыяй. Усяго не зробіш адразу. З сілаю трэба лічыцца людской. Грэблі і адной пакуль хопіць. І на грэблю адну сілы колькі трэба. І вінаваціць вельмі людзей нельга. Беднасць, нішчымніца. І без таго кожны часта ні дня, ні ночы не бачыць стурботы. Б'юцца, як рыба аб лёд, каб з карынку хлеба расол мець, каб прабавіцца неяк ад лета да лета. Але і сядзець, склаўшы рукі, ды слухаць скаргі, ды бедаваць таксама не метад. Варушыць трэба соннае, гіблае гэта балота, самому варушыць. Ніхто другі, не сакрэт, рабіць за цябе не будзе. Камісар палка Курбацкі што казаў, калі сабраліся ў палкавым клубе перад раз'ездам па хатах, калі кожнаму як прэмію за службу і для кіраўніцтва на будучае далі падпіску на беларускую вёску. «Вы прайшлі добрую армейскую школу», — казаў камісар. «Навучыліся грамаце, палітычна выраслі, набылі культуры. Вы будзеце самая культурная, перадавая сіла на сяле. Нясіце ж туды ўсё перадавое, будьце і там байцамі, байцамі за новы лад, за новае жыццё, за камуну». Каму-каму, а яму Міканору, дык калі толкам разабрацца, удвайне рабіць трэба. Не радавы ж чырвонаармеец, і не толькі малодшы чырвоны камандзір, а і камсамолец жа. Адзін на ўсе курані, адзін. У тым не сакрэт і бяда, што адзін. Не вельмі разгорнешся адзін, без супольнікаў, калі столькі работы і так цяжка ўгаворваць людзей. Камсамольскую ячэйку сарганізаваць, не сакрэт, трэба б. Ёсць з каго, тут і сляпому відна, толькі падрыхтаваць, свядомымі для камсамола зрабіць, каб ведалі, што такое камуна, і на што яна мужику, і што такое Бог. І што такое сусветны інтэрнацыянал і гідраімперыялізм. Хоня, можна загадзя сказаць,
падыходзіць. І Алёша, ды калі пагаварыць добра, растлумачыць усё пэўна, і Хадоська. Ёсць з каго арганізаваць, калі прасвятліць, пачысціць папярэдне. Успаміналася нядаўняя спрэчка з Хонем аб грэблі. Як ты, а я, брат, так думаю, не вельмі то багато толку з этой тваёй грэблі будзе. Чаму і то? А таму, што, начальнік, мала чаго яна пераменіць. Каму добра было і так, таму і потом добра будзе. А хто як сядзеў без хлеба, так і сядзець будзе. Міканор тады спрачаўся, даказваў карысць грэблі, але Хоня ўсё гнуў сваё. Горш было, што ён, Міканор, і сам чуў у Хоневых словах праўду. І ўсё-такі недарэмно, думаў Міканор у цішыні ночы, пад няўціхны гул завірухі ў коміне. Меней дзікасці будзе, святла болей. І няхай людзі вучацца разам рабіць. У камуну няхай гатовяцца. А што да багацеяў, то не сакрэт, і за іх возьмемся. Дай толькі час. Падраўняем. Глава 3. Чым далей жыў Міканор у куранях, тым больш чуў, што чакаць ціха, трываць, няхай сабе і да часу нельга. З дня на дзень усё больш нецярплівай станавілася нязгода з цемраю, з неразумнасцю, з прывыкласцю людской да дурных звычаяў. Звычаі, даўнія, адвечныя, бачыліся Міканору, нібы тая горкая, ні на што добрая няздатная балотная расліннасць, што зелянела, буяла летам усюды на куп'істых куранёўскіх узболатках і балотах. Як тая непатрэбная расліннасць, што ўчэплівалася глыбока ў торф, жылі моцна ў людзях, пусціўшы ўсюды сваё нявіднае карэнне даўнія дурныя звычаі. Як і балотнай непатрэбшчыне, ім ніхто не дзівіўся, нібы няможна было і ўявіць, што магло расці на балоце тым нешта іншае, карыснае. Нібы без звычаяў тых, без забабонаў і жыць няможна было б. Трэба было, чуў Міканор, і рваць гэтае шкоднае пустазелле, і рваць, не чакаючы, не спадзяваючыся на грэблю. Грэбля пакуль яшчэ будзе, не сядзець жа да таго часу, склаўшы рукі. Ды і сама па сабе грэбля мала што тут пераменіць, і пры грэблі работы рукам будзе не на год, пакуль выпалеш шкоду гэту, ды пасееш культурныя расліны. Адным словам, сядзець няма чаго, трэба брацца за праполку зараз жа. Але ж задача якая? Палоць, перайначваць звычаі трэба, не сакрэт, не толькі дзе-небудзь у другіх хатах, а і ў сваёй. І нават, калі падумаць толкам, то перш за ўсё ў сваёй хаце, у сваёй сям'і. Бо кожны ж, толькі заікнешся са сваёй крытыкай, адразу ж на тваю хату пакажа. А які ў самога парадак? Ясна і дзіцяці. Калі хочаш хоць чаго-небудзь дабіцца, трэба паказваць перш за ўсё прыклад самому. А тут, як назло, у сваёй хаце парадку такога, каб прыклад іншым паказваць, а не знаку. І не таму, што не хацеў, не спрабаваў парадак гэты ўстанавіць. Спрабаваў, і нават не раз. Але што ж ты зробіш, калі матка, ды, можна сказаць, і бацька, і разумець толкам нічога не хочуць. Матка, дык ледзь возьмешся рабіць, што не па-заведзенаму, адразу ад страху бялее, хрысціцца, божкае. Ледзь толькі ўзяўся калоць дровы ў нядзелю, дык прыбегла. Слёзна прасіць, маліць пачала, каб не гнявіў Бога. Тады ён заявіў ясна, што Бога няма.
Але яна слухаць не стала. Кінулася да яго, як да нейкага злачынца ці да вар'ята. Міканорку, ты сам не знаешь, что кажешь, не знаешь. Божачко, не думай нічого. Не бойся, мамо, не думае ён нічога, бо няма яго, не сакрэт. Святы Боже, святы бессмертны, не слухай яго. Не слухае ён, мамо. Няма каму слухаць. Выдумка ўсё е то. Міканорко, Міканорко, Богам прашу. Яна тулілася да яго грудзей, заходзілася плачам, проста стагнала ад страху. І Міканор, як неваяўніча быў настроены, прыціх, пашкадаваў старую. Маці ж, калі супакоілася трохі, выціраючы ражком хусткі твар, паглядзела на яго пільна, сказала неспакойна. Нагаворвае то нехто табе на Бога. Антихрыстаў нейкі голас. Ніхто не нагаворвае, мамо, сам знаю, от толькі на вас дзіўлюся. Нагаворвае, чую, Міканорко. Яна запытала з трывогай. Ці не занядужаў ты? Здаровы. У тым і аснова, што здаровы. І бачыць такое, што іншыя, не сакрэт, не бачаць. І сярод іх твая матка, якую і шкода за яе страхі, і за якую не тое, што сорамна, але балюча. Бо баіцца яна ўсяго, што супраць рэлігіі, ад свае цемнаты, ад несвядомасці. Так што, калі меркаваць па ўсіх правілах, сама па сабе яна не вінавата, і саромецца за яе, ясна, няма чаго. Але ж, хоць і шкода яе, і нялёгка бачыць, як яна перажывае, сядзець, як на прывале, склаўшы рукі, таксама не метад. Трэба ісці ўперад і ўперад па ленінскаму маршруту. Канешне, тут няможна не ўлічваць, што матка ёсць матка, не вораг які, а свой чалавек, толькі што несвядомы. Трэба неяк лічыцца з ёю, тлумачыць і тлумачыць, наступаць разумна, можна сказаць, з тактыкай, з манеўрам, з усякім подступам, абходам і таму падобным. Але наступаць, канешне, трэба, бо інакш ніколі нічога не даб'ешся. Няхай прывыкае і яна, і бацька таксама, што не такія цвёрдыя іх старыя парадкі, і што багі не такія паны, пра якіх і падумаць, не тое што сказаць, няможна нічога непачцівага. Багі і усялякія святыя, от з чым ваяваць трэба. У кожнай куранёўскай хаце ў кутку пад рушнікамі, як прусакі, якія ў золаце. Усюды, куды ні зірну ў хаце, зрэб'е, цвіль, беднасць, а тут бляск, раскоша, як у царскіх палацах, мабыць. Цара скінулі, косці даўно згнілі яго, а гэтыя жывуць, людской цёмнасцю карыстаючыся. Жывуць, і ані гадкі. З самага пачатку, як вярнуўся са службы, знелюбіў Міканор гэту плойму, што, як нейкія вартавыя, строга сцерагла чалавечую бяду. Ні разу не ўзнялася рука, каб перахрысціцца да іх. З часам нелюбоў яго яшчэ памацнела. Спакойна зірнуць не мог на ашуканства гэта. Так і хацелася сказаць пра іх што-небудзь насмешлівае, едкае. Доўга стрымліваўся, шануючы матку, але ж трэба было нарэшце пайсці наперад. Не век жа цярпець, мірыцца з матчынай цемнатою. Устаў пасля абеду з-за стала, тады, як трэба было перахрысціцца, падступіўся бліжэй да абразоў, прыгледзеўся, запытаў з самым сур'ёзным тварам: «Хто е то верхні бог, бы на старого глушака падобны?» Маці,
ледзь не выпусціла міску, якую ўзяла са стала. Міканорку, Ён заўважыў. У матчыных вачах былі трывога, роспач. нашто табе ето? Нашто чапаць табе яго? Ці ж ён паганае табе што зрабіў? Не зрабіў, бо і не мог зрабіць. Чаго не было, таго не было. Толькі ж чысты глушак, як, скажы ты, скарча малявалі. Пакарае ён цябе за такія твае словы, Міканорку. Ой, не сцерпіць ён, баліць моя душа. Дошка маляваная, мамо, усё стерпіць. Глушак, ну праўда ж, чысты глушак. Не чапай, матку, перахрысціўшыся, пазяхнуўшы санліва, заступіўся за старую бацька. Не падабаецца, дык не глядзі, а не чапай. Ён яшчэ пазяхнуў, са смачным крэктам пачухаў за спіною, мірна прамовіў да жонкі. І ты не трасіся вельмі. Мо яно, як той казаў, і праўда. Не даказаў ніхто, не бачыў на свае вочы. Дак можна думаць і так, і так. Як ето так і так? Сумелася матка. Як у цябе язык паварочваецца. Няхай ён малады, а ты жыццё ўжо пражыў, пабачыў усяго. Бацька пакрактаў, пачухаўся. У тым і соль, што пабачыў. Па-рознаму пабачыў, распісуюць усе святых і Бога. Як быў у Маньчжурыі, дак там заўсім іначы Бог. Жоўты, касавокі, хітры такі паглядам. Усё адно, як іх некалькі багоў. Заўсім здурнеў на старасці. З адчаем сказала матка. Бацька зноў пачухаўся. І святыя ва ўсіх розныя. Белы ўвесь у сваіх зрэбных сподніках і доўгай, ледзь не да кален сарочцы, ён пасунуўся к палацям, калі сеў на край, сказаў Міканору. І ты, не вельмі, на абразы, не намі заведзено. Дак што, як не намі, вочы заплюшчыць. Не, канешне, заплюшчуваць. Бацька салодка пазяхнуў. А што ж, калі душа просто не трывае етаго глупства? Усякаго глупства багато. Дак што ж, цярпець век? А што? Наступнае бацькава слова разадраў позіх. Бацька, як бы паказваючы, што гаворка гэта не цікавая яму, адвярнуўся, лёг на рыззё, пацягнуў на плечы коўдру, амаль адразу ж захроп. Міканор пастаяў хвіліну з прыкрасцю, нібы чакаў, што бацька заварушыцца, зноў загаворыць. Нельга ж так недарэчна перарываць іх спрэчку. Але з ложка чулася адно, мірнае, з тонкім, як аб павуціну подсвістам храпення. Тады Міканор павёў вачыма на маці. Тая стаяла перад абразамі з паніклай галавой, сумная, строгая, ціха мармытала нейкую малітву. Міканор сарваў з цвіка будзёнаўку, накінуў на плечы шинель і хуткім парывістым крокам выйшаў на скрыпучы ганак. От дзе ён, цяжкі рубеж, у сваёй жа хаце. І каб жа на гэтым рубяжы быў хто чужы, праціўнік які, то тут задача была простая. Абучаны, не сакрэт таму, як браць такія рубяжы, дзе праціўнік сядзіць. Дык жа свае людзі там, свая матка, свой бацька. Ад таго і тактыка цяжкая. Самому маркотна ад такой тактыкі, ад матчыных страхаў, ад пякучых яе слёз. Але нічога,
Няхай паперажывае. Нічога не зробіш інакш. Калі-небудзь дзякаваць можа будзе. А не будзе. І не трэба. Не за тое. Не за падзяку. Змагаемся. Глава 4. За гэтым рубяжом бачыўся Міканору другі, багата большы, можна сказаць, цэлая лінія. Адна пазіцыя гэтай лініі прайшла ў Баку, у Мокуці, з якой бацьку прывезлі такога п'янага, што давялося несці яго ў хату нібы мех. Таксама сп'янелая матка і Міканор ужо на палацях знялі з яго халодную світу, узяліся церці снегам белыя рукі і вуха. Доўга давялося церці, пакуль старэчыя крывыя пальцы не наліліся жывой ружовасцю. Ён жа то стагнаў, нібы ў сне, то скрыпеў зубамі і нешта мармытаў без складу, без ладу. Балюча і прыкра было бачыць сівую, к святу падстрыжаную бараду з камякамі нейкай яды, з падмерзлай слінай. Разуўшы цвёрдыя лапці, маці накрыла бацьку коўдрай, потым світай, аб'ехала на падлогу і, прытуліўшы раскудлачаную галаву са ссунутай хусткай да краю палацяў, нядобра, неяк не па-людску завыла. І яе было шкода, і прыкра было за яе. У шчырым, поўным тугі плачы чулася п'яная, брыдкая атупеласць. На другі дзень бацька ўстаў позна, пазелянелы, пастарэлы, нібы вымачаны. Доўга чухаўся на палацях, глядзеў з-пад ілба хмурна, пакутліва. Босы пацёгся да вядра каля парога, доўга піў ледзяную ваду, не мог здаволіцца. Маці не ўтрывала, папракнула ад печы. Добры быў дамецько. Налізаўся як. Чуць давезла. Усё з саней каціўся. Бацька прамаўчаў на яе дакор, зірнуў з-пад ілба на Міканора і хутчэй адвярнуўся. Усё ж не ўтрываў, прахрыпеў да старой, ці не знайшла б чаго апахмяліцца. Матка пашкадавала. Прынесла з каморкі ў корчыку самагонкі. Ставячы перад ім на стол, зноў упікнула. Кеб не чарнушка, не знаю, як давезла б. Скоціцца з саней і ляжыць, як палено. Выпіўшы, бацька павесялеў. Сказаў раптам здаволены, нібы хвалячыся. Пагуляў добра, не пашкадаваў. Зять гарэлкі. І вас не пашкадаваў, мабуць, адгукнуўся сумна Міканор. Я што? Чаго мяне шкадаваць? От што ты сястру не ўважыў. Вольга шкадавала. І чалавек яе пакрыўдзіўся. Нічога, уважу. Не, канешне, на вашаго п'янага Мікалая, сказаў Міканор. І от зноў ішло, як нейкая рэлігійная эстафета. Ці даўно мінуўся той святы Мікалай, а ўжо блізка былі каляды. З кожным днём набліжаліся, усё больш поўнілі курані сваім клопатам. Чым бліжэй падступалі, тым больш брала курані, як бы ліхаманка. Як не злаваў Міканор, а бачыў, ліхаманку гэтую не толькі не гналі, як хваробу паганую, а проста такі рады былі ёй. К дурной папоўскай выдумцы, калядам. Не ішлі ціха сабе, з пакоры перад папом, царквою, а спяшаліся, з ахвотай, з нейкай вясёлай нецярплівасцю. Як бы там і праўда, свята сапраўднае было. Нібы на выперадкі адзін перад адным
хапаліся дарабіць усё па гаспадарцы, запасаліся на святы, везлі, складвалі ў хлявы сена, калолі дровы. Запасаліся не на дзень, на два, на ўсе каляды, на 2 тыдні. У каляды па папоўскаму закону нічога рабіць не можна. Грэх. Зіма нібы прыяла калядам. Халады дала ядраныя, дужыя. Раніцы ўставалі ружовыя, з ружовым снегам і ружовым інеем, якога багата пушылася на сценах, у падстрэшшах, на галлі дрэваў. Куранёўскія двары, уся вуліца поўніліся звонкасцю, звонкімі галасамі, звонкім іржаннем і рыкам, звонкім крэктам варот. Дымы над куранёўскімі хатамі стаялі ў ружовым небе, як лес. Сонца амаль не меншыла холаду, твар шчыпала, калола тысячамі дробных іголак. У полі грудзі аж захлыналіся ад чысціні, ад холаду не тое, што цераз світу, але цераз добрую чуйку мароз неўзабаве сцінаў усё цела. Толькі ратунку было саслізнуць з саней ды патрухаць услед, прытопваючы бы ў скоках. І ў лесе, і каля стагоў рабілі, але пакуль вярталіся, устывалі так, што потым, як казаў Чарнушка, студзіла і на гарачым чаране. Ночы былі светлыя, такія ціхія, што калі Міканор прыходзіў з вячорак, душу таміла самота. Самота чулася мацней, калі пракідваўся сярод ночы і спачатку ў дрымотнай няцямнасці слухаў, як цераз цьмяны марозны роспіс шыб прасочваецца галоднае выццё ваўкоў, што кружылі ў халодным полі і ў голых зарасніках вакол куранёў. Неспакойны сон ноччу не раз перабівалі гулкія ўдары абухом, мароз калоў бярвенні. Мусіць, не было ў куранях такой хаты, дзе б не думалі, не дбалі пра каляды. Хочаш не хочаш, давялося думаць пра іх, дбаць і Міканору. Але дбаў Міканор аб калядах так, як, напэўна, ні адзін другі куранёвец за ўсе гады, як стаяць тут гэтыя старыя хаты. Не было, мабыць, такой гаворкі, такой сустрэчы, дзе б пры зручнай нагодзе, а то і без такой нагоды, па-вайсковаму, без далікацтва, не біў Міканор па калядах. Дзе толькі мог, вучыў людзей, рэзаў праўду. Каляды гэтыя, забабоны з цемнаты, опіум папоўскі, рэлігійная выдумка. Васіль сусед, з якім Міканор такую гаворку зачапіў каля калодзежа, толькі коса з-пад ілба паглядзеў, ды з вядром хутчэй парыпаў лапцямі да хлява. Хоняш, калі ўрэзаў такое Міканор у Алёшавай хаце, не толькі не набычыўся, але нібы ўзрадаваўся. Вядома, выдумка, глупства выгаднае папам. У хаце, акрамя іх траіх, не было нікога, і за Хонем лёгка згадзіўся з Міканорам Алёша. Іншыя хлопцы і дзядзькі, хто спрачаўся, хто, хоць і не вельмі пэўна, ківаў галавою, хто, такіх было найбольш, перамоўчваў. Вельмі часта Міканор у гэтых гаворках спатыкаў абыякавасць. Чаго тут гаварыць? Чаго мудрагеліць, як бы чуў ён. Таму гаворкі такія хутка ж вельмі гаслі, танулі між іншых жыццёвых меркаванняў і разваг. Гарачэй на размову пра каляды адгукаліся дзяўчаты і жанкі, але тыя ледзь не ўсе люта кідаліся на Міканора, строга судзілі. Думаць не хацелі, як бы баяліся, што думаць, ужо грэх. Толькі Ганна Чарнушкава запомнілася Міканору,
не бошкала, не пужалася. Не пужалася, слухала, але з якім недавер'ем, з усмешачкай якой. Усё ж і тое добра, што слухала. Паслухала, можа, калі і падумае. Неспакойная, разумная ў вачах яе заўсёды бачыў. От што цешыла і радавала Міканора, асабліва ў гэтыя дні, калі так расчаравала яго Хадоська. Хадоська, пра якую ён нядаўна думаў, што ёй скора і ў камсамол дарогу можна будзе даць, аказалася ні трохі не лепшай за Васіля Дятла. Гаварыць не дала не толькі пра Бога, а і пра папоў, пра папоўскія хітрасці. Ясна стала Міканору, што такому чалавеку не тое, што ўперадзе, у першых радах, а і ў тыле невядома, як плесціся давядзецца. Мала калі выпадала Міканору столькі расчаравання, як у гэтыя дні. Колькі не стараўся, а перадсвяточная вясёлая ліхаманка ў куранях не толькі не ападала, а было чутна, усё мацнела. У гэтую ліхаманку усё часцей упляталі свае роспачныя, перадсмяротныя галасы парасяты, свінні, авечкі, якіх калолі і рэзалі каму можна было і каму не можна. Не было такога дня, каб не чулася ці з аднаго, ці з другога хлява, спалоханага бэлькання ці пранізлівага віску, каб не чырванеў ці на адным, ці на другім агародзе за хлявом вясёлы агеньчык, не плыў угару дым. Цэлымі днямі яшчэ нядаўна марозна чыстае паветра поўнілася пахамі дымнага смуроду, паленай шчаціны, падсмажанай свінячай скуры. «От жа дзікасць!» — злаваў Міканор. «Зубы заўтра не адзін на паліцу пакладзе, а не думае, не беражэцца. Усё пад нож пусціць гатоў для дурнога свята!» Учора дакараў суседа Васіля, які свежаваў авечку, а сёння, як не стараўся аберагчыся, пошасць улезла ў хату к самому. Вярнуўшыся ад грыбка, з якім хацеў пагаварыць, каб падвесці яшчэ галля на грэблю, убачыў раптам, што бацька каля прыпека точыць аб цэглу шыла. Нават каб не бачыў, як нахмурыўся бацька, як адвёў вочы ў бок, здагадаўся б адразу, на што рыхтуе ён шыла. Але з гэтай бацькавай хмурнасці і ніякаватасці зразумеў Міканор яшчэ і тое, што без яго ў бацькі была з маткай нядобрая гаворка, і што бацька саступіў. Усё-такі рашылі пакланіцца Богу, не ўтрываў Міканор пасля нярэдкага ўжо ў хаце няёмкага маўчання. Не кажы, Міканорко. Адразу адгукнулася маці, нібы толькі і чакала гэтай гаворкі. Трэба. Ты як хочаш думай, а коляды є то коляды. Па-людску трэба з імі. Дак што па-людску? Свіней, канешне, рэзаць. Трэба, Міканорко. Добрыя будуць коляды, так і ўраджай добры будзе, і худобе прыплод добры, сабярэш потом нешто. Само расці ўсё будзе. Чакайце толькі. Тут ужо, выціраючы нізам сарочкі шыла, нібы апраўдваючыся, загаварыў бацька. Насця з Сямёнам і Вольга са сваім будь павінны. Частаваць нечым трэба будзе. Ды дзяцей прывязуць сколькі к дзеду і бабе. Падхапіла маці. У Вольгі ўжо 5-е нешта агукае. Дык, канешне, усё ето ў святы дзень рабіць. А калі ж? Міканор толькі рукой махнуў. Пусты занятак, спрэчкі гэтыя весці. Мала толку з гэтых спрэчак. Падумаў сумна, як усё пераблыталася, сплялося. Тут каб каторы і не хацеў святкаваць, дак нібы ўжо абавязаны, госці ж,
Дзеці, зяці, сваты прыедуць. Трэба старацца для іх, не зняславіцца. Хітра аблытала людзей папоўская гайня. Дома не сядзелася, і Міканор выйшаў на вуліцу, пакрочыў да Хоні. Хацелася пагаманіць па шчырасці з тым, хто цябе разумее, да каго дойдзе твая трывога журба. Адвесці душу добрага таварыша хацелася. Задуменны, паглыблены ў сябе, не бачыў, калі ўвайшоў на Хоне ў двор, узяўся за халодную сянечную клямку. Схамянуўся толькі тады, калі, забыўшыся нагнуць галаву, стукнуўся аб верхні вушак дзвярэй. Трымаючы ў руцэ будзёнаўку, мацаючы ніякавата гузак, што ўраз пачаў шчымець пад валасамі, агледзеўся ў змроку. У хаце толькі была, нерухома глядзела на яго з палацяў Хонева маці. Страшэнна худая, нібы ўся высахлая, у хатняй цемры яна здалася Міканору нежывой. І хата, маўклівая, няўтульная без звычайнай дзіцячай валтузні і гоману, здалася як склеп. Міканору няёмка было чуць на сабе нерухомы, нібы мёртвы позірк, але ён стаіў гэта, спакойна прывітаўся, спытаў, дзе Хоня. На агародзе, Хоня. Не так пачуў, як здагадаўся Міканор. Толькі калі выйшаў цяпер на двор, заўважыў, што з-за хлява паўзе ўгару дымок, чорны дымок ад згарэлай саломы. Адразу ж за гэтым улавіў з-за хлява вясёлыя дзіцячыя галасы. От дзе ўсе былі цяпер. Мімаволі закрочыў хутчэй. Ледзь высунуўся на агарод, убачыў чародку малых, якія гаманілі, штурхалі адзін аднаго, завіхаліся, адзетыя, як жабракі, але шчаслівыя. Усярэдзіне гэтага акружэння стаяў на кукішках такі ж, як і ўсе, вясёлы Хоня, кульком падпаленай саломы вадзіў па спіне ўжо амаль абсмаленага худога падсвінка. Заўважыўшы Міканора, ён кінуў недагарэлы кулёк саломы, выпраміўся, расчырванелы пры агні, з плямай сажы на шчацэ, весела крыкнуў дзятве, каб прымоўклі, па-дружбацку падаў руку. Усё-такі паддаўся агульнай пошасці. Не пошасці, а жывату, засмяяўся Хоня. Куды не павярніся носам, адусюль так смачно пахне, што кішкі стогнуць. Хіба ўдзержышся? Усё-такі не сакрэт, як бы Богу кланяешся. Не Богу, Міканор, а жывату свайму. Ці мой жывот Бог таксама. Ён перастаў смяяцца. Матка занудзілася вельмі, папрасіла, чтоб закалоў на куляды. Дык і дзятва, бачыш сам. Пастаялі, пакурылі, пагаманілі абы пра што, пра зіму, што нарэшце ўзялася як трэба, пра дзяўчат, што нібы пашалелі перад калядамі. Памеркавалі, куды на вячоркі падацца. Неўпрыкметна зноў вярнулася шчырая таварыскасць, і Міканор, сумна пасміхваючыся, расказаў пра спрэчку сваю з бацькамі. Хоня нібы толькі і чакаў гэтага, вельмі ж весела ўхапіўся. От бачыш, Міканор, але ты не бядуй, нялёгка і дрэвы гнуцца. Не тое, што людзі, ды яшчэ старыя. Пасля гаворкі з Хонем заўсёды весялей на душы робіцца. Але бесклапотнасць гэта была нядоўгая. Ідучы ад Хоні, убачыў каля Алёшавай хаты купку дзяўчат, што вельмі ж ласкава гаманілі з гарманістам. Дак глядзіш, што помніў угавор? Крыкнула яму, ужо трохі адышоўшы з іншымі, Чарнушкава Ганна. Алёша з годнасцю прамаўчаў. Ён сабраўся ўжо вяртацца ў хату, але заўважыў Міканора і стаў. «Пайграць, мабуть, прасілі», — падаў руку Міканор.
А то чаго ж? Алёша шмаргануў чырвоным носам, для пэўнасці правёў пад носам яшчэ рукавом сарочкі. Нос у яго, як помніў Міканор, у сцюжу заўсёды быў чырвоны, аж сіняваты, і заўсёды Алёша верашчаў ім. Але стаяў цяпер на такім марозе хлопец у адным белым зрэб'і. На коляды, не сакрэт, дагаварваліся. Аге, у Алёшы яшчэ чуўся гонар сабою, адзіным на ўсё сяло гарманістам. Пойдзеш, сказаў. А чаго ж? У папоўскае свято. Дык жа за плату. А як за плату? Дак усё можна. Алёша зноў заверашчаў чырвоным носам. Зарабіць трэба. Не пазіраючы на яго, Міканор разгладзіў склад кішыняля пад папругай. Усякі заработак бувае. Як і ў гаворцы з Хонем, а яшчэ часцей з бацькамі, хоць і паказваў сябе за чалавека непахіснага, зноў пачуў Міканор з тугою, што не можа судзіць па ўсяму закону. Няпрошанае, непатрэбнае, проста такі шкоднае ўзяло спачуванне. Праўду Алёша кажа. Зарабіць трэба яму. Ад гэтай кволасці, ад таго, што бачыў, кволасць, не сакрэт, была на шкоду справе. Ад таго, што ўсё навокал было такое пераблытанае, ішло насуперак, Міканора зноў апанавала маркота. Маркотны, з нейкай тужлівай няпэўнасцю, цвёрдым камандзірскім крокам, вяртаўся ён вясёлай марознай вуліцай да хаты. Глава 5. Увесь дзень перад святым вечарам маці шкрабла ножом стол, лавы, мыла ўсё. Ад ранку ледзь не да самага вечара не тух у печы агонь, варыла, пякла. Вячэра мусіла быць посная, але ж трэба было згатаваць ні мала ні многа 12 страў. Маці не ела ўвесь дзень і другім не давала. Міканор адрэзаў скібу хлеба, сам дастаў гуркоў і тым перабіў голад. Яна бачыла гэта, але не сказала нічога, толькі перахрысцілася на абразы. І маці і сын нібы загадзя бачылі марнасць спрэчак і не вельмі стараліся ўшчынаць іх. Толькі як добра сцямнела ў хаце, унесла рэшата з сенам, паклала на покуце, паставіла наверх гаршчок з куццёю. Выперлася я ты год цераз край, сказала пра куццю, што распарылася ў печы. Добры ўраджай на збожжа павінен быць. Дай Бог, сказаў бацька. З пашанай і нейкай урачыстасцю сачыў бацька, як матка слала на вымытым стале сена, як накрывала яго чыстым настольнікам, як клала бохан хлеба, нож, лыжкі, ставіла конаўку з соллю. Памыўшы ў кутку над цэбрам рукі, ён белы, у лапцях, у зрэбных штанах, у доўгай да кален сарочцы, падпярэзанай святочным паяском, пачакаў, калі падыдзе маці, і, не глянуўшы на Міканора, першы момант няёмка стаў голасна маліцца. Міканор слухаў яго малітву спачатку, як усякую малітву, толькі болей шкадаваў тых, хто верыў у цуды моц малення, бо цёмнымі людзьмі гэтымі былі яго матка і бацька. Але калі бацька раптам з журбою памянуў дзеда Амяляна, калі ў голасе яго нешта нібы напялася, задрыжала, Міканор неспадзеўкі пачуў, што і ў ім затлела туга. Дзед Амялян, які памёр перад самай Міканоравай службай, ідучы з гумна. Дзед, які столькі ведаў казак,
з якім столькі вечароў грэліся, калі Міканор малы быў на чаране. Дзед, які зрабіў яму калісьці санкі, пра якога столькі добрага помнілася. А бацька называў ужо імёны нябожчыкаў, дзяцей сваіх, Міканоравых братоў і сясцёр. Памінаў Ілюшу, Маню, Матруну, Петрыка, Мотрыка. Ілюшу і Маню Міканор не бачыў ніколі, а Матруна ж і Петрык на вачах яго задушыліся ад гарлавой, ледзь не ў адзін дзень памерлі. Ён помніць, Петрык задыхнуўся, калі Матрунку яшчэ не занеслі на могілкі, калі яшчэ ляжала ў труне. Іх павезлі разам, палажылі ў адну яму. А Мотрык утапіўся, калі пасвіў каня на ўзболатку. Хацеў пакупацца, ды як нырнуў у балотнае азярцо, дык там і астаўся. Выцяглі з-пад карча толькі на другі дзень, усё не маглі знайсці. Сіні быў ён, страшны. Бедная матка, як яна білася, гаравала тады над Мотрыкам, над неспадзяванай бядою, што ўзяла дарослага ўжо сына. І колькі ж ёй, калі падумаць, давялося перажыць за ўсё жыццё, пабедаваць над дарагімі магіламі. У гэты момант Міканор пачуў сябе нібы вінаватым перад маткаю. Не зазлаваў на тое, што ўткнула ў гаршчок з куццёю, запаліла свечачку. Як было, калі разабрацца, злаваць на яе цёмную, сагнутую такімі бядотамі, поўную такой любові да тых, каго адабралі ад яе хваробы ды неспадзяваныя няшчасці. Але ж як хітра прыплялася да чалавечага гора рэлігія, і тут не мінула пакарыстацца. За сталом матка і бацька сядзелі, вячэралі, як ніколі маўкліва, нібы чулі за сабою цені тых, хто даўно ўжо не прасіў яды. Абое, было відаць, думалі, успаміналі. Бацька, перш чым браць якой стравы самому, адліваў лыжку яе ў місу, пастаўленую на акне дзядам, нябожчыкам. Маці сядзела за сталом, толькі перастаўляла міскі, нічога не прыбірала. Вячэра здалася Міканору вельмі доўгаю і сумнаю. Ён ледзь дачакаўся, калі бацька нарэшце паставіць на стол гаршчок з куццёю. Налье салодкай вадзіцы сыты з маку і мёду, паспытаўшы, якія, можна, не крыўдзячы старых, устаць. Калі адзяваўся, каб пахадзіць па марознаму вячэрняму двару, заўважыў, не пустыя міскі пасля вячэры так і асталіся на стале, каб дзядам было чаго пад'есці. Стаяў на ганку, думаў вечную думку сваю пра цемнату людскую, пра тое, як цяпер, мабыць, хораша на замерзлай Прыпяці, лёгка, весела бягуць лыжы. Нехта, не сакрэт, як і ён, ляціць з гары, аж дух зацінае. Згадаў вясёлага таварыша свайго, Івана Мароза, што паехаў аж у Менск на курсы. Раптам зашчымела скруха. Пабачыцца б, паштурхацца, пакпіць адзін з аднаго. Абяцаў лісты пісаць, а няма ўсё чамусьці. Як і не чуў гамонкі, смеху на вуліцы, нікуды ў гэты вечар не хацелася ісці. Стаяў, нібы на нявіднай варце. Прайшло некалькі постацей, 2-3 вясёлыя купкі. 2 постаці, ужо ледзь не абмінуўшы, раптам спыніліся, прыгледзеліся. Ці не Міканор ето? Сказала тоячы смех адна. Міканор пазнаў чарнушкаву Ганну і ахвотна падаўся да яе. З Ганнай была Хадоська. Ён прывітаўся. А я думала, ці не акалеў часам?
пакпіла Ганна. Стаіць, як слуп пры шляху. Замерз, не шкодзіло бы пагрэць, чтоб было каму, прыкметна павесялеў Міканор. Дак жа чарэн, мабыць, є. Ці заняты, можа, бацькам. Ды не, але мне болей да ўпадобы жывы. Уньо! Дак пашукаў бы. Можа, і знайшоў бы, калі не вельмі пераборлівы. Пераборлівы. Адны мне не падабаюцца, а другім я не да ўпадобы. А трэція, дык занятыя. Адразу па два кавалеры, як стража па баках. Падступіцца няма як. От знайшлі, пра што гаварыць. Умяшалася Хадоська, тупаючы акуратнымі лапцікамі. Лепей скажы, што табе суджано? Гадаў жа, пэўне? Не-а, бо і так знаю, у халасцяках хадзіць буду, пакуль не надаесць вельмі, І мне нічога добрага не выйшло. сказала Ганна, знарок журачыся. Гадалі мы з Хадоськай, цягнулі саломіны. Дак ёй выцягнулася доўгая саломіна і з коласам. Скора замуж пойдзе і за багатого хлопца. От скажаш. Засаромілася Хадоська. А можа ж я выдумляю? Не выдумляеш, але... Хадоська чутна было, уся поўнілася радасцю. Але не трэба казаць. А мне? Пакпіла над сваёй няўдачай Ганна. Нічога добрага не выйшло. Каротенечкая саломінка і пустая. І возьмуць не скоро, і ўдавец стары будзе. От шчасце якое! Удавец! Раптам рассмяяўся Міканор. Дак е то ж добра. Е то ж ты, мабуть, выцягнула мяне. Я ж, можна сказаць, удавец. Бо ў мяне ж була жонка. Була ў старца торба. Не, праўда, була. У Мозыры на службе. Чорненькая, стройненькая, красивая. Винтовочка трохлінейная. Я же кажу, була торба. Хадоська, якая ўвесь час паглядвала на вуліцу, заўважыла непадалёк дзве постаці. Нецярпліва пацягнула Ганну за рукаў. Хадзем. Ганна таксама ўбачыла тых, што рыпелі снегам, падыходзілі, але адразу адвярнулася, папрасіла Міканора. Правядзі нас, па-варожаму, сарокі. Штосьці было ў яе голасе такое шчырае, давернае, што прымусіла Міканора на момант завагацца. Міканор вытрымаў характар. «Варажыце ўжо адны». Яна, было відаць, пакрыўдзілася трохі, але не сказала нічога. Падышлі Яўхім з Ларывонам. Яўхім паздароўкаўся, зухавата пацікавіўся. Дак аб чым жа тут сакрэты? Аб тым, о, Сказала, знарок пазяхаючы Ганна. час ці не час ісці спаць. Міканор кажа, што час. Дак няхай і ідзе. І мяне нешта на дрымоту хіліць. У такі вечар! Зарагатаў, хацеў перавесці гаворку ў жарт Яўхім. Але яна жартаваць не захацела. Невядома, чым і закончылася б гэта гаворка, калі б Хадоська не пацягнула Ганну за рукаў. Што ты ето выдумала? Хадзем. Хадоська ледзь не сілком павяла з сабой яе. Міканор астаўся адзін. Ужо на сваім двары пачуў ён здалёк Яўхімаў рогат, падумаў: а не вельмі ж яна да цябе хіліцца, глушачок. Не цябе, не сакрэт, пабачыць хацела б. Не цябе і не мяне, канешне. Толькі ж учэплівы ты. Усё, думаеш, тваім быць павінна. Глава 6. Вёску нібы апанавала дрымота. Цэлымі днямі цяпер ніхто нікуды не спяшаўся, усе хадзілі павольныя, паважныя, бесклапотныя. Маладзейшыя бавілі час у гаворках,
Старэйшыя цэлымі днямі грэліся, спалі на чаранах. Драмалі ў хлявах коні, стаялі, умярзалі ў снег сані, нават вароты і жураўлі над калодзежамі рыпелі неяк санліва, нудна. Мабыць, ніколі не паўзлі так марудна, нецікава дні ў міканоравым жыцці, як у гэты калядны тыдзень. Маці тое-сёе рабіла па гаспадарцы, а бацька ледзь не цэлымі суткамі пасвістваў носам на печы. Злезе, крэкчучы, чухаючыся, пашаргае па сталамі па падлозе, пад'есць ды зноў на чарэн, і хоць бы што. Міканор жа чым толькі не спрабаваў запоўніць нудную калядную пустэчу. І па гаспадарцы рабіў усё за сябе і за бацьку, і газеты чытаў, перачытваў, аж цямнела ў вачах, і ўсё чуў. Нуда, пустэча не адступаецца. Мала цешылі яго і вечары, калі моладзь доўга снавала па вуліцы, галёкала, будзіла марозную цішыню смехам. Маці раіла пайсці, не нудзіцца. Хоня і Алёша прыходзілі некалькі разоў, звалі, не згадзіўся. Не яго гэта свята, не яму радасць. К канцу тыдня курані зноў заварушыліся. З самага ранку перад шчодрым вечарам пацягнуліся ў неба дружныя дымы, пацягнуліся і не ападалі ўжо ўвесь дзень. Не ўціхаў агонь і ў печы ў міканоравай хаце. Кіпела варыва ў чыгунах і чыгунках, цяпер ужо не поснае. Скварчэлі сала і каўбасы на скаварадзе. Недарэмна мёрз у каморцы разрэзаны, разабраны, дачасна загублены кабанчык. Недарэмна загублена было і жыта на брагу. Чуў міканор, бацька толькі і чакае, каб ён сышоў куды-небудзь, каб разліць гарэлку з барыла, што ў склепе па пляшках. Пляшкі, вымытыя маткаю, стаялі напагатове пад услонам. Яшчэ добра і не ўцямнела за акном, як непадалёк пачулася песня «Шчадроўка». Неўзабаве танклявыя дзіцячыя галасы пішчалі ўжо каля яго вокан. На новае лета! Няхай родзіцца жыто! Святы вечар! Пажадаўшы міканораваму бацьку, гаспадару, каб радзіла не толькі жыта, але і пшаніца, і ўсякая пашніца, галасы пад вокнамі, на момант перапыніўшы спеў, аб нечым паспрачаўшыся, нядружна запішчалі, зазычылі. Піва варыць! Міканора жаніць! Святы вечар! Бацька на гэтае пажаданне ахвотна засмяяўся, весела зірнуў на міканора, маці усцешаная прытулілася тварам да незамерзлага ражочка акна, угледзелася. Зайчыкавы! От малайцы, як дарослыя разумныя. Сам зайчык, не сакрэт, навучыў розуму, пасылаючы. А хоць і зайчык, дак што? Всё адно малайцы. Дзеці з-за акна ўжо раілі міканоравым бацьку ці матцы. Залезь на балязку, дастань каўбаску! Святы вечар! Стань на драбінку, дастань саланінку! Святы вечар! Інструктаж получылі па ўсіх правілах, пахваліў па-свойму міканор, але не засмяяўся, ведаў, не з выгоды выпер да цямна сваіх зайчык. Як старцаваць прыслаў, калядамі карыстаючыся. Расчуленая маці, не апранаючыся, вынесла раннім спевакам добры кавалак каўбасы, акраец свежага хлеба. Але не ўправілася яна вярнуцца. Не паспелі зайчыкавы, мабыць, выйсці на вуліцу, як пад вокнамі зноў запішчалі. На гэты раз ужо суседскі малы,
Володька з чарнушкавым хведькам запішчалі нячвёрда, баязліва, з няпэўнай надзеяй, мусіць, першы раз у жыцці. Яны хутка збіліся, збянтэжыліся зусім і змоўклі дачасна. За імі таксама амаль без перапынку, нібы толькі і чакалі, калі гэтае скончыць, азвалася пад вокнамі новая чаротка. «Я то ж Хоневы!» — аб'явіла радасна матка, вярнуўшыся з двара. Песні пад вокнамі цяпер амаль не змаўкалі. За дзецьмі неўзабаве пацягнуліся купка за купкай падлеткі, нават дарослыя. Гэтыя ўжо часта не з пустымі рукамі, а са звяздою, што чырвона, варухліва адбівалася на марозных узорах, выглядвала ў ражок чыстай шыбы. Потым некалькі хлопцаў гаманліва ўваліліся ў хату разам з клубамі халоднай пары і казою. Каза, нехта ў перавёрнутым кажусе, сагнулася, закруцілася, затупала, так смешна падкідвала нагамі, так пацешна мэкнула, тоненька, жаласна, што бацька зачухаўся ад уцехі. «Чысто юравіцкія козы, што па гарэ лазяць!» З уцехай глядзела і маці, якая адно пахвальна ківала галавой. «От жа майстар!» Міканор, які таксама не мог не прызнаць таленту казы, падумаў пра бацькоў. Уліплі вачыма, як бы ім спектакль, кіно прывезлі. Тут жа сам з сабою разважыў. А ці ж не спектакль для іх гэта, не кіно? Калі пра тое кіно да яго, Міканора, гаворак яны і чуць не чулі нічога. І спектаклі, от яны, куранёўскія спектаклі. Толькі ж і тут рэлігія цемнатою людской пакарысталася. Якая неўдалая была каза, але без прыхільнасці слухаў Міканор святую песню, што заспявалі хлопцы над ёю. Не ўтрываў, каб не пакпіць. «Нічого, ваш баран, толькі чтоб на базар завесці, дак падкарміць трэба было б». «Міканорко!» — перапыніла яго маці. Яна больш як каго шчодра надзяліла хлопцаў, укінула ў торбу і большы кавалак каўбас, і падсмажанага мяса, і хлеба. Як ні з кім была ласкавая, як магла старалася, каб хлопцы, не дай Бог, не панеслі з хаты ад Міканоравай кпіны якой крыўды. На другі дзень, ледзь не з самага ранку, хата гаманіла гасцямі. Першыя прыбылі на санях Вольга са сваім чалавекам, з цэлай чарадою адзетых у світкі, абкручаных, перавязаных хусткамі змерзлых, дзікаватых дзяцей. Прывезла і самае дробнае, паклала на палаці. Не ўціхлі аханне, радасныя крыкі сустрэчы, папрокі Міканору, што не прыехаў быў у Мокуць, як Вольга з чалавекам, з бацькам і маткаю сталі выпраўляцца зноў на вуліцу, ехаць у Алешнікі на абедню. Вольга пазвала нават Міканора, але бацька сказаў коратка, значна: «Не прызнае. Кансамолец!» Маці кіўнула дачцэ, уздыхнула. Малыя госці без світ, без хустак, адны бялявыя, кірпатыя ў матку, другія з чорнымі неслухмянымі хібамі, як дзікія кабаняты, абліччам на бацьку. Спачатку ў чужой хаце перад чужым дзядзькам ніякавелі, ціснуліся адно да аднаго ды азіраліся. Нібы ў палоне былі. Міканор пасарамаціў іх за нясмеласць, сказаў, што хлопцам гэта ды асабліва пагана, але ад жартаў яго усе надзьмуліся яшчэ больш. Заўважыўшы, што адзін са старэйшых вельмі ж глядзіць на яго будзёнаўку, зняў шапку з цвіка, надзеў яму на галаву, дадаў: «Ты самы смелы».
Малы ад уцехі аж вылупіў чарніцы воч, так надзьмуўся. Не мінула і хвіліны, як надзець шапку захацелася другому хлопцу, а ледзь той схаваў паўгалавы ў будзёнаўцы, і абедзве дзяўчынкі таксама загарэліся. І нам дай, дзядзько, і мы смелыя. Першы ж наравісты кабанчык з хібам мірыцца з гэтым не захацеў, нецярпліва тузануў шапку да сябе. Але бялявая малая толькі мацней учапілася за яе. Быць бы бою, каб не ўмяшаўся Міканор. Дастаў дзяўчатам з чамадана кніжку з малюнкамі. Неўзабаве вольчына чарада, асабліва кабанчыкі, расхадзілася так, што скакалі і на печы, і на палацях, і пад палацямі лазілі. Міканору ўжо стрымліваць іх давялося, адабраць шынель, які сталі валачыць па падлозе. Давялося за старэйшую бялянку, на якую больш спадзявалася Вольга, гушкаць, карміць малаком з пляшкі тую, которая была на палацях. Вясёлы гэта быў час, поўны гоману, добрых уражанняў, дзейнасці. І нажартаваўся Міканор, і насмяяўся, гледзячы на малых, і нарабіўся, пакуль вярнулася з царквы Вольга з бацькамі і чалавекам. Хутка пасля таго, як яны вярнуліся, гасцей у хаце стала большасць. Прыехала з Алешнікаў двое дзядзькоў з маладзіцамі, прыбіўся нейкі матчын сваяк з хвоенкі, барадаты, шапялявы. Нарэшце прыдыбаў з другога канца куранёў кульгавы Сямён з Насцяй, Міканоравай сястрой. Пакуль дзядзькі гаварылі з Міканорам, а жанкі растарэквалі каля прыпека, матка з Вольгай і Насцяй, а потым і з бацькам узяліся клапаціцца каля стала. «Так, можа, уже сядзем?» — сказала ласкава маці. «Попробуем, чым Бог надзяліў». Пасадзіўшы жанок, дзядзькоў, тады, як бацька стаў наліваць гарэлку, адазвала Міканора ў дальні кут, занепакоена зашаптала: «Помаўчы, бо пра Бога і пра святых, гасцей хоць не трывож». «Пастараюся, калі сцерплю». Не то з жартам, не то зусім сур'ёзна паабяцаў ёй Міканор. Ён не трывожыў ні гасцей, ні маці. Тут трэба было лічыцца з законамі гасціннасці, законамі, якія ён не меў ніякага права не шанаваць. Нельга ж было наганяць нядобры цень на бацькоў. Еў і піў, асабліва спачатку, усё ж без ахвоты. Чуў, што нібы робіць саступку бацькам у спрэдцы за кабанчыка і брагі. Але чым больш п'янеў пад пільным прыглядам гасцей, што насядалі кожны раз, калі спрабаваў паставіць шклянку недапітай, тым слабей чуў свой папрок сабе. Потым і зусім забыў ніякавасць, і піў, і жартаваў, і галёкаў, як усе. Сп'янелы, не адразу ўстаў і тады, калі маці, якая ўнесла з сенца ў халадзец, сказала, што на вуліцы нейкія крыкі. Толькі калі Насця і бацька выйшлі на ганак, паслухалі, ды, вярнуўшыся, сказалі, што крычаць не на жарт, б'юцца, здаецца, каламі. Калі прыціхлі ўсе за сталом, устаў ён, не апранаючыся, пацягнуўся з хаты. Маці выбегла ўслед, вынесла шынель, хацела накінуць на плечы, але ён не ўзяў. Надзеў толькі шапку. Трохі стаяў каля варот з гасцямі, слухаў, паволі нібы прытомнеў. Ад сярэдзіны сяла наляталі злыя воклічы, крыкі болю, мацюкі, якія часам шчапляліся ў дзікі люты роў. «Паламаюць камусьці рэбра», — сказаў доўгі алешнікавец. Кульгавы Насцін Сямён жвава адгукнуўся: Тут і на той свет нядоўго. От дурасць!
Вольгу, здаецца, аж закалаціла ад абурэння. Абы выпілі трохі, да кроў пушчаць адзін аднаму. Міканор толькі варухнуўся, нібы скідаючы рэшткі п'янай няцямнасці, толькі ступіў крок рашуча к галасам, як маці кінулася наперад. Не ідзі, Міканорко, прашу. Ён узяў яе за плечы, мякка, але цвёрда адарваў ад сябе. «Мамо, не мяшайце і не бойцеся. Біцца не буду. Разбараню толькі. Чуеце, мамо? Адыдзі, нічога яму не будзе», – памог Міканору бацька, затрымаў старую. Ужо набліжаючыся да тых, што біліся, Міканор, нібы аглядваючы сваё войска, убачыў, што з ім ідуць даўгі Алешнікавец, Вольчын Пятро і борзда падскоквае са сваім кастылём Сямён. За мужчынамі, як верная падмога, смела рушыла Вольга і маладзіца Алешнікаўца. Галава ў Міканора была цяпер зусім ясная. Мароз, што сцінаў рэбры пад гімнасцёркаю, добра цверазіў, даваў дужасці. Ішоў Міканор цвёрда і рашуча. Яшчэ не дайшлі, як шум бойкі пачаў хутка ападаць. Постаці, якія толькі што бегалі, круціліся, крычалі, чамусьці дзіўна прыціхлі, сталі расступацца. Усе адыходзілі к платам, к хатам. Міканор, не разумеючы яшчэ нічога, мімаволі насцеражыўся. Тады халодную вуліцу з цёмнымі постацямі і цёмнымі стрэхамі абапал пранізаў тонкі, жахлівы жаночы крык. Забілі! Міканор угледзеў. На шэрым ад цемры снезе пасярод вуліцы чарнее нерухомая постаць. Подбегам кінуўся да яе. Нахіліўся над чалавекам. Бядак быў, як нежывы, вочы заплюшчаны, губы сціснуты, выбіты лапцямі і ботамі снег чарнеў крывёю. Недзе глыбока і далёка ў галаве прайшла думка: хлопец не куранёўскі, незнаёмы. У той жа час, помнячы вайсковую навуку, ухапіўшы кісць хлапечай рукі, мацаў пальцамі і шукаў пульс, знак надзеі, нязгаслага жыцця. Знайшоў не адразу, ад хвалявання ці з непрывычкі, аж горача стала, пакуль пачуў, што пульс б'ецца. Жывы! «Патры снегам твар, шыю», – сказаў сястры, а сам стаў мацаць галаву хлопца. Хтосьці падышоў, некалькі чалавек, хтосьці нахіліўся каля Вольгі над хлопцам. Першы момант усе маўчалі, не маглі вымавіць слова. Вакол усё больш мацнеў шум, цяпер ужо трывожны. Шум, у якім часта можна было б чуць страшнае «забілі». Хтосьці з жанок залямантаваў. Народу ўсё прыбывала. А можа, не заўсім яго? Пачуў Міканор нясмелае хадошчына пытанне. Гэта яна, значыцца, была каля Вольгі. «Галава, здаецца, цэлая». Натоўп абступаў з усіх бакоў усё цясней, усё гаманлівей. Але і ў гэтым гомане Міканор пачуў хрыпаты стогн. Хлопец на снезе цяжка варухнуўся. Косцічак, дзякуй Богу. Вырваўся ў хадоські ўзрадаваны шэпт. Вольга сказала, параіла Міканору. Трэба ў хату занесці яго. К нам яго! У нас у гасцях ён быў. Папрасіла хадоська і зноў забедавала. Божачко ж Божа, ето ж трэба! Утрох Міканор, Хоня і нібыто Ігнат узялі хлопца пад пахі, за ногі паднялі. Калі неслі, Хоня пакрыкваў на людзей, каб расступіліся. Людзі прапускалі іх, але не адставалі, гаманліва цягнуліся ўслед да самавай Ігнатавай хаты. У гомане Міканор чуў,
Адны вінавацілі Ларывона, ён, казалі, пачаў усё, другія вінавацілі ўсіх. Усе былі добрыя. Трэція, нехта з жанок клялі гарэлку. Дзіўна, сярод гэтай гамонкі разы два згадвалі Ганну. Багата хто з натоўпу пацягнуўся і ў Ігнатаву хату. Набілася столькі, што цяжка было павярнуцца. Глядзелі, гаманілі, чакалі. Ігнаціха ціха, стрымана галасіла. Хадоська, дастаючы па Міканораваму загаду чыстую латку, бошкала. Міканор агледзеў яшчэ раз галаву хлопца, папрасіў чыстай гарэлкі, узяўся прамываць рану. Але толькі пачаў, як хлопец скрывіўся ад болю, расплюшчыў вочы. Момант ён глядзеў, нібы не цямячы нічога, нібы стараючыся зразумець, павёў позіркам па Міканору, па тых, хто стаяў побач. Ігнаціха, Хадоська радасна загаманілі, весялейшы гоман пайшоў і па ўсёй хаце. Калі Міканор перавязаў рану хадошчынай латкай, Хоня параіў даць хлопцу гарэлкі. Ён сам наліў, падаў Міканору, але толькі Міканор паднёс шклянку да рота хлопца, той моцна сціснуў губы. Міканор здзіўлена глянуў у вочы хлопца і сумеўся. Такая крыўда і такая нянавісць была на твары ў таго. Сволачы! Пачулі раптам усе, хто быў блізка. Гады вы! Ужо вяртаючыся дамоў, Міканор даведаўся ад Хоні, што хлопец з Глінішчаў, што яму вельмі даспадобы Ганна. З-за яе яго, мабыць, і пабілі. Я ўхім тут пастараўся, не інакш. Іх тут трое з Глінішчаў. Дак дурань е ты, Ларывон, адзін не палез, а падгаварыў шчэ на помач. Ну, а п'яныя ўсе, рады старацца. Папробуваць сілу на чужом чалавеку. А як пачалі, дак як падурнелі, раз'ятрыло шчэ болей. Я хацеў памагчы проціў Ларывона, сунуўся таксама. Ну, далей болей. Хоня сказаў раптам весела. Усё-такі я пераламаў дручок на яго галаве. Мацае, мабуть, бугай, добры гузак. Доўга не спаў Міканор у гэтую ноч. Круціўся, шамацеў саломаю, пасланай на падлозе, побач з вольчаным чалавекам, з хвоенцам, з адным алешнікаўцам. Чуў, як Алёша з гармонікам прайшоў, абарваўшы полечку, ударыў марш будзёнага, некалькі маладых галасоў хвацкі падхапілі. Кар'ерам, кар'ерам, давай, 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 рота кулямётная ў баю, не адставай. Радасць прайшла ў душы, калі пачуў дарагі марш. Спадабалася, палюбілася кураням песня. Але радасць сышла скора. Думкі апаноўвалі клопатныя, неспакойныя. Зноў і зноў згадвалася, як хлопец у Ігнатавай хаце сказаў: «Сволачы, гады». Не цярпелася пагаварыць пра ўсё з шабетам і дубадзелам, перадаць у суд, каб прыпаялі каму-нікаму, каб другія каламі махаць закаяліся, каб кончыць дзікасць гэту, бойкі. От дзе яно, балото другое, шчэ, мабуть, горшае за тое, паплыла невясёлая развага. Тут мелірацыю сваю рабіць можа шчэ цяжэй. Пад п'янае храпенне і мармытанне дзядзькоў побач не першы раз за гэтыя дні падумаў, памарыў. А светы, газет паболей бы, кіно б сюды, іншы звон быў бы. Тачылі думкі пра сваю вінаватасць. Няма ў яго цвёрдасці, жалліва аж вельмі, увесь у матку. Але гэтым думкам пярэчылі іншыя. Жаллівы, не жаллівы,
А напралом лезці не метад, калі ўсё так пераблыталася, сплялося, урасло. Строгі суддзя ўсярэдзіне, што ніяк не хацеў спаць, не мог утрываць, каб не ўпікнуць. Сплялося то сплялося, а характар усё-ткі мяккаваты. Не сакрэт, піць на рэлігійныя святы ў другі раз не трэба. Пабачыў бы камісар Курбацкі, як ты за сталом сядзеў, які быў, як ты надзею яго на цябе спраўдзіў. Ад гэтага, напэўна, найбольш і пякла вінаватасць. Як бы камісар, хлопцы, Мароз, Кісель, усе таварышы па службе былі поруч, чулі, кляўся. Усё-такі вы не думаеце нічога паганага. Хоць і саступаю я дзе-нідзе, з-за тактыкі і па другіх прычынах, з жаласці, не сакрэт, сораму не зраблю вам, не скрыўлю камсамольскую нашу лінію. Можете не сумнявацца. Раздел 3. Глава 1. Глядзелі, як асядае, чарнее, вадзяніцца снег, як цурчаць, пераліваюцца сонечнымі зайчыкамі ручаіны, як паруе, сохне пахучая красавіцкая зямля. Хадзілі да знямогі за плугам, чуючы пад босымі нагамі сыраватую мяккасць растрывожанай зямлі. Аралі, баранавалі, сеялі. Як і ўсе, зранку да вечара быў у полі Міканор. Араў, сеяў, як усе, але думка пра грэблю не давала спакою яму нават у гэтыя дні. Чакаў Міканор, калі падступіць тая часінка, у якую можна будзе адарваць куранёўцаў ад поля, прывесці на грэблю. Часінка зацішку пасля таго, як пасеюць, і да таго, як пачнецца сенакос. Чакаў нецярпліва. Не раз, не два хадзіў на ўзболатак, ад якога павінна была пачынацца грэбля, стаяў, узіраўся ў халоднае шырокае разводдзе, з якога адно вылазілі чорныя дзеркачы кустоў, чэзлых бярозак і алешынак. Вада, што разлівалася аж да самай выспы, на якой віднеліся з-за хмызняку некалькі крайніх алешніцкіх хат, хавала не толькі балота, але і амаль усю дарогу разам з мастком. Першымі днямі здавалася, што разводдзе не спадае зусім і, можа быць, утрымаецца не толькі ўвесну, але, як бывала іншы год, дастаіць да сярэдзіны лета. Многа дзён сышло, пакуль не ўбачыў, як пачалі выглядваць на пацяплелай, поўнай сонца люстранасці першыя купіны, вясёлыя, сакавіта-зялёныя грыўкі травіцы на іх. Дзень за днём на сонечнай вадзе купін вылазіла больш. То тут, то там выбіраліся грэцца на паверхню ўжо цэлыя астраўкі. І ўсюды, на кожнай купінцы, на кожным астраўку, проста на вадзе зялёная радасць. Зелянела асака, зелянела лаза, усё гусцей зелянелі алешнікі. Сыходзіла вада з дарогі, але адступала неахвотна, пакідала ўсюды равы і ямы з лужынамі, чорную ліпучую гразь, што ніяк не хацела падсыхаць. Нельга было і думаць, каб пераехаць ці нават перабрацца пешкі. Са смуткам і нецярплівасцю пазіраў Міканор на такую нібы недалёкую, але недасяжную выспу, на якой былі алешнікі. Ужо 3 месяц ні адтуль не прыходзіў ніхто, ні туды ніхто не дабіраўся. 3 месяц не чутно было нічога з сельсавета, з воласці, не было газет. Пасля паўдня, цёплым майскім днём, Міканор наважыўся дабрацца да жаданай выспы. Выпраўляючыся з хаты, узяў даўно ўжо няношаныя салдацкія чаравікі з абмоткамі. Нядобра ж было паказвацца ў чужым сяле
як дома у лапцях. Чаравікаў, аднак, не надзеў. Звязаўшы шнуркі, перакінуў цераз плячо, праз свае курані, па даволі падсохлай дарозе пайшоў басанож. Ішоў весела і лёгка, толькі перад балотам спыніўся, выбраў з кучы галля, складзенага зімой, добры моцны дручок, зламаў верх і абламаў сучкі. Удваіх з гэтым спадарожнікам, які павінен быў памагаць мацаць глыбіню гразі і лужын, а дзе трэба і стаць апірышчам, Міканор смела рушыў на балота. Гразь, дзе было яе неглыбока, ужо ўгрэлася, але калі ногі ўязджалі па калені ці глыбей, костачкі нылі ад холаду. Міканор як бы і не заўважаў гэтага холаду. Душа была поўная клопату, дарога ўвесь час запыняла, ашуквала. Што ні крок, то загадка, сачы, мерай, выбірай, не хіб. У некаторых месцах дарога была ў поравень з дрыгвою. Твань і рудая вада падступалі так высока пад грудзі, што ўсярэдзіне халадзела. Вымак і ўтаміўся, пакуль дабраўся да мастка. Калі стаў на мастку аддыхацца, здзіўлена азірнуўся. Столькі фарбаў было ў гэтым бліскучым дні. У бляску азёрцаў на балоце, у зеляніне травы і асакі, у россыпе красак. Колькі ж іх, красак, жаўцела ўсюды, аж вочы сляпіла, як ад сонца. Бярвенні на мастку былі цёплыя, гразь на іх падсохла, і зямля сыпалася ў шчыліны. Ужо напалову струхлелыя дрэвы ляжалі нетрывала, ездзілі пад нагамі. Адно бервяно было праламана, і край яго вісеў над вадою. Міканор бачыў, вада не цурчала, стаяла, цячы не было куды. Разводдзе даўно усталявалася роўна. Ён агледзеў сваю вопратку, штаны і нават ніз гімнасцёркі былі аблеплены тванню. Мыць трэба будзе і сушыцца, заклапочана падумаў ён і зноў палез у балота. Перабраўшыся на другі бок, Міканор падступіўся к лужыне, змыў гразь, выціснуў ваду, сеў абсушыцца. Але сядзеў нядоўга, карцела хутчэй пайсці ў сяло. Не абсохшы як след, стаў абуваць чаравікі, накручваць абмоткі. Пакуль дайду, якраз высахну. Глава 2. Спачатку зайшоў у хату, дзе жыў Гайліс, сакратар ячэйкі. Не застаў. На двары адно грэлася слепаватая старая, якая злосна буркнула: «У полі!» Міканор і без слоў ведаў, чаму яна злуе. Нядзеля, Божы дзень, грэх рабіць. Міканор пайшоў к сельсавету. Сельсавет размяшчаўся ў былым папоўскім доме, што стаяў сярод ладнага садку. Побач з сельсаветам была крама, а за садам, акружаная бярозкамі і клёнамі, алешніцкая цэркаўка. Прысады да цэркаўкі ішлі паўз самы цяперашні сельсавецкі дом, які стаяў як бы на дарозе веруючых, што густа цяклі ў царкву святочнымі днямі. Па другі бок вуліцы, таксама сярод саду, стаяў яшчэ будынак, накрыты гонтай, з пабеленымі аканіцамі, школа. Калі дадаць, што ў сельсавецкім доме, акрамя самога сельсавета, які займаў 2 пакоі, у бакоўцы мясцілася такая важная установа, як пошта, то можна сказаць, што тут быў самы цэнтр і сяла, і ўсіх сёл, якія падпарадкоўваліся сельсавету. Дружны лад новых устаноў, што сабраліся тут на невялікім пляцы зямлі, вядома, псавала старая цэркаўка, але з яе суседствам даводзілася мірыцца як з нежаданай, але неадхільнай спадчынай.
У гэтым цэнтры неўзабаве і ішоў Міканор. Крама, на якой яшчэ чырванеў першамайскі лозунг, была адчынена. Каля крамы, як звычайна ў нядзелю, тоўпілася нямала святочнага народу. Людзі стаялі, гаманілі і каля сельсавета. Пазнаўшы куранёўца, спынілі, сталі распытваць, якая дарога ў курані, што ў іх чуваць, як жывуць сваякі знаёмыя. У будынку сакратар сельсавета і стары паштар ігралі ў шашкі. Абодва так былі гэтым захоплены, што, адказаўшы на прывітанне, і не зірнулі на Міканора. Толькі дагуляўшы партыю і пасадзіўшы сакратара ў адхожае месца, без меры шчаслівы, урачысты стары дастаў міканоравы газеты, цэлы стус беларускай вёскі. Многія лісты газеты аж пажоўклі ад даўнасці. Стары намерыўся быў пайсці да сакратара, што зноў расставіў шашкі, але ўспомніў, пакорпаўся ў століку, падаў Міканору пісьмо. 2 месяцы з гакам чакалас, сказаў ён, за салодай кіруючы да шашак. Міканор паклаў газеты на канапу, разгарнуў трохкутнік. Пісьмо ад былога твайго суседа па ложку і аддзялённага, а цяпер курсанта Івана Мароза. Не прачытаў, а пачуў, здаецца, ён вясёлы голас свайго таварыша. І нібы зноў вярнуўся ў казарму, дзе побач, галава к галаве, спалі на нарах іх аддзяленні, дзе столькі разоў разам ускоквалі, завіхаліся на знак начной трывогі. Зноў нібы пачуў павеў вольнага ветру на мазырскіх кручах, рыб дошак на мосце пад нястройным крокам аддзялення, цурчанне пяску, што асыпаўся ў мелкія акопчыкі між лазняку ля Прыпяці. У першых радках майго пісьма, гаварыў Іван, спяшаюся паведаміць табе, што я, не сакрэт, канчаю курсы і скора паеду на новую сваю работу. А куды? Гэта ўжо сакрэт. Міканор нібы пабачыў гарэзную Іванаву усмешачку. І тут прычэпа не ўтрываў, каб не пакпіць з любімага Міканоравага слоўца. І не забыў пра гэта слоўца. Помніць. З радасцю сустрэчы з таварышам няпрошаная, кволая заныла зайздрасць. Цікавая праца будзе ў Івана. Некалькімі радкамі ніжэй таварыш як бы незнарок намякнуў, што будзе служыць на граніцы. І ён, Міканор, мог бы з ім быць, і яму ж казалі ісці на тыя курсы. Ды ён не згадзіўся. Снілася, звала дамоўка. Яшчэ раз сум і зайздрасць варухнуліся, калі ў канцы каротенькага пісьма прачытаў: «Ледзь не забыў. Прывітанне табе ад Кісяля. Нядаўна прыслаў вестку, таксама дома заварочвае. Камуну арганізаваў. От табе і Кісель». Камуну. А тут і з грэбляй ніяк не дасі рады, папракнула Міканора думка. Вуліца пачала стракацець белымі, чырвонымі, блакітнымі кофтамі і хусткамі, хлапечымі сарочкамі і світкамі. Людзі ўсё выходзілі і выходзілі з-за хаты. Нізалася мірная гамонка старых гаспадароў, вясёлы гаварок моладзі. Ва ўсім чуўся спакой святочнага дня і радасць волі. Мабыць, кончылася царкоўная служба. Міканор успомніў бацькаў наказ паглядзець, ці не прадаюць коз, і ўжо намерыўся падацца ў краму, калі к дому ціха падкаціла тачанка з апейкам. Апейка кіраваў сам, вітаўся з людзьмі, што здароўкаліся з ім і кланяліся. Каля плота, калі ён стаў прывязваць каня, некалькі чалавек акружылі яго,
пачалі аб нечым раіцца, распытваць. Міканор стаяў поблізу, але апейку было не да яго, і ён сеў на парозе пачакаць, калі старшыню адпусцяць. А, якраз дарэчы, Узрадаваўся апейка, убачыўшы Міканора. успамінаў ужо, думаў, як бы дабрацца, толькі як дабярэшся. Аэрапланам хіба, дык не далі? Ён загаварыў клопатна. Болей за паўволасці адарвана, кіраванне называецца. Ну што ў вас? Сяўбу скончылі? Пасеялі. Настрой які ў людзей? Чутак ніякіх не ходзіць, страшных, пра вайну, пра чарцей балотных. Ды не, ціхо. Іншы раз хіба маслака прыпомняць. Матка якая сына пастрашыць. А так, ціхо. Спакойна. Гэта добра. Пора і вашым к спакою прывыкнуць. За грэблю калі возьмешся? Дак от, думаю, цяпер. Самы час. Бярыся, не валавоцься попусту. Упусціш момант, не сабярэш нікога. Дак от, кеб алешнікі не запазніліся. Кеб у адзін дзень, зразу з абодвух бакоў. Абяцалі, што не падвядуць. Ну, але калі такі неспакою цябе, сам пасачу, каб не спазніліся. Жалезнякі і сякеры атрымаў? Дак дзе там? Першы раз чую, што яны е. Нікога яшчэ не бачыў. Было відаць, што Міканора вельмі ўзрадавала гэта навіна. Рабочыя з рэчыцы прыслалі. Трэба будзе падмога, якая ад мяне, прыязджай у любы час. Чым магу, памагу. Хіба калі папужаць каго трэба будзе, налегці. А ты не сілаю, а свядомасцю старайся браць. Актывістаў арганізуй, каб памаглі. Падбяры групу талковых, сумленных, пагавары шчыра, паднімі іх над балотнай тванню, выведзі з царства затхласці, пакажы, што навокал робіцца, што наперадзе будзе. Ты ж бачыў многа сам, ведаеш нямала. Зацікаў жа другіх, запалі іх. Спробуваў. І што? Не падаюцца. Вочы апейкі кальнулі. Туго. Нецікаўны нейкі народ у нас. Цёмны, ведамо. Усе цёмныя, пакуль не стануць светлымі. Працаваць нам трэба з імі. Па-ленінску, цярпліва, з вераю іх, з любоўю, з ленінскай любоўю. Не адчайвацца зразу. Працы тут не на дзень і не на год. Падбег зачырванелы дубадзел. Апейка загаварыў да яго. От тут Міканор збіраецца брацца за грэблю і непакоіцца, каб не падвялі алешнікі. Выйдуць усе, як адзін, пакляўся дубадзел, зірнуўшы на Міканора так, нібы той абразіў яго. Неўзабаве апейка з дубадзелам падаліся ў сельсавет, а Міканор, развітаўшыся з абодвума, пайшоў у краму. Яшчэ перад крамай яго зноў спынілі, падступілі з роспытамі пра дарогу, пра куранёўскія навіны. У краму ледзь уціснуўся. У духаце, перамешанай з пахамі дзёгцю, газы, поту, калыхалася святочная гамонка, вісеў тытунёвы дым. Пакуль Міканор праціснуўся к прылаўку і сам узмакрэў, хоць выкруці сарочку. Коз не было. Дзядзькі, падхапіўшы Міканорава пытанне, сталі лаяць кааперацыю. Што за крама, калі ў ёй касы перад касавіцай не дастаць? Здзіўляцца Нохіму, у якога заўсёды ўсё ёсць. Няхай сабе даражэй, але затое без паю. Крамнік, дробны, касавокі дзядзька, відаць, даўно прывыклы да такіх размоў, толькі галавой весела пакруціў. От, ахвота часаць языкі без толку. Купіўшы запалак, кніжачку, што трэба зрабіць, каб добра расло жыта, Міканор зноў выбраўся на волю, на сонца.
Зноў пакіраваў к дому, дзе жыў Гайліс. Нельга ж было пайсці з сяла, не пабачыўшыся з ім. Калі ён і цяпер у полі, то прыйдзецца папытацца ў старой злюкі дарогу і падацца туды. Але Гайліс быў ужо дома, толькі што выпраг каня з калёс, на якіх ляжаў плуг. Хударлявы, доўгі, з сухім вуглаватым тварам і чубком жоўтых валасоў, ён адразу пайшоў насустрач, трохі пакульгваючы, але разам з тым па-вайсковаму зграбна. Сінія вочы глядзелі мякка і нават нібы сарамяжа, а поціск рукі быў дужы, рашучы. «Тафнуўше не было», — засмяяўся ён вачыма. Гаварыў Гайліс з акцэнтам. Словы, якія ён толькі што сказаў Міканору, выйшлі ў яго так: «Тафнуўше не было». Куранёвец ведаў, што з Гайлісавай гаворкі нямала хто падсмейваўся, але Міканор нібы і не заўважыў акцэнту. Такую павагу ў яго выклікаў дзіўны латыш, які браў мяцежны Кранштадт і бачыў блізка Леніна. «Сядай», — запрасіў Гайліс. Яны селі на бервяно каля хлява. Гайліс зноў пяшчотна засмяяўся. «Давно вже не было. 3 месяцы?» «3. Давно. Бірук у лесе. А мы тут, брат, такія справы заваротчваем. Па-першае, у алешніках і глінішчах машынныя таварыствы. У алешніках яшчэ і малочныя, дзіцячай радасцю сінелі добрыя вочы. Міканора гэта таксама радавала. Але, як і тады, калі ў Марозавым пісьме чытаў пра Кісялёву ўдачу, да радасці прымяшалася зайздрасць, смутак. Зноў нібы пачуў дакор сабе. Клуб стаў клубам, кожны вечар адчынены, бібліятэка, гурткі, агранамічны, антырэлігійны, драматычны. Падрыхтавалі смешны спектакль. Называецца «Прымакі», напісаў Янка Купала. Вельмі смешная штука. Людзі жываты папарвалі. Мы этот спектакль возили показывать у Глинищи и Княжицу. Так само смеху было. К нам бы приехали. Приехали б. Дык дьявол его знает, як добраться. Артисты могут потопиться. Наогул, брат, твоє курані мне, як зуб болить, вельми болить, як скула. У кааперацыю палавіна не уступіла. Калі гаворка пайшла пра грэблю, з хаты выйшла дужая лагодная маладзіца з поўнымі голымі рукамі, паклікала абедаць. Міканор, хоць бачыў яе не ўпершыню, чуў сябе трохі няёмка, не ведаў добра дасюль, кім яна была Гайлісу, гэта прынадная ўдавіца-салдатка, што прытуліла бяздомнага добрага латыша. Жонка, не жонка. Усе навокал гаварылі, што вяселля не гулялі, а вось жа цяжарная. Праз месяц-другі народзіць. Дзіўнае было іх жыццё, дзіўнае і знаёмства. Толькі адзін вечар пабыў у Любы Харытоніхі ўзводны Гайліс, калі гналі за Прыпяць банду Балаховіча, але і праз год сярод усіх сваіх ваенных дарог не забыў сцежкі да яе хаты. Вярнуўся, асеў каля ўдавіцы. Хаця, куды ж падацца было яму, маладому, адзінокаму, калі родны кут застаўся недзе там, па другі бок мяжы. Гайліс запрасіў і Міканора паабедаць. Але Міканор сказаў, што няма калі, трэба дабірацца назад, пакуль светла. Дамовіўшыся аб усім, што датычыла пачатку работы пры грэблі, ён ускінуў на плечы 2 важкія нізкі сякер і жалезнякоў, якія Гайліс вынес з сенцаў. «Ето груз! Як пакаўзнешся ў воду, зразу на дно!»
засмяяўся Міканор. Праз хвіліну, згорблены, ён тупаў ужо к балоту. Глава 3. Заходзіў на двары, у хаты, у хлявы, на прыгуменні, дзе каго мог пабачыць. Загадваў заўтра ісці рабіць грэблю. Побач пакорліва цягнуўся грыбок, то падтрымліваў нясмелым аге, то зусім маўчаў. Прыйшлося зноў Міканору ні аднаго ўгаворваць, ні з адным нават лаяцца. Нібы не было ніякага сходу, ніякай пастановы, хоць ты пачынай усё спачатку. Праўда, Чарнушка, да якога Міканор з грыбком збочылі найперш, сам слова не сказаў супроць, але затое жонка яго так накінулася, клянучы і балота, і грэблю, і сход дурны, што Міканор выйшаў з хаты, не даслухаўшы ўсяго. Васіль Дяцел на Міканора ў загад нездаволена засоп, адвёў вочы ў бок. Тут са сваім няўпраўка. І без таго, як шкурат круцішся. Пазней горай будзе адарвацца на грэблю. Горай то горай, да і цяпер. Іван Зайчык сустрэў весела, ахвотна сказаў, што прыйдзе, калі толькі Міканор з грыбком пачастуюць гарэлкай. Пастаў, Міканорко, бочку гарэлкі, дык не тое, што я, усе прыпусцяць на выперадкі. Ей-богу, Міканорко, прыляцяць, от пабачыш, толькі скажы, і прыляцяць. Можна, канешне, тую гарэлку і не весці, а толькі паабяцаць, будзе, маўляў. А потым, як сабяруцца, скажаш, няма, от смеху будзе. Ларывон, якому трэба было прыехаць з канём, заявіў на адрес. Што я, гарбаты? Другія без коней, а мне да коня губіць. Прыходзь без коня, ускіпеў Міканор. У балото полезеш, канаву капаць. Здавалася, пасля ўсіх гэтых спрэчак, усёй прыкрасці, такім прыемным павінна было б прыйсціся ветлівае абыходжанне глушака, які не толькі сказаў адразу, што абавязкова прышле Яўхіма з канём, але нават пахваліў, што добрую справу ўзяліся рабіць. Хоць таксама ж ветліва, без лішняй гаворкі, правёў глушак іх за вароты, у Міканора было такое адчуванне, як бы даткнуўся да чагосьці слізкага, халоднага. Усё сяло абышоў Міканор, ні аднаго двара не мінуў. Вяртаўся да хаты ўжо ў добрых поцемках, стомлена, узрушана думаў. Зноў столькі прыйшлося ўгаворваць, упрошваць, дакараць. Нібы гэта грэбля не ўсім, а яму аднаму трэба. Вот жа людзі! Што б ні сказаў зрабіць, усё насуперак, як бы бяду, якую ім рыхтуеш. Раніцай, ледзь у расхрыстанай зрэбнай сарочцы, басаногі выйшаў на ганак, кінуў вачыма навокал, прыслухаўся, збіраюцца на грэблю ці не збіраюцца. Убачыў за плотам Васіля, які паіў з жолаба каня, па халаднаватай, роснай траве падышоў да хлопца, паздароўкаўся. На грэблю сабірайся. Васіль адвёў вочы ў бок, буркнуў, як адмахнуўся. Пойдзе нехто. Чаго я то нехто? Ну, мабуть, дзед пойдзе. Чаму дзед? А ты? А мне тут работы па горло. Усім дома работы багато, не сакрэт. Дык калі кожны будзе дзядоў ды баб пасылаць, а сам дома сядзець, вот грэблю зробім. А тут ты за мяне рабіць будзеш. І тут, і там ніхто за цябе рабіць не будзе. Міканор загаварыў грозна, загадна. Тут, як сабе хочаш рабі, хоць дзеду, хоць Володьку паручай,
а на грэблі кеп буў сам. Міканор павярнуўся і злосна цвёрда пакрочыў да хаты. От жа, натура! Так і глядзіць, кеп збоку пераседзець. Ледзь не лаяўся ён, думаючы. Аж калоціцца, кеб не перарабіць за другога. Малако шчыматчанае не абсохла на губах, а уже за ўсіх хітрэй будь хоча. Не першы раз успомніў вайсковую службу. Папаўся б ты мне там такі. Я цябе б, не сакрэт, у мэнт чалавекам зрабіў бы. Нічога, нічога, дайце час. Ён Міканор і тут каго-нікаго па-людску рабіць навучыць. На грэблю выехаў удвух з бацькам не вельмі рана, каб адразу ўслед пацягнуліся і іншыя. Але праз тыя паўсяла, што ехаў вуліцаю, давялося ехаць адным. Ніхто не далучыўся ні на калёсах, ні пешкі. Так адны і выехалі ў поле. Усё ж не трывожыўся, бачыў, што людзі збіраюцца, раней ці пазней падыдуць. Душу поўніла святочная радасць. Вось ён, той даўно чаканы дзень. Дзень выдаўся як на заказ. На лагодным, агромністым прасторы неба не было ні адной хмурынкі, толькі зіхацела вясёлае іскрыстае сонца. Агароды, куп'істы выган, на якім чарнушкавых хведька сцярог аблавухую свінню, ціхія зараснікі за сажалкаю, поле, што выходзіла з-за зараснікаў. Усё радасна, святочна праменілася, нібы таксама ведала, які сёння ранак. Усё-ткі, чым бліжэй пад'язджаў да грэблі, чым далей, азіраючыся на хаты, не бачыў нікога следам, настрой хмурнеў. Калі ж праехаў цагельню і спыніў каня на ўзболатку, пачуў сябе зусім ніякавата. Камандзір без войска. Праўда, на другім баку, дзе віднеліся на выспе алешніцкія стрэхі, таксама не было ні душы. Нават Гайліс яшчэ недзе збіраўся. Міканор заўважыў, што над тванню, над іржавай балотнай вадзіцай яшчэ дыміцца пара. Паспрабаваў супакоіць сябе. Рана выкаціўся. Каб не траціць попусту час, ён паслаў бацьку вазіць пясок, а сам стаў размячаць пачатак грэблі. Паставіў некалькі вешак, пралажыў канаўкі, згадаўшы, што такія канаўкі рабіў летась, калі паказваў, як капаць акопы. За гэтым заняткам ён і ўбачыў дзве постаці, што ішлі к грэблі, аб нечым гамонячы. Зводдалек пазнаў сароку і зайчыка. Каля Міканора сарока як бы схамянулася, агледзелася. Бегла, боялася, каб не спазніцца. А прыбегла адна моя спадніца. Спадніца адна, а штаноў трое, паспрабаваў падтрымаць яе жарт зайчык. І спадніца адна, і штаноў мала, нешта курані заспалі. Слухаючы яе вясёлую гамонку з прымаўкамі, Міканор заўважыў. Каля цагельні паявіліся яшчэ калёсы. Ужо калі яны былі блізка, і Міканор добра бачыў, што едзе чарнушка з дачкою, з-за цагельні выплешчылася яшчэ постаць з жалезняком. Міканор яшчэ здалёк разгледзеў. Хоня ідзе. «Пакуль парадак у табары сваім навёў», – загаварыў Хоня, як заўсёды жвава, бадзёра. «Думаў, спазнюся са ўсім. Вочы пазычаць баяўся прыйдзецца. Аж не, хоць ты задавацца пачні, ледзь не першы. Калі б так у арміі цягнуліся, дак камандзір так на цыгундар узяў бы, што не рады былі б», – сказаў Міканор. «А ты бы тут узяў бы, а?» – параіў зайчык. «Даў аднаму штрап, другога ў кутузку,
Забегалі б, не бойся. Хто забегаў бы, а каго не вельмі, то і падганяў бы, разважліва прамовіў Хоня. Вучоныя ўсе. Воля, знаюць. Дысцыпліны трохі непагано б, не сакрэт, сказаў Міканор. Курылі, гаманілі, то пазіралі ў бок цагельні, ад якой паўзлі яшчэ калёсы ды ішлі, хісталіся ў хадзе некалькі постацей дзядзькоў, то аглядваліся на той бераг, дзе збіраліся алешнікаўцы. Там таксама людзей было не густа. А сонца, бач ты, прыпякае. Высок ужо злезло, Хто мяне выпер са двара ні свет ні зара? пашкадавала сарока. Щоб могла і свінням зварыць, і тое сёе другое зрабіць. Усяго не пераробіце, цётка Авдотця. Тое сёе ще б ухапіла, чым тут тырчаць няміла. А вы б падрамалі, як каторыя. Адазвалася са смехам Ганна, зірнуўшы на некалькіх дзядзькоў, што разлегліся ў траве. Хоць сабралася людзей пакуль небагата, Міканор адчуў: нельга болей марнавацца. Хто прыйшоў, з тым і пачынаць трэба. Няхай прывыкаюць да парадку. І тыя, хто тут ужо, і тыя, якія прыйдуць. Будуць ведаць, як пазніцца. Што ж, валаводзіцца няма калі, як бы ажыў Міканор. Нуда чакання адразу адступіла. Пачнём! Ён зірнуў на чарнушку і на бацьку, які прывёз і ссыпаў воз зямлі. Вы, дядько, і вы, тато, будете вазіць землю. Тётка Авдотця, вам капаць землю і накідаць на вазы. Міканор не даў ёй слова сказаць, павярнуўся к Андрэю Рудому. Вы, дядьку Андрэй, Міканор глянуў на барадатага Пракопа, будете з дядькам Пракопам, дядькам Іванам і Васілём масціць грэблю. Міканор спаткаўся вачыма з Ганнай, улавіў кпінку. Бач, як раскамандаваўся. Выгляду не падаў, што зніякавеў трохі, прамовіў цвёрда. Ганна і Хадоська будуць вам памагаць. Міканор мелькам заўважыў, што бацька не едзе, раўніва сочыць за ім, як бы баіцца, што ён, Міканор, у чым-небудзь памыліцца, ці не ўпэўнен, што паслухаюцца яго. І разам з тым, збоку відаць, ззяе шчасцем. Бачыць сына на чале столькіх людзей, усіх лічы куранёў. Міканор паказаў на дзве вялікія вехі, пастаўленыя яшчэ зімой, на радкі дробных вешак, якія ўткнуў толькі што. От так, ушыркі. Тут пасярэдзіне грэбля, тут па баках канавы, чтоб вада сцякала. Ён угледзеўся ў другі бераг. Там, на тым баку, відно вешкі. Відно? Там канец грэблі. Туды трэба весці грэблю. Роўна, як штык. Ясно? Міканор і сам адчуў, што на долю яго выпала неабыякая роля. Гэтае адчуванне было ў ім не ўпершыню. Было яно і на сходзе, калі яго назначылі, і потым, калі думаў пра грэблю. Але цяпер справа, якую раней толькі ўяўляў, станавілася ўжо дзеяннем не аднаго яго, а многіх людзей, і важнасць гэтай ролі як бы вырастала. Не на каго іншага, а на яго, Міканора, глядзелі людзі, чакалі загаду, куды ісці, што рабіць. Ад яго залежала размеркаваць, паставіць усіх так, каб работа пайшла добра, суладна. І няхай тут небагата сабралася, але ж не адзін тут такі, што ў бацькі яму годны гадамі, і камандаваць усімі, што не кажы, цяжэй, чым аддзяленнем, якое б яно ні было. За службу пабачыў Міканор, што свет навокал вялікі, але ў гэтым свеце не было для яго нічога большага, як гэтая купка людзей,
як грэбля, якую яму належала пракласці цераз балота. «Ну, от», — сказаў ён строга, як бы паказваючы, што загады, якія ён толькі што даў, ёсць нешто іншае, як загады. Астатнім капаць канавы. Ён адмераў кожнаму дзялянку, не вагаючыся, не закасваючы штаноў, як бы кідаючыся ў атаку, рынуўся ў рудую з прозеленню твань. Уехаў аж па грудзі. Чуючы, як мякка і цёпла ахінула цела балотная гушча, Міканор амаль без націску ўсадзіў у твань рыдлёўку, узняў на ёй бліскучую аладку, з якой весела цурчала вада, шмякнуў наводмаш. У ямцы, толькі што зробленай рыдлёўкай, было ўжо ледзь не да верху вады. Міканор зноў уваткнуў рыдлёўку побач ямкі, зноў узняў аладку твані, кінуў цераз плячо. Хутка ўжо не адна, а дзясятак рыдлёвак ускідваліся, пляскалі мокрым цестам твані. Міканор чуў гэты пляскат, лавіў позіркам узмахі рыдлёвак, і яго брала весялосць. Быў неяк асабліва дужы. Хацелася спрачацца з другімі сілаю, спрытам, гнацца на выперадкі. Браў і браў балотнае цеста, кідаў і кідаў наводмаш. Успаміналася, вось так жа капаў акопы, толькі што яны былі ці ў сухіх хвойніках над Прыпяцкай грады, ці ў пяску між вербалозу. Там, на градзе, ладная вайсковая рыдлёўка часта скрыгатала аб каменне. А тут багнаватая мяккасць, і не чуеш, як улазіць жалеза. Багна аплывае з беражка. Пясок таксама аб'язджаў. Як незаўзята кідаў рыдлёўкай, на дарогу ад цагельні ўсё ж паглядваў. Цягнулася яшчэ купка куранёўцаў. У ёй Ларывон і Яўхім Глушак. Як звычайна ўжо, убачыўшы іх, пачуў прыкрасць. Не дабіўся суда над Ларывонам і Яўхімам за калядную бойку. Выкруціліся неяк. Хадоська, казалі, памагла. Кінулася выручаць свайго Яўхімку. Падгаварыла глінішчанскага бедака. Той сам стаў за іх старацца. Ну, нічога, цяпер і без таго думаць будуць, перш чым у бойку лезці. А ўлезуць, другі раз не выкруцяцца. «Пазнавато, героі!» — сустрэў іх Хоня. «Нічога, паспеем!» — Ларывон магутнай рукой лёгка пакруціў рыдлёўку. «Не вельмі то нарабіў ты без нас, што разяўляешся. Зрабіў трохі!» Яўхім кінуў позіркам на Ганну, буркнуў строга Ларывону. «І ты, языком не пляскай». Ён папрасіў Міканора ветліва, паслухмяна. «Дак які загад будзе?» Міканор уткнуў у твань рыдлёўку, у мокрым, зарудзелым адзенні вылез на дарогу, пайшоў мераць дзялянку. Ларывону страх як не хацелася перціся ў твань. Гэта было добра відно па яго гладкім, панурым твары. Яўхім жа, пабачыўшы сваю дзялянку, зарагатаў. «Я-то работка! І наробіся, і накупаешся!» З тым жа вясёлым, бесклапотным рагатком ён шухнуў у твань, гарэзна пазваў Ларывона. «Хе-хей, лезь, не мніся! Каяцца не будзеш! Ну лезь жа, хутчэй! А то бач, колькі другія ўрабілі, не дагоніш!» З Ларывона пачалі пасмейвацца. Ён злосна мацюкнуўся, схіліўся закасваць штаны. Марудна, нядружна, хто сам сабою, хто з канём і калёсамі, куранёўцы ўсё ж сыходзіліся.
Міканору ні раз і ні два даводзілася вылазіць з балота ад пракапанай канаўкі, мераць дзялянкі, паказваць, дзе што рабіць. Начальнік, адстаеш, казаў яму Хоня, які капаў побач. Другія падтрымалі. Няма з каго прыклад браць. Няма! І то ще пабачым, задзірыста крыкнуў Міканор, беручыся за рыдлёўку. Але толькі пракапаў з 1,5 метра, як зноў давялося вылазіць. Прыцягнулася яшчэ трое. Акурат уз'ехаў на грэблю з возам зямлі Чарнушка. Воз падрыгваў на бярвеннях і на галлі, што трашчала пад коламі. Чарнушка абмінуў некалькі горак, якія свежа жаўцелі на грэблі, спыніў коня і выцягнуў з-за ручак воза дошкі. Трохі зямлі абвалілася. Ён узяў з воза рыдлёўку і стаў скідаць астатняе. Пачала расці яшчэ адна горка. Міканор назначыў тых, што падышлі цяпер, раскідаць горкі, раўняць, утоптваць. Ён ужо хацеў быў узяць зноў рыдлёўку, калі Хоня, які вылез з канавы, запыніў яго. «Постой! Знаеш, што я падумаў? Ні да чого є то, брат, што ты за жалезняк бярэшся. Табе б увесь час людзей бачыць, знаць, хто што робіць. Кеп кожны чуў, што пад кіраўніцтвам, пад наглядам значыць, а не сам па сабе, як авечка якая. А то ты рыешся там, як крот, а не крыўдуй, таго не бачыш, як другія капаюць. Ці глыбоко, ці па лініі. Е то, не сакрэт, я і сам думаў, прызнаўся Міканор. Дак гаварыць будуць, гуляю, маўляў. Няхай пляскаюць, каму хочацца. А калі ўжо ўзяўся кіраваць, дак кіруй. Яшчэ раней такую параду даваў яму руды Андрэй, але Міканор і слухаць яго не стаў. Хацелася ўзяцца за самае цяжкае, каб бачылі, як рабіць трэба. Думаў, што ўсюды ўправіцца. Цяпер слова не сказаў супроць парады, бачыў, яны мелі рацыю. Не сачыў амаль за другімі, не кіраваў. «Дакапай тут, дядько», — сказаў лесніку Мічу, «бо я толькі і раблю, што лезу ў канаву ды вылажу». Здаўся, — падчапіў дядька Ігнат. Здаўся. І хто б мог падумаць, калі тое пачалі, а ўжо столькі рабілася не так, як трэба. Адзін, аказалася, звужае канаву, другі ўзяў мелка, трэці бераг павёў няроўна. Не вельмі прыемна папраўляць дзядзькоў, але нічога не зробіш, трэба, парадак павінен быць. Дзядзькі, мабыць, такі бачылі ў ім начальства, амаль не спрачаліся, паслухмяна рабілі тое, што ён казаў. Толькі іншы раз апраўдваліся вінавата, але слухаліся, папраўлялі. «Мелко», — сказаў Міканор Ларывону. Той нібы не бачыў, не чуў, ляніва шмякнуў пад ногі Міканору тванню. «Глыбей трэба, не меней як 1,5 аршыны». «І так добра». Ларывон зноў кінуў гразі. 1,5 аршыны, не меней. Правильно! Капай, капай, Ларывон! Не лянуйся! Зарагатаў Яўхім. Ларывон адрэзаў. «І е таго, хопіць». «А я кажу, мелко», — не саступаў Міканор. Ларывон уткнуў рыдлёўку ў твань, нязграбна рашуча палез з канавы. «Сам капай, калі мелко». «Я за цябе капаць не буду, а ты прыйшоў, дак рабі, як трэба». «А не хочаш, дак каціся адсюль», — падтрымаў Хоня. Ён падчапіў весела. «Ды матку за сябе прыйшлі».
Міканор бачыў, як злосна пачырванеў Ларывон. Дапякло ўсё-такі. Толькі знайшоў бугаю адказ, што мацюкнуцца, але Міканор ужо кончыў спрэчку, ішоў далей. Пачуў яшчэ ўслед за сабой вясёлы рагаток Яўхіма. Спыніліся між тых, якія масцілі грэблю. Іх цяпер было багата больш, як спачатку. Міканор знарок не назначыў тут старшага, бо ведаў, што і без прызначэння кіраваць ухопіцца Андрэй Руды. І праўда, яшчэ з канавы бачыў Міканор, як Руды завіхаўся, бегаў, камандаваў. Вось і цяпер пануры Пракоп абсякаў сякерай з алешынкі галлё, а Руды мітусліва, горача штосьці даводзіў яму. Але Пракоп, здалося, слухаць не хацеў, адвярнуўся. Андрэй забег на другі бок, наперад. Аб чым спрэчка? Да от, таскаць, галіны не ўсе адсякае. Кінуўся з надзеяй к Міканору Руды. Тыя, которые тырчаць уніз ці ўверх, сячэ. Яны, таскаць, мяшаюць пакласці дзераво на землю, тырчаць. Ён, следовательно, сякае. І правільно, што сякае. Пракоп ужо стаяў, панура сціскаў валасатай рукой сякеру, маўчаў. Міканор перабіў Рудога. «Дак аб чым жа спрэчка?» А аб тым, што счышчае галлё ён не ўсё. Тыя, которые зверху і знізу, сякае, а тыя, которые па баках, таскаць, абсякаць не хоча. Думае, следовательно, можно масціць на іх другія друкі і паплеціны, што, таскаць, саўсім няправільно. Чаму няправільно? Дак па іх потом будзеш ехаць, як на спружынах. Падкідваць будзе. Пракоп з пагардай плюнуў. Было відаць, тое, што казаў Руды, ён лічыў такім глупствам, што і гаварыць не хацеў. Міканор стаяў між іх і адчуваў, што абодва чакаюць яго слова, абодва ўпэўнены ў сваёй перамозе. Яму ніколі не даводзілася масціць грэблю, але тое, што казаў Руды, здалося яму выдумкай. Чаму нельга пакідаць галля, калі з ім дрэвы толькі будуць лепш чапляць адно за адно? Жыць не можа, кеб не вымудрыць чаго-небудзь, падумаў пра Рудога. «Я думаю, што вы, дядьку Андрэй, дарэмно баіцеся», цвёрда заявіў Міканор. Руды згарэўся. Я? Дарэмно? Уся новая навука, таскаць, етай думкі трымаецца. А тое, што робіць Пракоп, ето шкоднае заблужденне. Міканор нейкі час рабіў з імі. Тое, што ён быў побач, стрымлівала абодвух. Але Міканор адчуваў, што як толькі ён адыдзе, спрэчкі і нелады пачнуцца зноў. Трэба было паставіць некага тут за старшага. Да Андрэя, як да чалавека, у Міканора было больш веры. Робіць шчыра, ад усёй душы. Пракоп жа ў вочы ніколі проста не зірне. Тоіць нешта, здаецца. І ўсё ж Міканор выбраў за старшага Пракопа. Гэтага будуць слухацца. У гэтага будзе лад. Яшчэ раней заўважыў Міканор, што зямля з бакоў грэблі асыпаецца ў канаву, і падумаў, што трэба сплесці пляценьчык. «Работа є ў мяне для вас, дядьку Андрэй», — сказаў Рудому. «Важнецкая, акуратная». Глава 4. Васіль быў між тых, якія масцілі грэблю. Ён трымаўся Пракопа і, было відаць, стараўся дагадзіць яму. Люба было бачыць Міканору, як хлопец стараўся. Нібы і не ён хацеў быў адкруціцца, паслаць дзеда. Але хутка Міканору кінулася, што Пракоп злосна зіркнуў на свайго памочніка. Дзятлік нібы не бачыў таго, што рабіў.
Тады Міканор і заўважыў, што хоць Васіль увіхаўся каля старога са ўсёй нібы душой, ён не так памагаў, як замінаў. Куды больш, чым за Пракопам, Васілёвы вочы сачылі за Ганнай Чарнушкавай. Іншы раз, мусіць, адну яе і бачыў. Хітраваў, таіўся і тут, глядзеў з-пад ілба зладзейкавата, як бы асцерагаўся, што хто-небудзь паквапіцца, абкрадзе яго. Няпроста было хаваць гэта. Увесь аж гарэў то нястрымнай цікаўнасцю, то нецярплівым чаканнем. Чакаў недарэмна. Нярэдка яна сустракалася з ім вачыма, вясёлымі, прыхільнымі, і Васіль хораша радасна яснеў. Толькі міг відно было гэтае шчасце, бо тут жа галава асцярожліва схілялася. Міканор бачыў, як насцярожыўся, спахмурнеў Васілёў твар, калі да Ганны, фарсіста водзячы плячыма, з папяроскай на губе, падышоў Яўхім Глушак. Стаў смешкам штосьці гаварыць, памагаць цягнуць Алешыну. Ганна хацела была адабраць Алешыну, але ён не аддаў, з гулліваю смешачкай ішоў разам, пакуль не данеслі да Пракопа, да Васіля, які нават вачэй не падняў. Са смехам пайшоў Яўхім з Ганнай назад, а Васіль, разгублены, ваўчкаваты, стаў памагаць так няўдала, што Пракопа прарвала. «Аслеп ты, ці што?» Васіль словам не павінаваціўся, не захапаўся, толькі яшчэ больш затаіўся. «Раўнівы, ну ж раўнівы», – падумаў Міканор. Ён з увагай зірнуў на Ганну, як бы шукаючы адгадкі, чаму да яе так ліпнуць, і Яўхім чапляецца, і Васіль сохне. Зайчык і той не пройдзе блізка, каб не падурэць. Хадоська ж чамусьці надзьмулася. Столькі неспакою ад адной чарнушкі. Перавесці трэба куды-небудзь далей, к сароцы, капаць зямлю, ці што, падумаў Міканор. Ён больш не тлуміў сабе галавы гэтым. Жыў іншым, вялікай шырокай уцехай. Работа ішла ўсё раўней і дружней. Ужо ледзь не ўсе курані завіхаліся на грэблі і каля яе. Ускідваліся і ўскідваліся рыдлёўкі, чвякала і чвякала, падаючы мокрая твань. Шорхатам, метучы торф, цягнуліся за людзьмі дрэвы і галлё, парыпвалі калёсы са свежай зямлёю, хораша жаўцелі ўсё новыя горкі, якія неўзабаве прападалі, рассыпаліся ў роўнядзі чыстай паласы, што ўсё даўжэла і даўжэла. Тут пад нагамі была ўжо не падатная багна, не клятая пераклятая чорная гразь, а цвёрды, надзейны грунт, пад якім чулася прыемная моц дрэваў. Перамяшаная з пяском зямля на паверх жаўцела весела, святочна. Маладыя і пажылыя, мужчыны і жанкі, белыя і фарбаваныя зрэбныя сарочкі, кофты, паркалёвыя хусткі. Калі яшчэ было, каб столькі людзей у куранях сышліся разам, адзін к аднаму, на адзін клопат, на адно дабро. Міканор бачыў, на другім баку такія ж постаці, такія ж сарочкі і хусткі. От, каб сабраць усіх так і на балота, ды каб не толькі з куранёў і алешнікаў, каб яшчэ з глінішчаў, з мокуці, з хвойнага. От бы лугоў нарабілі, от бы зямлі прыдбалі. Ураз бы лягчэй стала дыхаць, толькі ж цемната якая. Ты іх, як той казаў,
Тварам у малако тыкай, усё роўна не дадуць веры, як бы не хочуць бачыць дабра свайго. Сонца ўгравала ўсё мацней. Было душна і парна. Твары заплывалі потам, сарочкі не высыхалі. Усе праглі піць. Міканору прыйшлося паслаць пад воду прывезці бочку вады. Яшчэ да таго, як падвода вярнулася, ляснік Міця вылез з канавы, аб'явіў не як просьбу, а як патрабаванне. «Трэба перадыхнуць!» Некалькі галасоў дружна падтрымалі яго. За Міцем пачалі выбірацца з канаў, абціраць твань з рук, з твараў другія, і Міканор даў каманду зрабіць перадышку. Усе сыходзіліся на грэблі, большасць мокрая вышэй пояса, з абляпанымі тванню сарочкамі, з тварамі бруднымі, чорна-рудымі, хто стаяў, курыў, хто садзіўся на мяккую, яшчэ не раскіданую горку, хто разлягаўся проста на зямлі. Гаманілі, жартавалі, зайчык нібы незнарок прытуліўся да Ганны, раптам ушчыкнуў яе за бок. Дзяўчына няласкава штурханула зайчыка, але старога жартаўніка гэта толькі павесяліла. Вы б, дзядзько, е тыя штучкі, з якой равесніцай сваёй, з цёткай Сарокай бы. Ахвота мне з сарокай, з етым старым дзіркачом. Дак і вы ж, здаецца, не кавалер малады. Малады ці не малады, а на маладое цягне. Вас уже на печ цягнуць павінно. Цягне і на печ, і да дзевак. Страх! Падахвочаны агульнай увагай і смешкамі, ён зноў памерыўся ўшчыкнуць Ганну, але яна пагразіла. Дзядзько, таўхану, дык у балото паляціце. Ае! Зайчык ухмыльнуўся, а ўсё ж адступіў. Злая ж, ліхо на яе! Таўхане, і праўда, у балоце выкупаешся. Ледзь толькі ён, крыўляючыся, адышоў ад Ганны, да яе рушылі Яўхім з Ларывонам. Але тут насцярожаны і строгі падступіў і Васіль. От кумедія, Паківаў галавой Андрэй Руды. як каршакі, та сказаць, удваіх каля адной. Хто удваіх? Не зразумеў Міканор. Дятлік і глушак еты. Удваіх, як каршакі, следовательно, каля адной. Дарэмна ён круціцца, глушак. Не выйдзе ў яго нічога. Е то ще, таскать, віламі на вадзе пісано. Міканор толькі мелькам зірнуў на Васіля і Ганну. Яму не здалося гэта такім цікавым, як Рудому. Уся ўвага Міканора была з Пракопам, які, уткнуўшы бараду ў шырокія расхрыстаныя грудзі, важка сунуўся ў сцяж канавы, панура аглядаў, штосьці думаў. Дзіўны, звераваты чалавек. Заўсёды, здаецца, штосьці тоіць нядобрае. А сам жа нібы і не злы, і не паганы. «Чаго глядзіце?» – не вытрываў Міканор. Лясун схаваў вочкі пад густой чарнатой броў. «Так, нічога». «Глядзіць, ці не лепей на канаву перабрацца?» – падчапіў зайчык. «Работа там, зайздрасць бярэ». «Каб яе рукі не чапалі, работу такую!» – вылаяўся нібыто Ігнат, што сядзеў на капцы зямлі. «Рыішся ў гразі, нібыто чорт лазаты». Лето, та сказать, не зима. И в болоте, следовательно, не так, як зимой. Тепло, мягко. Хацеў пажартаваць Руды. «А от пакапайся ў етым мяккім. А на што яму? Яму і тут непагано». Я там раблю, куды, следовательно, поставлены. Не здаўся Андрэй. «Заўтра ідзі, а я нібыто на сваё месца». Правильно, по чарзе.
Але ж і вы перарабіліся, загарэўся Міканор. Толькі, можна сказаць, улезлі ў балото, намачылі па сталы. А ты ж і таго не пабуў. Чаго ён не астаўся там, і дурань знае, заступіўся за Міканора Хоня. Хоню ніхто не запярэчыў, і Міканор пачуў, што чалавек сказаў крыўднае яму ад таго, што самога пакрыўдзілі. Не трэба было так кідацца. Мякчэй трэба было, папракнуў сам сябе Міканор. Ён загаварыў, нібы апраўдваючыся. Канешне, не сакрэт. У Твані не соладко. Ніхто не скажа, што рай. Дак хіба ж мы не ў Твані етай з дня ў дзень? То-то і яно, і без гэтага ачарцело. Ігнат дадаў. Грэбля ета нам, нібы то белая булка, калі чорнага хлеба не бачыш. Як хто? А я дак і ад етай бяды, ад белай булкі не адмовіўся б, калі ўжо няма хлеба, сказаў весела Хоня, якога падтрымалі дружныя смешкі. Калі смешкі аціхлі, ён прамовіў задуменна, сур'ёзна. Кален не памачыўшы, мабуть, нічога не дабудзеш. Ні булкі, ні хлеба чорнаго. Ето праўда. Ніхто ў рот не пакладзе, падтрымаў Алёша Губаты. Усё-таки грэць яго нешта ўрабілі ўжо. Чарнушка глядзеў на жаўтлявую паласу грэблі. Небагата пабулі, а ўжо сказаць відно трохі. Не вельмі нібы то і відно. Е то, як жменька скошанага на вялікім лузе. Работы, не сакрэт, багато, згадзіўся Міканор. А толькі ж не попусту яна, на карысць і людзям, і сабе. От што, па-мойму, галоўнае. Потом, канешне, нічога не скажаш, а не гадкі будзем, абы от агораць усё. Алёша Губаты заклапочана задыміў цыгаркаю. У тым то і солюся, што багораць. А потом, канешне, маючы сваю грэблю, а не гадкі. Агораем! Хоня разлёгся на горцы пяску, пацягнуўся дужа. Жмурачыся ад сонца, сказаў весела. Е то толькі пачынаць страшно. На мурзатым ад Твані твары зубы бліснулі бела, ярка. Усё выканаем, калі людзей сарганізуем. Трэба, Міканор Даметевіч, перапісаць усіх, которые не явіліся, і, так сказаць, заставіць у абавязковым парадку. Это правильно, пробубнеў Прокоп Лясун. Што б усе рабілі? Міканор паабяцаў, што сёння ж з Грыбком, як членам сельсавета, абыдзе людзей, якія не прыйшлі на грэблю, і даведаецца, чаму каго не было, і калі трэба будзе, перадасць прозвішчы іх у сельсавет. Як е то ў другіх сёлах у камуны паўступалі? Падумаў у голас Хоня, што жмурыўся на сонца. І робяць, і жывуць разам, дружно, не ядзяць адзін аднаго. Усяляк, мабуть, і там, хартонко, бувае, сказаў зайчык. Не людзі хіба там. Людзі то людзі, да ў нечым, можа, і не такія. Там, так сказаць, як сям'я, которая дружно жыве. Кінуўся тлумачыць Андрэй Руды. Усе, следовательно, як браты дружныя. Міканор перабіў яго. Там галоўнае, не сакрэт, сумленно робяць і сумленно жывуць адзін з адным. На свядомасці ўсё. Я ж і кажу, як дружная сям'я. Андрэй, што трымаў цыгарку далікатна, кончыкамі пальцаў, адмыслова ж, тоненькім струменчыкам выпусціў дымок цераз ноздры, прамовіў філасофскі павучальна. У балоце, між лесу гібеем, так сказаць, як звяры якія. От і дзікасць ад таго, следовательно.
То праўда, грэць яго, як ваўкі якія. Толькі розніцы, што ў ваўка бярлога. А ў цябе дак палац? Гора ўсё людское нястача. Уздыхнуў Грыбок. З бяды людзі крывуюць адзін на аднаго. З'есці адзін аднаго гатовы. А по-мойму, ад цеснаты ўсё. Чулася, што Хоня перакананы ў гэтым да канца. Куды ні кінься, лес, пясок, балото. Разгарнуцца, дыхнуць няма як. Жытка, маць яе. Жытка то жытка, ды і самі вінаватыя. Курылі, моўчкі думалі кожны пра сваё, той-сёй з дзядзькоў драмаў. Зайчык першы разбіў думную маўчанку. То ж, мабуть, ще ніколі не було, чтоб столькі сыходзілася на якую работу разам. Як у Юравічы на добрый базар, дзетачкі. Праўду казалі, галава еты апейко, і Алешніцкіх на помач. У етым грэць яго ўся рацыя, чтоб народ падняць. А як народ паднімецца, так усё зробіць. От жа, кеб можна было тое, што Міканор на сходзе казаў, з юначым захапленнем загаварыў Алёша. Кеб асушыць балото. Ды жыто і авёс, і ўсё другое пасеяць. То ж зямлі было б. Сказаў, вазьмі яе. За Алёшу адгукнуўся Хоня. Бяруць жа некаторыя. Людзі не вельмі спрачаліся. Чулася гарачыня і стомленасць. Міканора і самога хіліла на дрымоту, і ён падумаў, ці не на дождж санлівасць гэта паказвае, але неба было пакуль чыстае, з рэдкімі белымі хмаркамі, што, здавалася, таксама драмалі ў нерухомай гарачай высі. Не вельмі думалася ў спякотнай дрымотнасці, але і цераз яе Міканор чуў. Настрой у людзей змяніўся. Як бы і самі людзі змяніліся. Адарваліся ад стаянкі, крануліся, і вось ідуць і ідуць, і хоць чорныя ад твані, хоць млеюць ад спёкі, дарога ўжо не такая непрыемная нібы, не палохае ўжо. Цікавая нават дарога, вабіць, бадзёрыць, весяліць людзей, кліча зазірнуць, што там далей на ёй. І нашы куранёўцы не горай за другіх, плылі паволі думкі ў Міканора. І з нашымі можна рабіць, абы толькі падняць, ды павесці, а так яны пойдуць. Людзі, як людзі. Нічого, мы яшчэ пакажам з етымі людзьмі. Ён весела адагнаў млоснасць, устаў першы. Дак, можа, перадыхнулі ўжэ? Перадыхнулі. Устаў і Чарнушка. Можна ехаць. За імі пачалі ўставаць і другія. Амаль 2 тыдні дзень у дзень збіраліся куранёўцы на грэблі, капалі канавы, цягалі галлё, вазілі, раскідалі зямлю. Пад канец 2-го тыдня грэбля вымяралася ўжо не дзясяткам другім крокаў. Без малога на вярсту міжбалотных алешнікаў, беразняку, шызых купчастых лазнякоў на прасткі ішла жаўтлявая цвёрдая паласа, па якой так лёгка, так радасна было і ісці, і ехаць возам. Дні гэтыя былі ці не самыя турботныя і, мусіць, самыя шчаслівыя ў Міканоравым жыцці. Яшчэ б які тыдзень другі, і абодва канцы грэблі маглі б сысціся. Яны былі ўжо як 2 рукі, што вось-вось павінны былі злучыцца. Але акурат у гэты час жыццё на грэблі стала ўціхаць. Што ні дзень людская ўвішнасць тут спадала і спадала, усё менш і менш прыходзіла на грэблю. Людзі жылі іншым клопатам. І як ні шкада было Міканору,
гэтага ніяк не можна было змяніць. Падступіла касавіца. А за касавіцай блізілася жніво. Значыцца, сціхала на грэблі не на 1 дзень, не на 2, надоўга. Сціхала, і нічога не можна было зрабіць. Трэба было і самому ісці касіць. Касіць і чакаць, калі зноў прыйдзе час для грэблі. Чакаць доўга, да позняй восені, да зімы. Раздзел 4. Глава 1. Ішоў жнівень. Дні плылі спякотныя. Неба глыбілася нязмерна высокае, неабсяжнае. Сонца зіхацела нясцерпна іскрыстым кругам. Трава на вільготных узлешшах, купы і кубкі хмызняку на падсохлых узболатках, асіны каля цагельні буялі, былі ў пары самага росквіту. Узлессі, палянкі поўніў неўтаймоўны, руплівы гул, звон незлічоных дробных насельнікаў добра ўвагрэтай зямлі. Звон гэты і шматгалосы птушыны спеў у шчодрых, пранізаных сонцам зарасніках сплеценага галля і лісця чуліся тут цудоўнай песняй жніўня. Поле жыло ўжо іншым настроем, ціхай, шчымлівай журбою. Журба гэтая ішла не толькі ад таго, што поле галела, што ў ім адчуваўся нядобры, пагібельны подых недалёкай восені. Знакі звядання там і тут прыкметна прабіваліся ўжо і ў лесе. Чэзлыя, рэдкія бабкі, што нядружна ўставалі пад сумныя, падобныя на ціхае галошанне песні жанок-жней, былі як страшныя знакі марнасці, няспраўджанасці чалавечых надзей. Сіратлівыя бабкі гэтыя выглядам сваім як бы казалі: «Вось усё, на большае не спадзявайся, большага не будзе. Гэта ўсё, чым магла адплаціць за працу няшчодрая на аддарункі тутэйшая зямля». Спявала, дажынаючы паласу, і Ганна, якой час ад часу памагала, падгалошвала мачыха. Ды перастаньце вы ўжо! Не вытрываў нарэшце Чарнушка. Усё роўна як на могілкі сабраліся весці. А не падабаецца, дык не слухаў бы, адказала, аціраючы з гарачага твару пот, мачыха. Грошай не просім жа. Грошай. Дакі б былі грошы, дак не пашкадаваў бы. Заплаціў, чтоб не гулі. Памаўчалі. І так маркота, а тут як на хаўтуры. Бачачы, што мачыха не жне, Ганна паклала сжатую жменю белаватых чэзлых сцяблоў на разгорнутае на пожні перавясла і таксама разагнулася. Хвіліну стаяла так, выпрастаная, нерухомая, у выцвілым зрэб'і, з падаткнутым фартухом, з хустачкай, казырочкам насунутай на бровы, чакала, калі перастане ныць, памякчэе здранцвелая спіна. Стаяла, нічога не бачыла, нічога не думала, жыла ціхай радасцю, можна трохі перадыхнуць. Потым, калі села на сноп, пачула, як шчыміць уколатая аб пожню нага каля костачкі, выставіла яе, смугла да чарнаты загарэлую, распісаную да кален белаватымі пісягамі і закарэлымі плямкамі крыві, паслініла палец і прыклала да паколіны. Паглядзела на рукі, яны таксама былі чорныя, з белаватымі пісягамі і знакамі сляпнёвых укусаў. У галаве яшчэ стаяў шорхат жытнёвых сцяблоў, мернае жыканне сярпа.
Стомлена жмурачыся ад дзіхотнага сонца, яна перавяла позірк на поле. Нібы ўпершыню заўважыла, як сумна спусцела навокал апошнімі днямі. Рэдкія бабкі тырчаць, дзе-нідзе віднеюцца вазы. На адны з іх складваюць снапы, другія, перавальваючыся з боку на бок, як жоўтыя жукі, цягнуцца к кураням. Нямала палос ужо зжата зусім, на другіх жыта яшчэ млее маленькімі і большымі купамі. На кожнай паласе, дзе толькі стаяць бабкі ці расце жыта, варушацца людзі. Хлопцы, жанкі, дзяўчаты, мужчыны, дзеці. Шарэюць, бялеюць сарочкі, хусткі. Усе курані, здаецца, перабраліся ў поле. У каторых дзеці малыя, тыя прыехалі з калыскамі. Унь Хадора падышла да калыскі, што вісіць на састаўленых дручках, узяла малое, расшпіліла кофту, не садзячыся, прытуліла дзіця да грудзей. Карчы ладуюць воз. Яўхім чапляе перадок рубля за вяроўку. Хадоська жне ў траіх, з бацькам і маткаю. Хутка ўжо кончаць, стараюцца, з самага рання ідуць не разгінаючыся, руплівыя. Ім сёлета пашанцавала. Жыта ў іх не такое паганае, як у іншых. Будзе хоць што змалаціць. А ў дзятлікаў, у Васіля яе, жыта таксама нікчэмнае. Мэндлікаў столькі і такія, што і глядзець горка. Як і ў іх, у чарнушкаў. Васіль ужо таксама блізка да канца паласы. Жнуць удваіх, маці з сынам. Жне і не азірнецца, сагнуўся, утаропіўся ў зямлю. Бачыць толькі жытнёвыя сцяблы да перавясла, хоць бы раз кінуў вокам на яе, на Ганну. Дык не ж. Няўжо ж так і не павернецца да яе, не гляне? Ужо раўніва, думае Ганна, не сярдзіта, а больш лагодна, цікаўна і не зводзіць вачэй з Васіля. Ну, калі не азірнецца, не адкажа позіркам, няхай дабра не чакае. Ганна думае ўжо, чым адпомсціць яму на такую няўвагу, але ў гэты момант Васіль, што звязаў сноп, як бы пачуў яе думкі, пагрозы, зірнуў на яе. Ага, спужаўся. Не хоча, значыцца, каб злавала. Ганна сочыць цікаўна. Васіль не толькі азірнуўся, а стаіць ужо, думае штосьці, як на раздарожжы. Паклаў серп, шоргаючы нагамі па пожні, з усмешкай і радаснай, і, як заўсёды перад яе бацькам, вінавата сарамяжай, ідзе да іх. Васілёва маці таксама перастала жаць, глядзіць услед сыну. Такі як бы сарамяжы, рахманы, а колькі гонару, строгасці колькі ў ім. Ганне ўспомнілася, як хмурна глядзеў Васіль на яе зімою, вярнуўшыся з Юравіч, калі спаткаліся першы раз адны. Як раўнаваў дзівак да карча, і хоць бы слова сказаў, стаяў, апусціў непадступна жорсткія вочы, капаў лапцем снег, толькі губы ад крыўды крывяцца, дрыжаць. Аб чым яна тады гаварыла? Помніцца толькі, што спачатку было няёмка, як бы грэшная перад ім была, а потым неспадзеўкі стала смешна. Ледзь стрымалася, каб не засмяяцца. Баялася, што зазлуе, пойдзе ад яе. Недарэмна хацелася смяяцца. З той раніцы колькі вечароў, начэй былі разам. Грэліся ў маразы, у завірухі, тулячыся да вугла яе хаты. А вясна, голадна было, кару муку падмешвалі. Другім свет нямілы, здавалася, ці да кахання, а не аднаго вечара, мусіць, не ўседзелі асобна. Толькі корч часам прыб'ецца, прыстане,
нагоніць хмурнасць на Васіля, але Ганна умее ўжо разганяць гэту хмурнасць. Не ўгаворамі, а смешкамі. Кплівая ўсмешка ўраз знішчыць Васілёву падазронасць. Вось і цяпер Ганна ловіць Яўхіма ў позірк. На хвіліну перастаў увязваць воз, глядзіць, як Васіль падыходзіць да яе, як сустрэнуцца. І да чаго ж упарты гэты корч? Усё роўна як прыліп. Чым больш гоніш яго, тым, здаецца, больш ліпне. Ды яшчэ злуе, праўда, не паказвае, усмешачкай хавае злосць. Але Ганна ўсё чуе. Думаў, кожнае, абы толькі зірнуў, растане адразу. А тут раптам дуля. Ну, цяпер ужо мусіць адчэпіцца. Паспрабаваў, апёкся. Нездарма ж да новай леснікоўны зазіраць стаў. «Што это вы, дядько, посеяли ўсе?» — сказаў Васіль, абы сказаць. «Сама пора рабіць, а вы як на свято». Дык і ты ж, здаецца, не робіш. «А я, гледзячы на вас». І што ты, грэць, яго знайшоў ва мне, што ўсё глядзіш да глядзіш? Як бы пажартаваў бацька, але прамовіў сур'ёзна. Упадабаўся я табе, ці што? «А то не думаеце». Васіль падміргнуў Ганне і разам з ёй засмяяўся. Пажаніць бы іх. Падышла Васілёва маці. А то ж сказаць, не днюе, не начуе дома, схуднеў, адны шчэлепы тырчаць. «Мамо, што ето вы нас усё жэніце? Толькі падыдзеце, пажаніць ды пажаніць». Пажаніць, можна і пажаніць, сказаў Чарнушка. Дык ты ж, мабуць, не аддасі Васіля ў прымы. Ён зірнуў на маці хітра, але ўсё з той жа панурасцю. А на што ў прымы? Ці ў мяне хата поўна дзяцей? Поўна, не поўна, а і мне без Ганны не выходзіць. Без Ганны я як без рук. Да хто ж хіба далёко пойдзе? Спрачаецца не на жарт маці. Як трэба будзе, дак яна ж тут, як тут, зробіць вам усё, што трэба. То, як той казаў пакуль. Косю да ўваглоблі. Чарнушка не даў сказаць Васілёвай маці, прамовіў панура. Есть от, што яны будуць? Што мы будзем? Ёй не тое, што замыш ісці, а можа, кеб з торбай па хатах не прыйшлося. Што ты кажаш, суседку? Перажывем неяк, перагораем, будь не можа. Прывыклыя. То такая прывычка, што здохнуць нядоўга. І калі яно ўсё кончыцца, усё думаеш, от узаб'ешся на хлеб, жылы рвеш і над табе. Тьфу! Чарнушка плюнуў. Кеб усім зямлі пораўну адзінакавай, то маглі б і перабіцца, а то ж аднаму густо, а другому пусто. Адгукнулася мачыха. Савецкая ўласць называецца. Упарадкаванне абяцалі, а нешта і носу не паказваюць. А хто табе яго будзе рабіць? Адказвае Васілю Чарнушка. Улада што? Яна дае закон, а закон той, як дышла. Закон той людзі прымерваюць. Як людзі людзьмі, то і закон. А як маўчаць кожны будзе ды сядзець, клаўшы ў рукі, дык і ўлада не паможа. Дык а чаго ж крычаць без толку? Чаго без толку? Трэба з толкам. Дык дзе ж той толк? Жалувацца трэба ў воласць. У другіх ці парабілі ўпарадкаванне зямлі, ці робяць, а ў нас ні слыху, ні дыху. Жалувацца. Няхай прыязджаюць. У тым годзе бандіты папужалі, а цяпер жа, дзякуй Богу, ціхо. Кажуць, у Мокуці былі ўжо зноў. Кажуць. Брахні ўсякай ходзяць. Чарнушка раптам сказаў непрыхільна. І што за зямля тут? То балота, гразюка такая, што канца краю не відно. То пясок, што ў самога чорта нічога не вырасла б.
Праклята якось месца. Не падабаецца? Дак паехаў бы на Украіну сваю хвалёную. Не вытрывала, раўніва прамовіла мачыха. Не дзержыць ніхто. Не держить. Кеб не держало, Ён сказаў задуменна загадкаю. болото як возьме ногу. Зацягне ўсяго. Душу зацягне. Хто ж цябе дзержыць? Хто? Мо хто, а мо і што. Тут нутром разумець трэба, а не расказваць. Немалая сама. Не малая. А не знаю. Кеб не дзяржало. Ну хто цябе дзержыць? Ты! Прамовіў Чарнушка такім голасам, у якім амаль не было чутна жарту. Як же я з табой выпраўлюся ў такую далёкую дарогу? А пакінуць адвагі не хапае. Там же другой такой, мабуть, не знойдзеш. Ну дык і маўчаў бы. Не вякаў попусту. Як старэйшая, разумнейшая, сказала мачыха. Васіль, перахапіўшы змоўніцкі Ганнін позірк, вось бачыш, якія ў нас гаворкі бываюць, паспрабаваў разагнаць нядобрую маўклівасць. Усюды кажуць добра, дзе нас няма. Нічого. Пераб'ёмся пакуль як-небудзь, а там, зімой, у лес, на нарыхтоўкі. Глядзі, і завядзецца капейка. А як трэба будзе яшчэ, то вясной і на сплаў можна. Сплаўшчык, абгавораць плацяць добра. Гавораць. Лагодны Чарнушка сёння яўна быў не ў настроі. І, каб не ўлазіць у непатрэбныя спрэчкі, ніхто не стаў яму пярэчыць. Памаўчалі трохі для прыліку і сталі разыходзіцца. Толькі Чарнушка сядзеў яшчэ нейкі час, унурыўшыся, думаў пра штосьці сваё. Пра жыта, можа, ці пра амаль забытую Чарнігаўшчыну, ці пра жонку, якая не разумее, што яго тут трымае. А можа, пра дзіўную, пакрыўджаную Богам зямлю гэту, якая выратавала некалі ў галодны год, назаўсёды забрала сабе душу яго. Зямля, зямля, бяскрайнія разлівы гнілой твані ў нізінах, зыбучыя пясчаныя хвалі на ўзгорках, яркая, шчодрая і залатая з выгляду, зманлівая, няласкавая да дзяцей сваіх красуня. Колькі жніўняў такіх бачыш ты гэтыя рэдкія, бедныя бабкі на сваіх палосах. Слухаеш страшныя думкі куранёўскіх жанцоў і жней. Колькі жніўняў яшчэ слухаць будзеш. Глава 2. Ідучы побач з возам, які важка ўціскаў колішнюю раллю і пожню, крактаў, небяспечна калыхаўся, Яўхім увесь час сачыў за ім. То падтрымліваў рукой, то падпіраў плячом. Толькі, выбраўшыся на дарогу, на выезджаныя каляіны, адступіў ад воза, пайшоў спакайней, лягчэй. Калі воз пад'ехаў да чарнушкавай паласы, Яўхім скоса зірнуў туды, дзе сядзелі купай, гаманілі аб нечым чарнушкі і дятлы, падумаў, іч, злятаюцца. Усё адно як сваякі. Воз жаваў коламі пясок і пыл каляін, шастаў добра змазанай воссю, конь рыпеў гужамі, а Яўхім як бы не бачыў нічога, не чуў, разварушана думаў ужо каторы раз пра сваю прыкрасць хваробу. Хто б мог падумаць, што так завяжацца? Лічыў спачатку глупства, драбніца, падурэю з ёй, саб'ю ахвоту і кіну. І спачатку ж ішло быццам бы так, як хацеў, хіліцца быццам бы да яго пачала. Калі вярнуўся з турмы дзятлік, думаў, паглядзіць хай недарэка,
пазайздросціць яму, Яўхіму, што адбіў каханую. Яўхім быў упэўнен, што Ганна, не дурная ж, бачыць жа, хто такі ён і хто дзятлік. Прытуліцца да яго, Яўхіма, самага віднага, самага разумнага, першага на ўсе курані хлопца. Ён тады нават часам думаў з асцярогай, каб хоць не прыліпла вельмі, не звязала. І вось жа, на табе, Яўхім дасюль не можа спакойна ўспомніць, як толькі ўбачыла дзятліка, зноў хітнулася да гэтага няўклюды, галяка гэтага. Ад яго, ад Яўхіма. Гэта здалося такім недарэчным, дурным, што Яўхім спачатку проста не паверыў, што яно моцна, надоўга. Мала якая дурасць можа ўляцець раптам у дзявочую галаву. Міне дзень-другі, адумаецца. Але Ганна не адумвалася. Тады Яўхім не вытрываў. Яўна паступаючыся мужчынскай годнасцю, сам пайшоў да яе, паспрабаваў перахапіць зноў, вярнуць. І так падступаўся, і так, чаго толькі не нагаварыў, праводзячы да хаты, трымаючы сілком каля ганка, хоць бы трошкі змянілася. Каля ганка ледзь дойдзеш, у яе толькі і клопату, хутчэй нырнуць у сенцы, спаць заўсёды спяшаецца. Абняць за плечы нават не далася. Самае крыўднае, бачыць усё, разумее, ды яшчэ пасміхваецца, гуляе з Яўхімам, як кот з мышшу. Нібы і не гоніць зусім, нібы надзеі трохі пакідае. Хадзі, дурань Яўхім, валачыся за ёй, зайздросць, як яна да дзятліка туліцца. Не, Яўхім не зусім страціў гонар. Хадзіў за ёй, злаваў, ды ўрэшце рашыў: усё, канец гэтаму глупству, гэтаму здзеку, адзін раз і назаўсёды. Як рашыў, так і зрабіў. Выкінуў з душы, з памяці, нібы і не ведаў ніколі такой. Як на шчасце, паявілася Леснікоўна. Вясёлая, гаваркая, прынадная дзяўчына, як з неба звалілася разам з бацькам сваім, новапрызначаным лесніком. Праўда, звалілася трохі далекавата, вёрст 5 з гакам у адзін бок, але што Яўхіму былі гэтыя 5 вёрст? Было б ахвота мераць іх, а ахвота гэтая тады поўніла яго. Як ашалелы ляцеў лесам, балотнай сцежкай да Верачкі. Верачка была зусім іншая. Праўда, не кідалася радасна да Яўхіма, удавала сябе нават абыякавай, але Яўхім бачыў, рада яму, падабаецца ёй. За лесніковай пасадай так пахнуў смалою, млеў бор. У бары, без бацькі і маткі, што вельмі ж прыглядваліся да Яўхіма, Верачка неяк асабліва ружавела і чамусьці ўздыхала. Калі Яўхім прытуліў яе да сасны і абняў, яна не адштурхнула. Сінія вочы Верачкі былі цёмныя, як вада перад навальніцай, губы прагныя. Здавалася, усё перамянілася. Няма больш хваробы гэтай, Ганны. Ёсць толькі Верачка, адна, лагодная, пяшчотная, радая яму. І вось жа аказалася раптам, што ўсё гэта мана. Нішто, аказалася, не перамянілася. Хвароба як была, так і асталася. І ўсё гэта адкрылася неспадзявана, у момант, у добрую ясную раніцу. Колькі разоў успаміналася Яўхіму гэтая раніца, гэтая сустрэча. Выпусціўшы з-пад шапкі з блішчастым казырком, ссунутай на бок хвацкі чуб, ішоў Яўхім па вуліцы. Ішоў к Верачцы. Не глядзеў ні на кога, рукі ў кішэнях сініх фарсістых галіфэ, папяроска ў ганарліва прыкрыўленым роце, нёс на казырку, на глянцы ссунутых гармонікам шыкоўных хромавых ботаў, адзіных у куранях
Сляпучы зырк сонца быццам сам зырчэў. Ішоў першы жаніх на ўсё сяло. Ззяла залітая святочным сонцам вуліца, ззяла і душа, поўная адчування маладосці, хараства свайго, сілы. Добра было ведаць, што блізка сустрэча на ганку лесніковай хаты, гарачы бор, верачка, якая ружавее і ўздыхае. І раптам усё знікла. Уміг, як і не было. І бесклапотна салодкае прадчуванне ўцехі, і леснікоўна, і ганарлівая сіла. І было б ад чаго. Убачыў, проста яму на дарозе стаіць Ганна. Таксама па-святочнаму вясёлая, у святочнай паркалёвай кофце з кветачкамі. Стаіць, жмурачы вочы ад сонца, лузгае семкі. Кагосьці, мусіць, чакае. Добрый дзень. Павіталася з усмешачкай, гуллівай і хітрай, якая заўсёды дзіўна яго калола. Яўхім, нібы незнаёмай, абыякава адказаў, намерыўся прайсці. Куды я то такі наваксаваны? Яўхім хацеў зрэзаць. Мабуть, не к табе. Уга, я так і думала. Яна засмяялася задзірыста. Глядзі ты, усё адно як згаварыліся. І я не цябе чакаю. Да леснікоўны? Прытворна лагодна пацікавілася яна. Можа, да яе? А табе што? Зайздрасць бярэ? Канешне, такі кавалер. Толькі вочы ў яе, кажуць, у розныя бакі глядзяць. Праўда? Яўхім зірнуў на яе, як мог пагардліва, і ўбачыў. Яна задаволена смяялася, да дзела, раззлавала. Не ўправіўся Яўхім сказаць што-небудзь, каб яна прыкусіла язык, адвыкла назаўсёды кпіць з яго, як Ганна, азірнуўшыся, весела войкнула, спрытна і лёгка подбегам падалася прэч. На вуліцы паявіўся дятлік. Яўхім плюнуў і, як бы нічога не здарылася, пайшоў сваёй дарогай. Ішоў, здавалася, як і дасюль, весела і бесклапотна, усё так жа пасмоктваў куплёную папяроску, думаў, што гэтая яе балбатня пустое, і сама яна нішто яму цяпер. І ўсё ж, падыходзячы да могілак, не вытрываў, азірнуўся. Яна стаяла з дятлікам і чагосьці смяялася. З чаго? З каго? Зайшоўшы за могілкі, за якімі яго нікому ў сяле не было відаць, Яўхім спыніўся, сеў на траву. Ісці да леснікоўны раптам расхацелася. Круцёлка языкастая. Не першы раз падумаў цяпер Яўхім, ступаючы побач з возам, што важка пакалыхваўся і рыпеў гужамі. Ходзіць у зрэб'і пад раным, а дзержыцца, як пані якая. Адсюль думкі Яўхіма пайшлі іншым кірункам. Думаў, як гэта недарэчна, бязглузда бывае часам у жыцці. Адзін чалавек усёй душой табе прыяе, любіць бы яго ды любіць, а не любіш. Ён дабрадзей хіліцца да цябе, а ты абыходзіш, уцякаеш ад яго. А на другога і глядзець бы не трэба, не тое, што блізка быць з ім, а ты глядзіш і сам ліпнеш душой да яго. І дзіўна, і прыкра было ўспамінаць, калі Ганна была ў полі, хоць і стараўся не глядзець у той бок. Вочы як бы самі сабою сачылі за ёй. Бачыў, як жне, хутка, спрытна, як, разагнуўшыся, зморана ўзняўшы рукі, перавязвае хустку, як ідзе, памалу, але ганарліва, да біклашкі, п'е. Не мог глядзець абы-як, быццам абдымаў яе ўсю. Увішныя голыя рукі, гнуткі, як у вужакі стан, усё яе спрытнае, жаданае цела. Хоць не блізка была, чуў, як асабліва, горача пачынае біцца кроў, як сохне ў роце. Трэба ж было дайсці да такога. З-за гэтай задзірлівай ганарліўкі вечарамі не сядзіцца ў хаце.
начамі не спіцца. Выходзіш вечарам з адной думкай, як бы штосьці асобае, пабачыць, пачуць яе, і шкадуеш, злуешся, што яна рэдка ў гуртах дзяўчат і хлопцаў паяўляецца. Без яе як бы і вечар не вечар, і ноч не ноч. Калі ляжыш адзін у душнай хаце, сэрца аж гарыць, як падумаеш, што яна гэтым часам, можа, дзе-небудзь з дзятлікам грэецца. І трэба ж было, каб так усё павярнулася. Калі так далей пойдзе, то на Яўхіма, чаго добрага, пальцамі паказваць стануць, смяяцца. І сама яна, можа, найпершая, разам з гэтым недарэкам дзятлікам. Не, хай толькі паспрабуюць, ці яна, ці хто-небудзь пабачыць. Ён і так даволі цацкаўся з ёй. Хопіць далікацтва, трэба нарэшце ўзяцца рашуча, каб пачула, з кім жартуе. Узяцца так, каб дух ёй зацяло, моцна, як мужчына. Прыціхне адразу. Памякчэе, будь не можа, што не памякчэе, падумаў Яўхім, раптам заўважыўшы, што пад'ехаў ужо к свайму гумну. Сцяпан адчыніў вароты, і грузны воз пачаў асцярожна ўцісквацца ў зяпу гумна. Яўхім ішоў цяпер наперадзе воза, збоч каня, паглядваў, як уціскваецца воз. І на момант на вочы яго насунулася цемра. Воз закрыў святло, што біла з двара. Калі воз стаў сярод гумна, цемра ўжо як бы апала, святло зноў ішло ў вароты. Пасля гарачага пяску і пылу дарогі нагам прыемна было чуць гладкі і цвёрды, як лёд, халадок току, свежую, прапахлую зямлёю і збажыною прахалоду гумна, што хутка сушыла пот на целе і адзенні. Яўхім адматаў вяроўкі, што завязвалі рубель ззаду, кінуў іх на ток, зняў рубель і стаў падаваць віламі снапы Сцяпану, які стаяў цяпер ускрай сцірты, што стромка падымалася ў застаронку. Снапы ляжалі роўнымі радамі ўжо да палавіны страхі, а яшчэ не ўсё было звезена. Яўхім з радасцю падумаў, што поле каля цагельні і ў гэты год не падманула. Урадзіла ўсім кураням на зайздрасць. Палавіну на продаж пусціць можна. У гэты год, мабыць, у цане будзе. Нават у алешніках не вельмі ўрадзіло. Як спрытно прадаць, то разжыцца можна непагано. Каня купіць у Юравічах дабрэннага можна, цяліцу яшчэ й на лес адлажыць грошай. Бо, як ні кажы, а будавацца прыйдзецца. Калі жаніцца, то і будавацца, не інакш. На сваю волю, на сваю гаспадарку, што б там ні было. А жаніцца б пара. Даволі пагайсаў, пагуляў, не да сівых жа валасоў жарабцом бегаць. Мо тады і зараза етая, Ганна, з галавы выйдзе. Выйдзе, канешне. У пустым полі ўсякая трасца расце. Калі ехалі са Сцяпанам назад, пад порсткі ляскат драбінак Яўхім уявіў, як прыедзе з жонкай, маладой, багатай, якую ён прывязе аднекуль, можа, з саміх Юравіч, бо ў куранях пад пару яму, вядома, нікога няма, як павядзе яе на свой ганак пад зайздрослівыя позіркі куранёўскіх нявест, і кеб яна, канешне, була пры гэтым, бачыла маю радасць, маю перамогу. Зноў згадаў Яўхім Ганну. Але радасці ён і тут не пачуў. Нешта не было ахвоты ўводзіць у хату гэту невядомую жонку. Не радасць, а сум нейкі лажыўся на душу, шкадаванне, нібы з гэтым вяселлем не набываў, а траціў. Як не хацеў, не мог уявіць гэтую сваю будучую жонку, чуў, бачыў адну Ганну. Плынь думак ураз абарвалася,
калі конь выкаціў калёсы к павароту дарогі, за якім можна было ўбачыць чарнушкаву паласу. Яўхім з нецярплівасцю, з хваляваннем зірнуў. Як там Ганна? Яшчэ з дзятлікам? Дзятліка ўжо не было на чарнушкавай паласе, а чарнушкі ўсё жалі. Яўхім убачыў Ганну, што вязала сноп, і паспакайнеў. Глава 3. Кладучы снапы на воз, Яўхім заўважыў, што Ганна адышла ад сваіх, узмешкам падалася да лесу. Адна? Куды яна? Мільганула ў ім цікаўнасць. Па маліны ці што? Яўхім хвіліну сачыў за ёй, як бы чакаў адгадкі. Ён пачаў хвалявацца. «Ты што, аслеп, не бачыш?» — крыкнуў Яўхіму стары корч, трымаючы на вілах сноп. Яўхім схамянуўся, але думка пра тое, куды пайшла Ганна, ужо не адыходзіла. Стараючыся класці снапы ў час, ловячы тыя моманты, калі стары адварочваўся, каб узяць сноп, Яўхім падсачыў, куды пайшла Ганна. Думаў, як бы хутчэй далажыць воз, як адчапіцца ад бацькі, вырвацца туды, услед за ёю. «Ну, хопіць!» — нарэшце сказаў глушак стары, і Яўхім, зачапіўшы рубель, які яму падаў Сцяпан, з радасцю саскочыў на пожню, стаў борздаў ціскаць воз. Яшчэ разок! Яшчэ! Эх! Камандаваў Яўхім Сцяпану, цягнучы вяроўку так, што аж гарэлі рукі. Тузануўшы вяроўку апошні раз, Яўхім, каб не развязалася, некалькі разоў спрытна зашмаргнуў канец яе на выцертым да бляску рублі, пляснуў брата па плячы. Да самага Мозыра можна весці. І тут жа нагнаў на сябе выгляд паслухмянасці і пакоры. Насцярожана зірнуў на старога. Арэшынкі нагледзеў надысь. На абручы акурат. Яўхім чуў, як маці ўранку прасіла старога набыць новыя абручы на бочку. «Арэшынкі, знайшоў час», — нязгодна прабурчаў стары. Час не час, да ненарокам ссякуць. Удалыя вельмі. Стары помаўчаў, і Яўхім зразумеў. Хітрасць удалася. Можна пайсці. «Бяры лейцы», — сказаў ён Сцяпану, усё з той жа паслухмянасцю, нібы перадаваў бацькаў загад. «Не адвыкай ад навукі мужыцкай». На ўсякі выпадак нагадаў ён брату звыклую бацькаву параду. Стары не адгукнуўся на гэты сынаў хітрык. «Каб не бадзяўся там вельмі, вернешся, абгледзь тут, мо калоссе дзе-небудзь засталося, падбяры». «Добра». Яўхім пачакаў, калі бацька загадае ехаць, упёршыся ззаду ў снапы, памог каню крануць воз. Пасля таго, як воз крактануў, хітнуўся, рушыў, яшчэ некалькі крокаў прайшоў услед, усё памагаючы плячом. Калі ж адстаў, Яўхім кінуў на бацьку зладзейкаваты позірк і, ледзь стрымліваючы вялікі прыліў нецярплівасці, хутка пайшоў к лесу. Ішоў ён не проста туды, дзе схавалася Ганна, а бліжэй к сваёй паласе, асцерагаючыся лішне цікаўных людскіх вачэй. Думаў падабрацца к Ганне нявідна, лесам. Чым бліжэй падыходзіў да лесу, тым мацнелі ў яго гарачае хваляванне, неспакой і нецярплівасць, якія гналі яго хутчэй, хутчэй. У яго ледзь хапіла развагі, каб не пабегчы. Хутчэй, пакуль не адышла далёка, не прапала ў зарасніку, зойдзе, залезе ў гушчар, век не знойдзеш. Ледзь дапаў да лесу, парывіста нырнуў у жаданую засень. Нарэшце можна пабегчы, не асцерагацца людскіх вачэй. Хацеў быў адразу ж кінуцца ў зараснікі і раптам хіснуўся назад, як бы наткнуўся на дрэва. Насустрач, трэба ж, каб так не ў час.
Выскочыла Хадося. Яўхімко, Кінулася Хадоська к яму. Гэта было так неспадзявана і недарэчна, што Яўхім момант як бы нічога не цяміў. А, ты чаго тут? так зайшла от. Захацелася от, сама не знаю чаму. Я і зайшла. Нібы чуло сэрца. Яна гаварыла з радасцю, але Яўхім учуўся ў яе голасе нейкі затоены сум. І праўда, яна паскардзілася ўслед. Я ўжо так нудзіцца пачала. Губы Хадоські вінавата скрывіліся. З гэтай журботнай, дзіўна застылай усмешкай яна ступіла да Яўхіма, хацела, відаць, прытуліцца да яго, але Яўхім адкаснуўся, павёў вачыма ў бок. Ты чаго? Людзей не сорам? А што мне людзі? Адказала яна раптам з адчаем і нейкай рашучасцю, якая насцярожыла яго. Калі табе ўсё адно, то мне не ўсё адно. Яўхім заўважыў, што твар яе блеклы, нездаровы, вочы запалі, шчокі адвіслі. Нібы не дзяўчына, яблыка наліўное, а чэзлая падалка. І ўся яна, як ён дасюль не бачыў, была нейкая зморшчаная, як бы хворая, без надзеі, як бы без крыві, непрывабная, непрыемная, нават агідная. Нашто ён звязаўся з ёю, даў ёй хадзіць з ім, ліпнуць. Ну, што было тады ў саломе, тое было, бедаваць няма чаго. Але чаму ён пасля яшчэ важдаўся з ёю, плаціў за рэдкія ўцехі з ёю такой вялікай цярплівасцю, слухаў яе бясконцыя страхі, папрокі, напамінкі, суцішаў слёзы. Замест таго, каб адразу адрэзаць, адшыць, бачыў жа, як ліпне. Дык не ж, вясной трэба было яшчэ і ў свіран ноччу прывесці. Добра, што не падгледзеў ніхто. Дурань, дурань. Не хадзі за мной, сказаў Яўхім строга. Хопіць. А ці ж я хаджу? І так жанкі языкі чэшуць. І ніхто не чэша, выдумляеш, ты, здаецца табе. Ніхто нічога не кажа. Не хадзі. Даўно б, здаецца, час зразумець, што не пара яму, што кончана ўсё, дык не ж, бегае, як сабака, і глядзіць, як сабака. Забудь! Ён хацеў пайсці далей, але яна ўхапілася за руку, спалохана крыкнула: Яўхімко! Адыдзі, сказаў! Яўхім хацеў узяць ад яе руку, яна не пусціла. Ухапілася другой за пінжак. Яўхімко, я... Хадоська захліпвалася ад слёз. Пусці! Яўхімко! Я грубая, цяжарная! Як не быў рашуча настроен Яўхім, ён на момант абмяк. Што? Яўхім паглядзеў на яе, зразумеў. Кажа праўду. Вочы пачырванелыя ад слёз, скрыўлены болем рот, мокрыя, дрыготкія, як студзена шчокі, ва ўсім было відаць вялікае гора. Яна ўся курчылася, дрыжала ад бяды, ад пакуты. Вось, значыцца, чаму яна такая хваравітая. Дабегаўся, дагуляўся, дакруціўся так, што далей ужо няма куды. Як і выкруціцца, невядома. Добра, што ніхто не бачыў, як у свіран хадзілі. Убачаць, усе ўбачаць. Не адышоў у свой час, дурань. Як жа цяпер быць? Што рабіць? Нагуляла, значыцца. Цяпер шукаеш, хто вінаваты? Яўхімко! Застагнала Хадоська. Бойся Бога. Ці ж яшчэ з кім, акрамя цябе? А хто знае? Толькі ад мяне не магло. Яўхімко! Але Яўхім не хацеў ужо слухаць. Кінуўшы яе ззаду, ён, аднак, неўзабаве прыпыніўся, вярнуўся да яе, што ляжала, уткнуўшы галаву ў траву, захліпаючыся ад адчаю, прамовіў мякчэй. От што.
Вазьміся за розум, калі не хочаш, кеб людзі смяяліся. Ён пачакаў, калі хадочка сціхне, але зразумеў, што не дачакаецца, азірнуўся, сказаў нецярпліва. У глінішчах є знахарыха. Хадочка як бы і слухаць не хацела яго шчырай парады. От і жадай ты дабра ёй, спрабуй памагчы гэтай слязліўцы. Усё ж са злосцю дагаварыў. Яна є то ў мент. Выкіне. Чуеш? Хадочка ў адказ толькі прастагнала. Яўхім пастаяў трохі, потым, як бы пабачыўшы, што важдацца больш няма ніякай карысці, пайшоў сваёй дарогай. А чорт, думаў ён, прадзіраючыся праз хмызняк. Трэба ж, кеб так выйшло. Было ж кеб што асаблівае, кеб любоў там якая, ці што. Кеб хоць сох так, як паета і паганне. Дак не ж, балаўство адно, а цяпер от думай, чакай, чым кончыцца. Настрой быў цяпер зусім не такі, як да сустрэчы з хадоськай, сапсаваны быў настрой. Яўхім ад гэтага неўзабаве нават стаў у зарасніку, задумаўся, ісці ці не ісці цяпер шукаць Ганну. Ужо як і не было нядаўняй нецярплівасці і лёгкасці. Да ўсяго прыйшла неспакойная думка, кеб хоць не расплакалася етая слязліўка перад Ганнай. Яны ж як-ніяк прыяцелькі. Але думаў, трывожыўся Яўхім нядоўга. Хадочка то адно, а Ганна зусім іншая. Што ж яму цяпер? І глядзець ні на кога не можна. Манахам стаць у маладыя свае гады. Ад таго, што нейкая дурніца прыліпла. І наогул, хіба гэта мужчынская справа, за дзеўку думаць. Сама прыдбала, сама няхай і думае, як збыць. Яўхім палез далей праз зараснік. Азірнуўся, прыслухаўся. Дзе яна? Неадчэпная чарнушка. Глава 4. Ганна, убачыўшы яго, не здзівілася, не занепакоілася, зірнула абыякава і зноў стала выглядваць, выбіраць маліны. Кусты былі цёмныя, густыя, яна разводзіла лісце, даставала ягаду за ягадай, клала ў жменю. Яўхім пастаяў, чуючы ў сабе недарэчную нясмеласць. Падышоў да Ганны, сказаў лагодна. Памагці, можа? А мне і самой не трудно. Адказала яна, разумеючы яго няхітры подступ. Яна нават не зірнула на яго, як і раней выглядвала, выбірала маліны. Яўхім побач з ёй таксама пацягнуўся за ягодай. Усё-ткі з памочнікам з парней. Гледзячы, які памочнік. А хіба паганы? Паспрабаваў ён пажартаваць. Добры, значыцца. Любіць ржаная каша сама сябе хваліць. А чаго і не пахваліць сябе, калі другія не хваляць? Можаш, і є за што. Уга! Толькі і сказала яна з насмешкай. Яўхіму кінулася ў вочы пад парванай ніжэй пляча зрэбнай кофтай паска смуглай скуры, і горла перахапіла гарачая рэўнасць. Дзятлік твой, можа, лепей. Ганна адказала спакойна. Як для каго? На загарэлай, аж чорнай шыі яе, пад зборам павязаных паркалёвай хустачкай чорных з бляскам валасоў, віўся лёгкі, дзіўна светлы пушок. Не да чаго ўсё е то! Прамовіў ён як мог весела, бесклапотна. Што ні да чаго? Выдумляеш, сама не знаеш, што усё адно не выкруцішся. Ад цябе? Ад мяне? Уга, спужаў. Ганна засмяялася, і смех гэты распаліў упартасць у ім. А што ты такое асобае? Не дзеўка хіба?
Дзеўка то дзеўка. Ды і куры кажуць, не ўсе рабыя. Не адзінакія. Не адзінакія, можа, і дзеўкі? Не ўсе ж, мабуць, як Хадоська. Яўхім ад нечаканасці аж анямеў. Знае уже, чаму яна ўспомніла. Выказала ета слязліўка. Трэба было ўсё ж нешта рабіць, выбірацца з пасткі. Можа, яна гэта проста так, незнарок сказала. Можа, яна і не ведае ўсяго. Хадоська, што? Прамовіў ён насцярожана. Хадоська, канешне, дзеўка непаганая, не супроць, толькі не да душы. Уже не да душы. А калі яна була да душы? Так толькі, што хілілася ка мне, а крыўдзіць шкода было. Не гнаў. Няхай хіліцца, мне што? Ганна зірнула на яго, як бы хацела пабачыць, праўду ці няпраўду кажа, але не прамовіла ні слова. І Яўхім паспакайнеў, не знае. Колькі часу рвалі маліны моўчкі. Як і Ганна, ён набіраў поўную жменю, ссыпаў у гладышку, што стаяла каля яе ў траве. Яна не хваліла яго, не пярэчыла, як бы і не заўважала. Калі-нікалі было так, што рукі іх сутыкаліся, і хоць яна адразу ж адхіляла свае, як бы дакрануўшыся да чагосьці непрыемнага, Яўхім чуў, як у ім горача, нецярпліва дрыжыць усярэдзіне, сохне ў горле. Яна была так блізка, такая завабная, такая жаданая, нават у сваім абшматаным зрэб'і. Чым больш Яўхім кратком глядзеў на яе, тым больш сохла ў горле. Цяжэй было зноў завязаць гаворку. Ты вот не такая, другая. Выціснуў ён, стараючыся гаварыць як бы жартам. І што ў цябе такое, кеб знаць? Чым ты мяне прысушыла? Відаць, што высах. Адны шчэлепы. А хіба не? Ты, мабуть, у глінішчанскай знахаркі зелле такое ўзяла. Пляцеш немаведама што. Я пляту, сказала. Яўхім раптам абхапіў яе, адной рукой за плечы, другой за шыю, неспадзеўкі горача зашаптаў. Ганна, Гануля. Ён хацеў прытуліць да сябе, але Ганна ўпёрлася яму локцем у грудзі. Ты чаго это? Пастой! Не, цяпер уже не абдурыш. Ён паспрабаваў усміхнуцца, але ўсмешка выйшла невясёлая, крывая. На што мне абдурваць? Яна паморшчылася, як ад болю. Не цісні! Дыхнуць няма як, чуеш? Усё адно не пушчу. Дурны ты, гляджу я. Прамовіла яна, цяжка дыхаючы. Ей-богу, так з выгляду галава не качана, розуму, як у дзіцяці. Пазычаць не стану, хопіць на мяне. Яна адразу ўхапілася за яго словы. Малавато. Не шкодзіла бы пазычыць. Вырас да неба, а як да каторай дзеўкі падысці не знаеш. Думаеш, сілаю ўсё можна. А чаго ж, калі сіла е? Яўхім пацягнуўся пацалаваць яе, але яна адкінула галаву, не дастаць. Чаго, чаго? З насмешкай, як старэйшая, прамовіла яна. То-то і відно, што розуму аж лішне. Як не цяжка было думаць Яўхіму, ён заўважыў, што гаворыць яна не таму, што ёй хочацца гаварыць гэта, што за насмешліва-павучальнай гаворкай яе тоіцца незразумелая хітрасць. З панталыку збіць хоча, ці што? Ну, хопіць, позна вучыць. А не шкодзіло б. Зноў падхапіла яна, укалола. Бо, мабуть, другія не навучылі? Хочаш, навучу. Дарэмно стараешся, сказаў ён тонам пераможцы, які добра бачыць чужыя хітрыкі. Хочаш, скажу, як да мяне падступіцца. Да цябе? Хоць Яўхіму здалося, што і тут тоіцца нейкі разлік, словы гэтыя ўсё ж зацікавілі яго. Сказаць? Ганна паварухнулася, папрасіла. Ты пусці, а то так няёмка. І не думай. Ну так, што трэба, кеб ты полюбіла? Што? Скажу. Яна цвёрда зірнула яму ў вочы. Адно. Дабрата.
По-добраму, кеп. Ага, а я думаў, чорт знае што. засмяяўся Яўхім. Ён моцнай сваёй далоняй прыціснуў да сябе яе галаву, хацеў пацалаваць. Людзі! Жахнулася яна, як бы кагосьці заўважыўшы, але Яўхім і не азірнуўся. Вучаны, не абдурыш. Ён сілком пацалаваў яе ў шчаку. У той жа момант Ганна так і рванулася, што Яўхім ледзь утрымаў яе, але ўсё ж утрымаў. Бачачы, як пацямнеў ад натугі і злосці смуглы твар яе, ён з гордасцю ухмыльнуўся. Што, паспрабавала падужацца? Пусці! Глянула яна на Яўхіма гарачымі, поўнымі нянавісці вачыма. Калі ён убачыў гэты яе позірк, у яго раптам як бы паслабелі рукі. Можа, і праўда пусціць? Можа, лепей па-добраму з ёй? Але хто гэта ў куранях з добрых, сапраўдных хлопцаў саступаў дзяўчатам, рабіў, як яны хочуць? Мужчына ёсць мужчына. Яўхім бачыў, як б'ецца часта-часта жылка ў яе на шыі. Адчуваў плечы, грудзі, усё яе прухкае, дужае, жаданае цела, што столькі часу неадольна трывожыла, не давала ні ўдзень, ні ўночы спакою. Ён столькі трызніў аб гэтай хвіліне, і вось нарэшце Ганна, не ў сне, а ў яве, у яго руках. Не, хай хоць што, ён не пусціць яе. Хай знае, што такое Яўхім, яго абдымкі. Другі раз, можа, будзе мякчэйшая, шанаваць больш стане. Ап'янелы ад яе блізкасці, Яўхім жыў цяпер нейкім дзікім шалам, дзікай радасцю сваёй сілы, улады над здабычай сваёй. Пусці, плюну! Што яна магла яшчэ зрабіць? Чым заступіцца за сябе, бяссільную перад ім? Бачачы, што ён, як і раней, не паслабляе рук, поўная крыўды, злосці на сваю бездапаможнасць, на яго перавагу, Ганна з роспаччу і нянавісцю плюнула яму ў твар, проста ў тхарыныя вочы. Яўхім, як бы яго ударылі, тузануўся, гнеўна прахрыпеў. А, дак ты... Са ўсёй сілы, з ярасцю сагнуў яе ў стане, кінуў на траву. Яны ўпалі разам. Ганна, горача дыхаючы, задыхаючыся, спрабавала вырваць з яго абдымкаў рукі, упіралася, як магла, ў грудзі яму, збіраючы ўсю сваю сілу, білася адкінуць. Хто б мог падумаць, што яна такая дужая, гэтая ганарлівая чарнушка. Распалены злосцю, яе гарачай блізкасцю, Яўхім ледзь-ледзь мог утрымаць яе. Ён усё больш шалеў ад яе блізкасці, ад барацьбы з ёю. Ужо ні аб чым не думаў. У галаве быў нейкі гарачы важкі туман. Было толькі адно тупое жаданне — не даць ёй вырвацца, не выпусціць, а дужаць. У шале барацьбы, сам не ведаў, як гэта здарылася, на момант узняў руку, каб выцерці вочы. Чаму тады захацелася зрабіць гэта, ён і потым зразумець не мог. Можа быць, што вочы туманіў пот, а можа, нават пасма чуба ўпала на іх, не мог прыпомніць. Усё было як у трызненні. Ды і як тут успомніць, калі ў наступны момант здарылася такое, што ўраз забылася ўсё на свеце. Ён управіўся яшчэ заўважыць, як яна спрытна выхапіла руку з-пад яго, але апярэдзіць яе не мог. Не мог уцяміць нічога, як нос хруснуў. Ад болю аж зацяло дыханне. Яўхім мімаволі адхіснуўся, боль сляпіў, ламаў пераносіцу, лоб. Хапіўся рукамі, спалохана памацаў нос, думаў, пераламала. Не, нос быў цэлы, але ж боль, які ішоў. Трывожна мацаючы твар, як бы шукаючы, Яўхім знайшоў над губамі штосьці ліпкае. Ішла кроў. Кеп трохі, твар пакалечыла б, гадаўка, падумаў Яўхім, кідаючы на Ганну люты позірк. Яна была ўжо наводдаль, сядзела на ўколенцах, трымала напагатове сук. Глядзела насцярожана, непадступна, гатовая ўскочыць, адбівацца, гатовая на ўсё.
Кофта ад пляча да грудзей была разадрана, і яна, перахапіўшы Яхімаў позірк, прыклала да смуглай голай паскі руку. Ледзь толькі Яўхім варухнуўся, Ганна прыпаднялася, ускінула сук. Падыдзі толькі. Яўхім абыякава сеў. Трэба ты мне. Ён не маніў. Яму і праўда не хацелася ўжо зноў пачынаць валтузню з ёю. Раптам прапала ўсякая цікавасць да Ганны. Як сабаку пятая нага. Так ты мне трэба. Рукі ледзь не папераломваў, кныр паганы. Засляпіў вочы і лезь, жарабец дурны. Думае, ўсё яму можна. Захацелася, дак пашукай кабылу, а ка мне не лезь. Яўхім, і не гледзячы на яе, адчуў на сабе пагрозлівы позірк. Прамаўчаў. Кохту парваў усю. У сяло хоць не паказвайся. Кеп трохі вока магла б выбіць. Магла б, не лезь. Чым яна ударыла? Прайшло ў Яўхімавай галаве. Сука ў яе не было, сук яна потым узяла. Локцем, мабуць. Ніколі не думаў, што так можна ударыць локцем. Як шворнем усё адно. Яўхім падняўся, стаў абтрэсваць зямлю, травінкі са штаноў, з рукавоў. Ганна таксама ўжо стаяла, як і раней наводдаль, усё з тым жа сукам. Не лезь. Пагардліва скрывіўся Яўхім. За вярсту не падыходзь. Падумаеш, каралева. Каралева не каралева, а не лезь. Не я такіх бачыў. Дак і ідзі да етых, да лепшых. Чаго ж лезеш? І пайду. Па табе, думаеш, сохнуць буду. Аге, чакай. Дачакаешся, можа, на том свеце. О, ты добра. Хоць раз штось разумнае сказаў. Яўхіма, здаецца, мала ўзрадавала гэтая пахвала. Ён кінуў абтрэсвацца, выцершы кроў з-пад носа, сказаў, злуючыся. Ну, што вы такое? Чарнушкі, што нос дзярэце? Ну, што вы перад намі? Нішто. Ноль, можна сказаць. Галота дзіравая. О, ты ідзі да багатых. Можа, і знойдзеш каралеву. І пайду. Дазволу не папытаюся. У глінішчы, у Юравічы пайду, куды захочу. Такога цвету па ўсяму свету, і не такіх, як ты. Любая на багацце, як муха на агонь. Ідзі, выбірай, абы толькі ахвота була. Ганна не ўтрывала, падчапіла кпліва. Ахвота ж, здаецца, е. Яўхім прамаўчаў, як бы паказваючы, што на ўсякае глупства не хоча звяртаць увагі. І ўсё ж кончыць гаворку тым, што ён толькі што сказаў, здалося яму мала. Няхай не пасмейхваецца, не думае, што ўзяла верх, што ён паддаўся ёй, адступаецца зусім. Захочу, будзеш маёй. Усё адно не выкруцішся. Уга! Спужалася. Засмяялася Ганна, але адразу ж змоўкла, заўважыўшы, як грозна зірнуў Яўхім. Глядзі, папярэдзіў ён і пайшоў ад яе, важка топчучы траву. Глава 5. Пад вечар мачыха ўбегла ў гумно, задыханая, раскудлачаная, яшчэ з варот кінула ўзрушана. Чу! Чарнушка, што падмятаў ток, азірнуўся, спакойна запытаўся. Што? Што? Пытаешся, ўсё сяло гудзе, адзін ты не знаеш нічога, сядзіш тут, як сляпая сава. Дык што такое? Скажы толкам. Што? А табе б самому знаць трэба. Ды мне расказаць. Не моя дачка, твоя, бацько. Глядзеў бы лепей, дык не пытаўся б. Ды можаш ты сказаць па-людску. Па-людску? Ой, божа ж, язык просто не паварочваецца. Мачыха ледзь не залямантавала. Яўхім, Карчоў, Ганну. Чаго пляцеш? Пляцеш?
Кінь мятлу ды выйдзі на вуліцу, паслухай, хто дзе стаіць, каля плота, каля калодзезя. Ва ўсіх толькі і гаворкі, адзін ты, як цецярук. Чарнушка адразу спахмурнеў, згорбіўся, Калі ў лес па маліны хадзіла, паясніла мачыха. бачыў, якая прыйшла, кохта якая була. Чарнушка слухаў, як нямы. Як у тумане згадалася яму, які дзіўны выгляд быў у Ганны, калі вярнулася з лесу. Твар узрушаны, вочы неспакойныя. Чамусьці адводзіла іх у бок, старалася трымацца асобна. Калі вязала сноп, рукі як бы не слухаліся і звязала пагана. Ён сказаў ёй, каб перавязала, і кофта была падраная, ён сам бачыў. Праўда, яна сказала, што за сук знянацку зачапілася, але хіба яна не магла зманіць? Горачка ж гора! Залямантавала ціха, каб не чулі злыя людзі Чарнушчыха. Яна, аднак, тут жа перайшла на іншы рашучы лад. Але хай ён не радуецца, корч руды. Хай не думае, што як ён багацей, то яму і ўсё можна. Мора яму па калено. Закаецца ён. Жыць я не буду. У суд на яго, у тюрму яго, кныра рудога, у тюрму, у Сібер. Цімох нарэшце нібы ачнуўся, запытаў. Дзе Ганна? Ганна пайшла па картоплю накапаць. Чарнушка кінуў у куток мятлу, выйшаў з гумна. Хутка, з неўласцівай яму паспешлівасцю, рушыў на загуменне, так што мачыха ледзь упраўлялася за ім. Выйшаўшы за гумно, за пустую загуменную дарогу, ён на другім баку агарода, каля самага жардзянога плота ў першым цёплым поцемку убачыў дзве постаці, што корпаліся на бульбянішчы. Ганна была не адна, побач стаяла Хадоська, але Чарнушка быццам і не заўважыў яе. Усё адно, нашто хаваць, калі ўсе курані гавораць. Ды калі б было і так, што ў сяле ніхто не ведаў бы, Чарнушка, відаць, усё роўна не спыніўся б ад таго, што побач хтосьці чужы. Ён не мог чакаць ні хвіліны. Правда это? Грозна стаў ён перад дачкой, якая здзіўлена трымала корч бульбы. Пра што вы, тато? Пра што? Чарнушка неспадзявана абмяк, жаласна скрывіўся. Губы яго пакрыўджана і бездапаможна задрыжалі. Пра што? Хацеў сказаць і не мог. Замест слоў адно пачулася ў горле пакутнае бульканне. На падмогу прыйшла мачыха. Сяло ўсё кажа, што я ўсім карчоў цябе сільнічаў. Бульбяны корч выпаў з Ганніных рук. Яна збянтэжана зірнула на Хадоську, якая раптам стала белая, як нежывая. Усе знаюць, усё сяло, кажа, праплыло ў галаве ў Ганны. Сільнічаў. Але як яна пабялела, Хадоська? Сільнічаў, кажуць. Няпраўда. Плёткі ўсё. Нарэшце ціха прамовіла Ганна. Бацька нібы не паверыў. Плёткі? Плёткі. Брэшуць. Бацькавы губы перасталі дрыжаць. Ён паспакайнеў. Ну, калі так... А кохту? Хто парваў? Не паверыла мачыха. Хто не парваў, толькі не было таго. Брэшуць. Не было, значыць. Брахня, кажу. А можа, ты баішся? Не здалася, як бы пашкадавала, што ўсё аказалася толькі плётка і мачыха. Мо ён пастрашыў? То ты не бойся. Цяпер не тое, што колісь, цяпер парушыў дзеўку. Дак жаніся, не адкручвайся, а не дак перададзім у суд. Так прыпаяюць, што
на том свеце каяцца будзе. Не было, кажу. Не было? От бо! Што ж мне бажыцца трэба? Калі не было, то не было. Адказаў прымірэнча з палёгкай бацька. Гэтыя словы больш адносіліся ўжо не да Ганны, а да мачыхі. Бацька канчаў прыкрую гаворку. От табе і ўсё сяло гаворыць. Мала што выдумаюць, калі язык засвярбіць. Хадзем. Ён пайшоў па сцежкі к гумну ўжо ціха, спакойна. Мачыха ж брыла без ахвоты, як бы не высветліўшы ўсяго. Пасля таго, як яны адышлі, Ганна і Хадоська трохі стаялі моўчкі. Ганна ўспамінала размову з бацькам, з мачыхай, не магла супакоіцца. Трэба ж, каб нагаварылі на яе такога. Ссільнічаў. Ахвота ж людзям языкамі плясці. Хацеў, спрабаваў, ды мусіць і цяпер нос свой мацае. І ўсё ж, хоць і не вінавата была, думаць, што ідзе, паўзе па сяле такая слава пра яе, было крыўдна, нібы гразёю, ні за што ні пра што абпэцкалі. Яна раптам заўважыла, што твар у Хадоські вельмі ўзрушаны, няшчасны, і ёй стала шкада канаплянкі. Не было нічога, праўду сказала. А я думала, мо бацькі баішся. Вінавата сказала Хадоська. Яна выціснула. А хто ж кохту парваў? Ён, корч еты. Такі чапляўся? Чапляўся, толькі не дабіўся нічога. Чапляўся! Хадоська неспадзеўкі адвярнулася, закрыла твар далонямі, затрэслася. Ну чаго ты? Не было ж нічога. Ей-богу, не было. Раўнуеш? От дзівачка, не трэба ён мне. Ну падумаеш, дабро якое. Бяры яго сабе. Яна ўжо не ведала, што сказаць. Хадоська не слухала, аж заходзілася ад плачу. Са слязьмі яна раптам і пайшла ад Ганны, не выбіраючы сцежкі, спатыкаючыся на бульбоўніку, пералезла цераз плот і ценем пасунулася па полі. І трэба было мне вякнуць, што чапляўся ён, пашкадавала Ганна з трывогай сочачы за яе постаццю. Абтрэсваючы зямлю, абабіраючы бульбіны з нітак карэнняў, яна думала то аб тым, якое недарэчнае гэта хадосьчына каханне, то найбольш пра непрыемную плётку. Было ці не было, а гразь гэтай плёткі, чула яна, надоўга прыліпне. Не хутка і не ўсе павераць, што нічога не было, што Яўхім ды не дабіўся. Паспрабуй дакажы, што няпраўда. Будуць гадка пасміхвацца, абзываць будуць, глядзець як на апэцканую. Не сама запэцкалася, дык другія запэцкалі, а гразь усё ж на табе, і будзеш з ёю, і не змыеш. Хто паверыць, той паверыць, а хто не, той не. І няхай не верыць, хто не хоча. Што яна, жыць не будзе, калі хто будзе думаць пагана? Што ёй, жыць не жыць ад дурной плёткі? Як людзі да яе, так і яна да іх. Добра, дык добра, а не дык не. У яе свой гонар ёсць. Ганна ўзяла лазовую каробку, закінула за плечы і цвёрда пайшла сцежкай к загуменнай дарозе, к гумну, к хаце. Так, бедаваць попусту яна не будзе гараваць без віны, не дурная. А людзі, як хто да яе, так і яна да іх. Сумная яна не будзе, не з такіх. Усё ж, як яна не хацела, трывога не пакідала яе, прымушала глядзець наперад з непакоем і аберажлівай насцярожанасцю. Ужо не так проста, як дагэтуль, нялёгка і не бесклапотна думалася пра тое, што вось раптам хто-небудзь сустрэнецца, як паглядзіць на яе, як яна на яго.
Раней пра гэта яна наогул не думала, а цяпер, падыходзячы к дарозе за гумнамі, нават прыцішыла хаду, пачула, хтосьці едзе на кані. Зводдалек пазнала. Трэба ж так здарыцца, ехаў на гузе Васіль. Хвалюючыся, выйшла на дарогу, пачакала, пакуль не пад'едзе. Сустрэчы з Васілём і чакала, і баялася, ведала, які раўнівы, асабліва да Яўхіма. І вось, звесіўшы босыя ногі, бялеючы адзежай, Васіль акурат ехаў. Чуў ці не чуў ён, а калі чуў, ці паверыў? Няўжо мог паверыць? Мог, раўнівы, недаверлівы, прайшла ў галаве ў Ганны неспакойная думка. Але другая адразу ж запярэчыла. Не, не мог, не павінен верыць другім. Ёй, адной, верыць павінен. Калі не паверыць, не супакоіць яе ён, хто ж тады? Бачыла, што і ён ужо заўважыў яе, занепакоіўся, першы момант знянацку нават каня прыпыніў. Потым строга штурхнуў каню ў бок нагою, панура, нягледзячы на яе, стаў набліжацца. Ганна насцярожылася. Калі Васіль пад'ехаў, Ганна раптам убачыла, што ён не збіраецца спыняць каня. Гаварыць нават не хоча. Яна ступіла наперад каню, спыніла. Васіль, як і раней, не глядзеў на яе, маўчаў. Маўчала трохі і яна, пакрыўджаная, абражаная. Чуў? Сказала нарэшце з выклікам. Чуў. Знаеш усё, значыцца. Паверыў? Гавораць, дак штось є. Дыму без агню не бувае. Аге, значыць, было ўсё. А можа, не? Ён не пытаўся. Ён быў упэўнен. Дак ты лепей знаеш. Лепей, не лепей. Другія бачылі, сказалі. Хто другія? Хто бачыў? А не ўсё адно. Хто бачыў, той бачыў. Ганна не знайшла, што і сказаць. Ад крыўды, ад злосці на яго ў грудях паліла, думкі блыталіся. Дак можа, уже і не прыйдзеш? Сказала як бы з насмешкай. Ён трохі памаўчаў. А чаго хадзіць? Няхай другія цяпер ходзяць. Ён скрывіўся з крыўдай, і заўважыла яна з гідлівасцю. Багацейка. Карчыха. Дурань! Канешне, дурны. Усе бедныя дурныя. Корч разумны. Разумнейшы у 100, у 1000 разоў. То-то і круцілася ля яго. І дакруцілася. Не твой клопат, не твая бяда. А мне, можа, ані гадкі. Я, можа, і рада. Яна ўзрадавалася, калі ўбачыла, так і ўкалола. Наш засоп важка ад крыўды. Так яму і трэба. А то гавораць, прамовіў ён, нібы спрачаючыся з некім. Можа, не па сваёй ахвоце. Можа, ён сілаю. Васіль хмыкнуў. Сілаю. Па-добраму. Па згодзе ўсё было. Пацвердзіла яна. І раптам не вытрывала, сказала шчыра, з болем, з пагрозай. Я етаго табе не забуду. Прыпомню калі-небудзь. Яна адразу адвярнулася і пайшла з дарогі на гумнішча. Васіля не зірнуў, ткнуўшы босай нагой у бок гуза, падумаў са злосцю. Бач, яшчэ грозіцца, не забуду. Пакрыўдзілася яшчэ. Сама такое вытварыла, а яшчэ крыўдзіцца. Ён не заўважыў, як конь прайшоў загуменную дарогу, як завярнуў на ўзболатак. Успамінаў слова за словам яе гаворку, тое, што казаў зайчык Іван, зазірнуўшы к яму ў гумно.
Не першы раз ето. Даўно уже склешчыліся. Толькі што не бачыў ніхто. Шчэ як у Юравічах сядзеў, пачалося. От хітрая. Успаміналіся зайчыкавы развагі. І з ім круцілася, і табе галаву дурыла. Думала, пэўне, як не той, дак еты. Калі згадваў гэта, сэрца пякло крыўднае, брыдкае. А ён верыў ёй, верыў усяму, што гаварыла. Казала, паганы корч, насміхалася нават. А сама тым часам меціла на карча, круціла з ім. Замуж не інакш сабіралася. Па-добраму, па згодзе ўсё было. Прыйшлі яму на згадку Ганніны словы, і ён аж плюнуў. І з ім, з Васілём, абдымалася ды цалавалася, і з другім таксама, па-добраму, па згодзе. Яшчэ крыўдзіцца, яшчэ грозіцца. Сучка ты, сапраўдная сучка, нішто іншае. Спутаўшы гуза на куп'істым узболатку, Васіль махнуў аброццю на коня, адагнаў яго трохі і ўжо звыклай хуткай хадою накіраваўся ў сяло, калі прыкры, цвярозы одум запыніў яго. Спяшацца сёння не было куды. Спяшаўся ён другія вечары да яе. Ён пастаяў, падумаў, што лепш было б, каб у курані можна было і не ісці зусім, застацца тут, на ўзболатку, накрыцца світай і заснуць, забыць пра ўсё на свеце. Ён панура павёў вачыма па знаёмых цёмных стрэхах, неспадзеўкі спыніў позірк на вострых абрысах дрэваў ускрай сяла. То былі чарнушкавы грушы. І ўжо не гнеў, не злосць, а шкадаванне, цёплы боль ляглі знянацку на душу. Боль страты. Яна ўжо не яго, яна чужая. Ён страціў яе. Ён адзін. Зусім адзін. Ну і няхай. Як бы запярэчыў ён сабе свайму шкадаванню. Аб чым бедаваць. Хто яна мне такая? Пагуляў, пастаяў каля плота, і ўсё. Мало з кім пастаяць можна. Дзевак у сяле, вунь колькі. Усё адно. Ніякага толку не было б ад гэтага стаяння. Не пара яна мне, усё адно. Толькі і дабра таго, што краса. А хіба з той красы жыць будзеш, пабагацееш? Аб чым гараваць. Захачу, заўтра хоць з Верай Пракопавай загуляю. Не ёй, не Ганне раўня. Нешто прывязе ў хату. Зямля каля цагельні, мо перападзе трохі. Так, шкадаваць не было чаго, гэта Васіль ведаў. І ўсё ж гора страты, як ні дзіўна, не прападала. І хоць дзяўчат многа было, і нават лепшыя, не знікала адзінота. І было прыкра глядзець на цёмныя знаёмыя стрэхі, і не хацелася ісці ў сяло. І не пайшоў бы. Але помніў, там выглядае, чакае маці. Дзед Дзяніс прыслухоўваецца, ці не чутны яго крокі. І Васіль нявесела пацягнуўся к сялу. Стары глушак, затоены, надзьмуты, маўчаў праз усю вячэру. Толькі скончыўшы есці, памаліўшыся на абразы, кінуў на Яўхіма грозны позірк. Доўго шчэ будзе ето? Што? Па дзеўках. Доўго гайсаць будзеш. Хіба уже і падысці не можна? Падысці. Блізко вельмі падыходзіш. Жарабец гуляшчы. Яўхім прамаўчаў на гэту абразу, каб не гнявіць старога, які больш за ўсё не цярпеў пярэчанняў. Але глушака маўчанне сына ўзлавала, здаецца, не менш. Стары аж прасіпеў ад злосці. Гайсаеш,
пакуль не прынясе ў пялёнках байструка на патеху бацьку і матцы. У Яўхіма ўсярэдзіне пахаладзела. Дазнаўся пра Хадоську, не інакш. Выказаў хто-небудзь, ці сама, можа, расплакалася. Тоячы пільны позірк, чакаючы, што будзе далей, Яўхім прамовіў стрымана. А вы не слухайце ўсяго. Мало хто чаго напляце. Праўду кажуць, абрэзаў яго стары глушак. Сам знаю. Яго грубы тон, як з парабкам гаворыць, запаліў Яўхіма. Дак, можа, вы болей за мяне самога знаеце? Глушак дзіўна, з сутаргай каўтнуў, як бы хацеў і не мог пракаўтнуць штосьці, аж маршчыністы сухі кадык напружыўся. Грозна крыкнуў: «Жаню!» Яўхім пачуў, як у ім расце злая ўпартасць. Можаце жаніць, толькі не крычыце, як на парабка. Зараз жа! Можна і зараз. Мне ўсё адно. Я і сам думаў уже. Маці, якая, прыбіраючы пасля вячэры посуд, сачыла за іх гаворкай з трывогай, адразу ўзрадавана адгукнулася. Пора. Дзякуй Богу, узяўся за розум. Было відаць, што ёй вельмі хочацца патушыць спрэчку. Пахваліўшы сына, яна тут жа лагодна падтрымала старога. А то й праўда. Дакуль слухаць бацьку гаворкі гэтыя, што Яўхім тое, ды Яўхім другое, думаць ды перажываць за цябе на старасці. Яна тут жа параіла. Матруну Хвелькаву, залешнікаў. Прыдання скрыня поўная, карову даюць. Хвельчиха сама казала. Пастой, раскудахталася, спыніў яе глушак. Ён наставіў пранізлівыя тхарыныя вочы на Яўхіма. Значыць, надумаў? Надумаў. Глушак быў ужо гатоў памірыцца з сынам, але Яўхім, як бы стараючыся ўхіліцца да часнага прымірэння, папярэдзіў. Жанюся. Толькі адно. Што? Толькі кеп з тым, з кім хочу. Глушак насцярожыўся. Дак, можа, і выбраў уже? Выбраў. Аге. У хаце стала вельмі ціха. Глушачыха каля прыпечка, Сцяпан за сталом глядзелі то на аднаго, то на другога. Цяпер такія парадкі, што слухаць бацькоў не трэба. Лішняе слухаць бацькоў. Каго ж выбраў? Бацька ў позірк чакаў, патрабаваў і разам з тым загадзя асуджаў, і Яўхім, хоць у думках гатоў быў да гэтай размовы, нечакана адчуў, што баіцца. Ён, аднак, адагнаў боязь, як рабіў звычайна, цяжкі вузел рассек адразу. Ганну. Якую? Чарнушкаву. Глушак не паверыў. Чарнушкаву? Яе. Глушак глянуў на сына, як на звар'яцелага. Рука сама сабой перахрысцілася на абразы. Ету... Глушак каўтнуў кадыком, хацеў знайсці слова, каб назваць яе, як трэба, і не знайшоў, быццам не было такіх слоў. У цябе усе капылы? Запытаўся ў сына. Не згубіў. Па тым, як сказаў Яўхім, было відаць, што ён будзе цвёрда трымацца свайго. Ты доўго думаў? Доўго. Адну яе хачу. Адну яе! Глушак загарэўся, закіпеў. Разарыць захацеў! Пусціць па свету! З торбай! Тато! Хацеў супакоіць яго Яўхім, але старога глушака гэта толькі ўзлавала. Па свету! З торбай дранай! Дайце, людзі, скарыначку на старасці! Не кажыце, чаго не трэба! Маўчы! Указ знайшоўся! Рано указваць стаў! Шчаня! Глушак так зірнуў, што Яўхім мімаволі прамаўчаў.
Дажыў, выгадаваў. Гадаваў, ждаў падмогі і выгадаваў, даждаўся. Злосць яго на Яўхіма змянілася здзіўленнем і крыўдай. Абкруціла, узяла, галадранка, абкруціла як? І рукі і ногі звязала. Бей бусу такому! Я сам выбраў. Яна ще й не знае. Не знае. Абкруціла, прыбрала, ды не знае. Не знае. Ще, може, й не пойдзе. Не пойдзе. Даўно, пэўне, не спіць, глядзіць. Калі на чужое дабро ўсесці. Толькі ж не дажджэцца. Аддзяліце, калі хочаце. Але адну яе. Ету круцёлку! Зноў прарвала глушака. Ету пакідуху! К сабе ў хату, на сваё дабро, блудніцу ету! Яна не блудніца. Заступіўся за Ганну Яўхім. Сцяпан сказаў горача, непахісна. Яна бедная, праўда. Але лепей за яе ў сяле няма. Няма! Маўчы ты, смаркач! Уз'еўся глушак ужо на Сцяпана. Не ўтыкай нос, куды не просяць! Бо вы, тато, ні за што нагаворваеце. Ні за што! Я ні за што! Чулі? Глушак паправіўся, кінуў позірк на старую. Чула! Ціхо ты, Халімонко. Паспрабавала адно супакоіць жонка. Людзі пачуюць. І няхай чуюць, няхай усе знаюць, якія дзеці ў глушака Халімона. Каго выгадаваў на сваім хлебе, на радасць сабе. Ніхто нічога не адказаў. І ад таго, што ўсе ўжо маўчалі і спрачацца не было з кім, стары таксама прыціх. Але спакой, з якім сказаў ён апошнія словы, толькі лепш выдаваў цвёрдасць яго адказу Яўхіму. Аб'етай, кеб і не думаў. Наету, дазволу майго бацькаваго не будзе. Раздзел 5. Глава 1. Маўклівая вайна ў глушаковай хаце, якая пачалася з таго вечара, калі Яўхім аб'явіў, што хоча жаніцца з Ганнаю, ішла без перамір'я некалькі тыдняў. Ні стары глушак, ні Яўхім, ніхто іншы не заводзілі больш спрэчак, але маўклівасць, якая цяпер заўсёды была ў хаце, нядобрая маўклівасць і ўпартыя цвёрдыя позіркі, якімі часам перакідваліся бацька і сыны, лепш за ўсё гаварылі аб непрымірымым размежаванні ў сям'і. Вайна, якую вялі глушакі, была вайной нерваў, вайной цярплівасці. І трэба сказаць, што абодва бакі, і Яўхім, якога горача падтрымліваў брат, і бацька, вялі яе са ўсёй упартасцю, з усіх сіл, верачы, што другі бок адумаецца нарэшце, здасца. Гэтая маўклівая упартасць усё ж найбольш адбівалася на маці, якая то схілялася да старога, то да дзяцей, хацела і не магла прымірыць іх, і часта плакала ўпотай. Здавалася, што міру ў хаце ніколі ўжо не будзе, але неспадзявана упарты стары не вытрываў, скарыўся. «Хай будзе па-твойму», памаліўшыся, адышоўшы ад абразоў, сказаў ён Яўхіму. «Не мне, а табе жыць з ёю». Жонка, пачуўшы гэта, узрадавана павяла вачыма на сына, як бы хацела парадавацца разам з ім. Але Яўхім нават не варухнуўся, як стаяў каля люстэрка, прычэсваючы чуб, так і застаўся стаяць. Маці перахрысцілася на абразы. Дзякуй Богу. Яна не наважылася сказаць больш ні слова і нават пайшла з посудам к печы не смела, асцярожна, баялася лішнім словам
няўдалым рухам узлаваць затоенага старога. «Чаго маўчыш?» — кінуў глушак сыну. А чаго гаварыць? Я ж казаў уже. «Казаў!» Глушак не ўтрываў, каб не папракнуць. «Няма таго, кеб як у людзей, у хату дабро несці, дак з хаты!» Нічога з хаты не пойдзе. «Не пойдзе! Пусці толькі адну галячку, дык адразу наляціць цэлая гайня. І не агледзішся, як расшматаюць усё, распетраць у мэнт. Не распетраць. Не мог узяць, як людзі». Не хацеў ніяк супакоіцца бацька. «Каб з дабром якую!» Слухаючы бацькавы скаргі і папрокі, Яўхім адчуваў, што бацька саступіў яму, здаўся зусім, што сіла і права цяпер на яго, Яўхімавым баку. Нараканні старога толькі больш выяўлялі яго слабасць. Разумеючы гэту сваю сілу, Яўхім тонам загаду перарваў старога. Хопіць уже. Лепей падумайце, каго за сватоў узяць. Ае, праўда. Нясмела, але ахвотна падтрымала Яўхіма маці. «Сватоў, я таго дабра, знойдзецца!» А ўсё ж абы каго ўзяць не гонар. «Возьмем не абы каго. За сватоў будуць Пракоп і Аўдоцця», — сказаў бацька, як гаворыць пра тое, што ўжо вырашана. І Яўхім адзначыў сам сабе. Стары загадзя аб усім падумаў. А калі у сваты? — запытаў Яўхім усё тым жа патрабавальным тонам. «Не терпіцца дужа. Перахопяць можа». Перахопяць не перахопяць. Адкладуваць не рацыя. «А, усё адно. Хоць у эту суботу». Стары надзеў шапку, злосна патупаў у кутку каля лаўкі, чагосьці шукаючы, не знайшоў, памкнуўся пайсці на двор. Каля дзвярэй затрымаўся. «Мо, так і трэба. Цяпер усё не па-людску». Выходзячы, ён моцна стукнуў дзвярыма. Глава 2. Ганна ўбачыла глушакоў з агарода, на якім брала буракі. Як выпрасталася, трымаючы бурак у руцэ, так і засталася стаяць, не зводзячы здзіўленых вачэй з двара. Хоць не пыталася, з аднаго позірку здагадалася, зразумела, чаго прыйшлі неспадзяваныя госці. Ды і як жа было не зразумець? Глушакі ішлі ўдвух, бацька і сын. Яўхім красаваўся святочнай паддзёўкай, блішчаў прылізаным чубам. Стары трымаўся так важна, што здалёк было відаць. Чалавек ідзе не па абы якой справе. І пры іх пануры барадаты маўчун Пракоп і сарока Аўдоцця. Сваты, не інакш. Ганна бачыла, як на ганку сарока штосьці сказала старому глушаку. Але той толькі кіўнуў, каб не затрымлівалася, заходзіла хутчэй. І яна, нагнаўшы на сябе выгляд чалавека бывалага і сур'ёзнага, можаце, маўляў, не сумнявацца, справу сваю ведаю, упэўнена падалася ў хату. За ёй увайшлі і іншыя. Здзіўленне прыходу глушакоў у сваты было для Ганны першы момант такое вялікае, што яна як бы забылася на ўсё. Не было нават заклапочанасці ці неспакою. Але за гэтым яна заўважыла на вуліцы некалькі маладзіц, што мігам зляцеліся к яе хаце, паглядвалі на вокны, перагаворваліся ўражана, убачыла сябе як бы збоку, пад чужымі позіркамі, і ёй стала неспакойна. Прыцягнуліся. Нешта трэба рабіць з гэтым, нешта сказаць. Трэба будзе ў хату ісці, паказвацца, стаяць перад імі, перад сватамі, перад старым карчом, перад Яўхімам. Стаяць, чакаць, што надумаюць бацька, мачыха, якую долю вызначаць ёй.
Чым лепш даходзіў да Ганны сэнс таго, што звалілася на яе, тым трывожней станавілася на яе душы. Клопат здаваўся ўсё больш важкім, усё больш грозным. Яна не толькі не хацела гэтага неспадзяванага сватаўства. Ёй цяпер было страшна падумаць пра замужжа з Яўхімам, якога яна пасля здарэння ў лесе хоць ні за што не паказала б яму. Дзіўна баялася. Яе асабліва трывожыла тое, што глушакі-сваты былі не абы-якія. Ім не так проста даць гарбуз, паказаць, як ісці туды, адкуль прыйшлі, ні з чым. З карчамі ў куранях усе лічыліся. І бацька, і мачыха таксама. Як жа адступіцца ад гэтых сватоў, ад бяды гэтай, каб бацька зразумеў, ухваліў яе, каб мачыха не асудзіла. Захопленая думкамі, трывогамі, узрушаная невядомасцю, якая прыйшла к ёй разам з карчамі, Ганна ўсё стаяла на агародзе, апусціўшы рукі з закасанымі рукавамі, не выпускаючы бурака. Яна ўбачыла, што з хаты выйшаў, ідзе да яе бацька, мімаволі азірнулася ў той бок, дзе жыў Васіль. На той час, здалося, забыла абразлівую спрэчку, гатова была дараваць усё, такім любым пабачыла раптам бераг, ад якога адрывала, несла яе кудысьці злая плынь. Вечары з туманам на балоце, вільготны плот, нецярплівае цяпло яго абдымку. Але на Васілёвым селішчы нікога не было. Бацька падышоў ціхі, разгублены, хвіліну маўчаў, не ведаў, як пачаць. Кінь буракі ды прыбярыся. Сваты там. Ён не адразу дадаў. Корч і яго Яўхім. Ганна не адказала. Бацька паглядзеў на яе з любоўю, са шкадаваннем, уздыхнуў. Сядзяць за сталом. Цябе ждуць. Ён гаварыў так, што было чуваць. Шкадуе яе і спачувае, але не ведае, што параіць, як памагчы. Ліха ж яго ведае, што прынясе дачцэ гэтае багацейскае сваяцтва, пра якое і не думалася і не гадалася, як яно там будзе ў іх з карчоўскім хлопцам. На дабро, на шчасце ці на паганае? Не хачу я. Шчыра сказала Ганна. Баішся? Не хачу. Не хачу ісці. От прыперлася яно. Як бы сам сабе раздумліва прамовіў бацька. І кеп хто другі, а то ж карчы. Ганна, якая заўсёды так добра чула бацькаў настрой, заўважыла. За клопатным роздумам пра яе таілася ў бацьку ганарліва задаволеная думка. Завіталі, кланяюцца, просяць багацеі. Ёсць, значыцца, і ў яго скарбы, не горшыя за кублы карчовы. Дак што ж рабіць? Нібы папрасіў парады ён. Што сказаць? То я і скажыце, што думаю. Нязгодна, значыць. Але ён нават не крануўся ісці пераказваць яе словы сватам. Вялікі клопатны роздум па-ранейшаму панаваў у ім. А можа, яно і нічога, а? Можа, мы дарэмно ето. Яўхім хлопец такі, любая б за яго. Ён не так раіў ці казаў пра свае думкі, як пытаўся. Чарнушка ўбачыў. Ганна нязгодна, нецярпліва кінула позіркам на яго, зразумеў, што яна слухаць не хоча, і ўраз абарваў развагі. Няёмка, як бы вінавацячыся, уздыхнуў. Эх, кеп знаць, як яно потым бывае. Ганна нічога не сказала. Яна заўважыла. З хаты выбегла мачыха. Подбегам рашуча рушыла да іх. Яшчэ зводдалі было відаць. Мачыха ўгневана. Ты што ж ето? Кінуў гасцей
і ні слыху, ні дыху. Зваць пайшоў, называецца. Яна перавяла дыханне, напала на Ганну. І ты, добрая, такіх сватоў чакаць застаўляеш. Можа, бегці трэ было насустрач? Бегці, не бегці, а і строіць сябе няма чаго. Радавацца б трэба, такое шчасце. Уга, шчасце! Шчасце! Першыя гаспадары на сяле. Няхай цяпер і пішуць, што галадранцы ўлада. Няхай пішуць, а багацеі булі і будуць першыя. А мне што з таго? Першыя ці апошнія? Булі б да сэрца. Да сэрца! Старцам жыць, з перцам есці. Захацела! Ды ці я ўхім не да сэрца? Да ці е ў куранях хоць адна, кеб не сохла па ім, чтоб не хацела, кеб да яе прыйшоў. Мабыць, так і е. А калі е, то дурная, бо ніхто другі не раўня яму. І ў алешніках няма такога, і ў глінішчах нідзе. Пражывеш век, гора не паспытаеш, у малацэ ды ў масле купацца будзеш. Ганна адчувала, як гарачы шэпт мачыхі гоніць бацькавы нерашучасці, сумненні. Старая добра ведала, што трэба рабіць цяпер. Ведала нават, што і як будзе заўтра. Ты от не любіш, калі я пра дзятліка кажу? Так я і не буду. Толькі от скажу, калі на тое выйдзе, калі ён і прывядзе сватоў, і ты пойдзеш за яго, ўсё адно шчасце не бачыць табе, не будзе яго. Вы ўсё наперад знаеце. Не будзе, от памянеш маё слова, і сама б знаць павінна. Наступала мачыха, не перадыхаючы і не даючы запярэчыць Ганне. Што яму, беднаце горкай, трэба найперш? Красы, можа, тваёй? Кеб глядзець, як на ікону, не раўнуючы. Аге, вельмі рады будзеш красе, калі згаладаешся. Скрыню добрую, от ты ўся краса, якая трэба яму. І ўсё вы знаеце. Сказала Ганна з пагардай, стараючыся не паддавацца ўгавору мачыхі. Ведала, як многа ў яе словах праўды. А то, можа, не? Адразу рынулася зноў у наступ мачыха. Можа, не? Мо па красе тваёй сохне. Чаго ж ён тады круціць пачаў? То ад двара нашага не адыходзіў, воч не спушчаў, а то і глядзець не глядзець, за вярсту аббягае. Мачыха заўважыла, як пры гэтых словах нядобра пацямнеў Ганнін твар. Дайшло такі, у самае сэрца трапіла. Спалохана, баючыся лішне раззлаваць, перамяніла гаворку, прамовіла супакойліва. Ну, добра, добра. Не буду, калі не даспадобы. Пра нас, пра бацьку падумала б, як яму дажываць веку нішчымніцы. Не малады ўжо, не тыя часы, калі рабіць мог ні дня, ні ночы не чуючы. Пакосіць сена да паўдня, дак спіна крукам. Тыдзень потым стогне, сноп на вілы падыме, рукі, як галінкі сухія, дрыжаць. Скора ўжо і саўсім на печ ляжа. Хто скарынку падасць старому? Бацька адгукнуўся з папрокам. Ну, от бо завяла. Завяла. Праўду кажу, і пра браціка, пра Хведьку не грэх падумаць. Усё ж такі не чужы табе, бацькава кроў родная. Дзяліць, калі што якое, прымак там ці хто прыстане, няма чаго. Зямелькі, далонька, ды і тая, не табе казаць. Мачыха не дакончыла. Губы яе горка скрывіліся. Ах, што гаварыць гэтай каменнай дзяўчыне, у якой ні шкадавання нікаму, ні нават клопату аб сабе. Яна адвярнулася, закрыла вочы ражком хусткі, худыя плечы яе задрыжалі. Ну от є таго ще не було. Паморшчыўся бацька, які трываць не мог слёз. Ён хмурна і лагодна крануў Ганну за локаць. Хадзем уже. Покажися. Ганна кінула бурак, выцерла рукі аб спадніцу.
Глава 3. Яна потым багата разоў успамінала гэты момант. Успамінала з болем і шчымлівым шкадаваннем. Думала, балела душой. Як багата бяды выпадае чалавеку за іншы адзін крок. І як чалавек робіць гэты крок пакорліва, нібы сляпы, не бачачы ўсяго, што будзе яму з гэтым крокам. Ступае на купіну і не чакае, не гадае, што яна не ўтрымае, дрыгва разарвецца і чалавека праглыне багна. Цвёрдасць. Ці ж у Ганны звычайна не было яе? Але якая тут цвёрдасць магла быць, калі не ведаеш, на што яна? Цвёрдасць тады гаворыць у чалавеку, калі ён ведае, што, хоць нягода прымушае, нечага не трэба рабіць. Тады цвёрдасць дужэе і рве путы нягоды. А якая цвёрдасць магла быць, калі здавалася, што хоць усё і нядобра, але лепш не будзе? Такое ўжо шчасце выпала. Ці ж не так было ў яе, у Ганны, тады? Ці ж была ў яе пэўная надзея, спадзяванне, якую трэба было б глядзець, за якую трэба было б трымацца, да якой ісці трэба было б наперакор усяму? Васіль. Дык ці ж не бачылася тады ёй, што ўсё з ім нямоцнае і ненадзейнае, не толькі таму, што адвярнуўся, а і таму, што чула ж сама, сэрца само добра чула, не такую трэба яму, як яна, са скрыняй, з набыткам трэба. І сам ён, хіба ж не ведала лепш за мачыху, іншую хацеў бы, не беспасажніцу. Праўду мачыха чула. У самае важнае, самае трывожнае ўцэліла. А хіба ж усё іншае не за тое было, што так і трэба, што лёсам, Богам так, пэўна, прызначана? Хіба ж, праўда, не час было ад бацькавага хлеба адыходзіць? Хіба ж, праўда, лішне было пра бацьку падумаць? Мож, праўда, лягчэй будзе яму і Хведьку, калі яна да багатых пяройдзе? Не вельмі да душы ёй Яўхім, але хіба ж, праўда, не першы жаніх на сяле? Хіба ж якая другая, праўда, адмовілася б? Чаму было не паверыць векавечнай мудрасці? Сцерпіцца, злюбіцца, мілым будзе. Усе ж бачыла, не любоўю ў сем'і сыходзяцца. Любоў то ўцеха не бядняцкая і не жаноцкая. Кветка дзявочая, пустая любоў. Не да кветак каму хлеба трэба. Смеласць, цвёрдасць свая. Якія могуць быць смеласць, цвёрдасць, калі свет завязаны, калі хочаш не хочаш, мусіш ісці, куды лёс вядзе, калі не ведаеш, куды падацца? Тады смеласці, цвёрдасці хапіла, каб спыніць пустое думанне, жалкаванне, з годнасцю, нібы з ганарлівасцю заўсёднай пайсці насустрач долі. Можа, багата што з гэтага думалася потым так для сваёй суцехі, для таго, каб не так балела душа. Але ва ўсіх гэтых думках было і багата праўды. Можа, нават усё тое было праўдай, горкай, супярэчлівай. Думання многа было потым. Тады ж, калі нападала мачыха, калі бацька прытоена спадзяваўся на яе ўдачу, думалася Ганне цяжка, цьмяна. Больш за ўсё, вастрэй, важчэй чулася непазбежнасць лёсу, няўхільнасць таго, што надышло. Век ведала, што краса дзявочая не бровы, не вочы, а рукі, умельства ў працы.
што не дзеўка чалавека сабе выбірае, а чалавек яе, што доля дзеўкі маўчаць, чакаць, слухацца бацькоў. Як няўхільны закон жыцця ведала, спрадвеку так заведзена ў людзей. Воля бацькоў для дзеўкі Божая воля. Так было са ўсімі, так будзе і з ёй. І няма чаго рвацца, трэба слухацца іх, бацькоў і Бога. І яна слухалася, не бедавала, не пярэчыла, ішла побач іх паслухмяна. Так было заведзена, так рабілі ўсе. Была турбота пра тое, каб не спаткнуцца ў чым-небудзь на агледзінах. Усё зрабіць так, як трэба, не паказаць сябе недарэкаю. Праходзячы паўз хату к ганку, Ганна заўважыла, як за шыбаю мільганулі цікаўныя вострыя вочкі сарокі. І турбота гэта ўзяла яе мацней. Яна ўзышла на ганак прухка, ганарліва трымаючы галаву, так, як ішла заўсёды, калі ведала, што за ёй сочаць падсцярожлівыя вочы. У сенцах мачыха заікнулася ёй, каб памыла рукі, прыбралася, але адразу ж змоўкла, сустрэўшы позірк, які нібы гаварыў: «Сама ведаю, што трэба». Прынясіце спадніцу, которая ў клетку. Кохту хвабрычную, чаравікі і хвартух белы. Ганна прамовіла гэта так стрымана і так строга, што мачыха пачула сябе быццам не мачыхаю, а малодшаю сястрой. Добра, добра, зараз. А ты хіба у каморку? Ганна не сказала нічога. Узяла конаўку, лінула з яе на рукі, і мачыха заспяшалася ў хату. Бацька стаяў увесь час моўчкі, назіраў за Ганнай так, як бы траціў яе назаўсёды. Глядзеў і не мог наглядзецца. Калі яна, пераадзеўшыся ў каморцы, выйшла ў чырвонай сацінавай кофце, што пералівалася агнём на яе плячах, на грудях, у белым фартуху, у высока зашнураваных хромавых чаравіках, у якіх хадзіла нябожчыца маці, калі Чарнушка ўбачыў яе, прыбраную, стройную, дужую чарнабровую красуню, сумны твар яго мімаволі асвятліўся захапленнем. Рыхтуючыся развітацца, страціць, ён нібы ўпершыню ўбачыў яе ва ўсім харастве, і захапленне і гордасць за яе на момант запоўнілі яго душу, выгналі ўсе іншыя пачуцці. Як макаў цвет. Чыстая матка, падумаў ён радасна. Губы яго раптам таргануліся болем, вочы заморгалі, ён успомніў нябожчыцу, маладую іх сустрэчу, незабыўны даскону вішаннік. Чарнушка абняў дачку і, квола хліпнуўшы, сказаў: «Дай Боже табе». Услед за ім расчулена хліпнула мачыха, шмарганула носам. Ідзі, чакаюць. Ледзь яны ўвайшлі ў хату, сарока ўскочыла, закруцілася, засакатала. А прыйшла гуска, даждаўся гусачок малады, час залаты, круціў галоўкай, гусачку выглядаў, баяцца, пачаў няма, яна от паявілася, хата засвяцілася. Не ждалі, сказала мачыха. Ганначка акурат буракі брала. Сарока абышла, абгледзела, абмацала вочкамі Ганну з усіх бакоў, падалася к сталу, за якім сядзелі Яўхім, стары глушак і чорны, зарослы, як лясун, Пракоп. Не ждалі, значыць, не зналі, не гадалі, з якога боку гусачок прыйдзе па гуску дружку, з якога боку прыплыве шчасце багацця, а яно от не з-за поля далёкага, не з-за лесу высокага, са свайго сяла прыйшоў малады хлапец, добры купец. Сарока, сыплючы словамі, страляла вочкамі то на аднаго, то на другога,
а найчасцей на старога глушака, як бы чакала ўхвалы свайму красамоўству, свайму спрыту. Але глушак, здавалася, не чуў і не бачыў яе. Маўклівы, затоены стары корч праз акуляры з вяровачкай, зачэпленай за вуха замест дужкі, важка разглядваў Ганну. Ганне ад яго упартага, незразумелага позірку было няёмка. «Ваш тавар, наш купец», – прабурчаў Пракоп, абводзячы панурымі вачыма з-пад чорна навіслых броў пірог і пляшку, якія ўжо былі на стале. Купец, усім купцам купец, сам малады, чуб златы, добра поўныя клеці, лепшы на ўсім свеце. Купца не ганім, – сказаў бацька. толькі дзеўка гадамі яшчэ не ў пары. Пагуляць бы яшчэ трэба. Што з той гульбы? Ад гульбы конь псуецца, так і дзеўка. 17 гадкоў усяго. Самы час, самы лепшы квас, а то пераспее, закісне, стане ўсім ненавісна, стане як тая макуха, будзе векавуха, шкадаваць будзе бацьку матку клясці, што не далі замуж пайсці. Жаніх бо які, што ўродай, што славай, што красой, што справай. Наша таксама, дзякуй Богу. Уступіўся за Ганну бацька. І старанная, і разумная, і слухмяная. Адразу падтрымала яго мачыха. І з твару другую такую пашукаць. Хай хоць хто скажа, нічым не абдзяліў Божа. А я ўхім хіба сказаць, не першы хлопец на ўсе курані і да ўсяго дастатак. Пойдзе, которая не нахвалится на долю и поесть, и поп'е у волю. Наша, канешне, небагатая. Адгукнуўся быў бацька, але мачыха не дала яму дагаварыць. Кінулася сама ў наступ. Небагатая, затое з руками. Лішнім ротам не будзе, як которая з поўнай скрыняй. І зварыць, і спячэ, і сарочку чалавеку па шыю, і свінча, і дзіця дагледзіць, вішчаць ад голаду не будуць. Дай Бог, бо ў нашага купца добра без канца, і свінні, і парасяты, і авечкі, і ягняты, і гумною клець, абы паспець. Чаго тут мянціць попусту? Уступіў стары глушак, нецярпліва скрыпуча. Знаем усё. І мы, і яны недалёкія. Адным словам, пірог бярэце? Стары павёў акулярамі на мачыху, на бацьку, Ганны не запытаўся. Мачыха памаўчала для прыліку трохі, як бы разважаючы. Ды мы што ж? Мы не супроціў, калі яно ўжо на тое. Ганначко, пакланіся ўжо сватам. Возьмі пірага. Глава 4. Назаўтра, у нядзелю, былі змовіны. Глушакі, дзядзькі, цёткі глушакоў пілі ў цеснай чарнушкавай хаце самагонку, елі так упраўна, што наганялі на мачыху страх, бязладна і голасна гаманілі. За шыбамі вокон, плюшчачы насы, ціснуліся дзеці, туліліся цікаўныя дарослыя. Ганна раз-пораз азіралася на іх. Ёй было не ў ахвоту гэтае, здавалася, доўгае гулянне. Яна мімаволі чакала, калі ўсё гэта скончыцца, увесь гэты невясёлы, цягучы тлум. Калі ў хаце нарэшце стала цішэй і шырэй, і засталіся толькі сваты і бацькі, пачалі дамаўляцца, цераз які час гуляць вяселле. Ганнін бацька казаў не спяшацца, прасіў адкласці тыдні на 2-3,
а сваты глушакоў даводзілі, што адклад не ідзе ў лад. Дабіваліся, каб зрабіць вяселле адразу, у наступную нядзелю. Стары глушак пры гэтым амаль увесь час маўчаў. Ён таксама быў за тое, каб не спяшацца асабліва, але нічым не паказваў чарнушкам сваю волю. Гуляць вяселле, не адкладваючы, настойваў Яўхім. Слухаючы спрэчкі, назіраючы за ўсім збоку, Ганна бачыла, што стары глушак з затоенай злараднасцю здагадваецца, чаму яе бацька просіць адкласці. Добра давядзецца папяцца бедняку, каб назбіраць, наладаваць усяго, што трэба да вяселля. Дамовіліся гуляць праз 2 тыдні. У той момант, калі ўсе згодна замоўклі, мачыха дала знак Ганне, і тая дастала са скрыні ручнік, падала сватам, глушаку старому і Яўхіму. Выпіўшы на развітанне, сваты і глушакі з галосным гоманам сталі выбірацца з хаты. Расчырванелая, з п'янай усмешкай сарока, якую вадзіла з боку ў бок, у варотах зачапілася плячом за слуп, прарэзліва заверашчала: Ай, п'яная, дай хілюся, іду дадому, дай баюся. Калі сваты падаліся па вуліцы, а бацька пашаргаў у хату, мачыха сказала Ганне, якая стаяла на ганку: І табе б спаць пара, уставаць скора. Устану. Амаль адразу пасля таго, як дзверы за мачыхай зачыніліся, святло ў акенцы згасла. У хаце стала зусім ціха. Ціха было бы на вуліцы, але ў цемры віхляўся п'яны сарочын голас: Іду дадому, дай баюся, поганого мужа маю, будзе біць, добра знаю. Спеў неўзабаве сціх. Цяпер ляжала ў куранях вялікая халодная цішыня. Усё навокал было знаёмае і звычайнае. Даверліва шапацелі грушы, дрымотна чарнелі на могілках купы вербаў і акацый, шарэў ледзь відна ў цемры туман на балоце. Ад туману, ад балота павявала зябкай тарфянай сырасцю. Але Ганна раптам убачыла ўсё гэта нанова, такім дарагім, якім не было дасюль ніколі. Грудзі напоўніў жаль, неспадзяваны і палючы. Шкада было і груш, і сырога павеву з балота, усяго, з чым жыла ўвесь час, як бы не заўважаючы. Васіль. Уварвалася, пранізала ўсю яе, неяк асабліва, да болю дарагое. У горле аж зашчымела ад горнасці. Кончылася. Не суджано, значыцца. Бывай. Бывайце, грушы шапаткія, вербы ціхія, маладыя вольныя вечары. Не прыйсці ўжо больш да вас, як было, не стаяць да ранку. Кончылася воля дзявочая, спатканні, мілаванні, развітанні. Ганна, расчуленая наплывам жалю аб страчаным, ледзь не заплакала. З вялікім намаганнем стрымала сябе, паспрабавала супакоіць. Нашто шкадаваць попусту? Што з воза ўпало, тое прапало. У яго цяпер свая дарога. У мяне свая. У мяне Яўхім. Яшчэ 2 тыдні, а там яна ўвойдзе ў Яўхімаву хату. Любіць яго, слухацца, служыць яму. Што ж, доля жаночая такая, як у людзей, так і ў яе. Не вечна ж гуляць, выгульвацца. Адно страшыць, як са старым, са свякрухай жыць давядзецца, шкадаваць будуць ці есці. Калі б можна было знаць загадзя,
каб не гадаць, не трывожыцца дарэмна. А Яўхім, што ж? Не сама выбірала, яе выбралі. Ды і сам ён, бачыла ж, не думаў аб гэтым. Шукаў якуюсьці другую, а яго прыцягнула, прыбіла да яе хаты. Што ж? Можа, лёсам гэта прызначана, Богам, і няхай не даспадобы ён, мусіць, неяк зжывуцца. Любіць жа ён, што не кажы. І яна сцерпіцца, злюбіцца. Ганна неспадзеўкі здрыганулася. Паўз плот хтосьці ішоў. Тоячыся, стрымліваючы хваляванне, яна пачакала, пасачыла. Стаў там, дзе яны калісьці стаялі з Васілём. Хвіліну чарнеў нерухома. Ёй здалося глядзіць у яе бок, бачыць яе. Яна чула, як часта шалёна б'ецца сэрца. Васіль, што рабіць? Выйсці, пагаварыць, памірыцца, сказаць, што даруе яму. Ён згарача нагаварыў тады, сам шкадуе. Выйсці, апошні раз. Выйсці, замоўленай, чужой, другому аддадзенай. Не, не, што з воза упала, тое прапала. Не яго цяпер, нявольная, каб сустракацца. Грэх. І што ім з таго прымірэння? Пасля змовін і развітанне, што ім? Развіталіся ўжо, можна лічыць, чужыя. Ён пастаяў моўчкі. Мусіць, усё ж не пабачыў, як прывід паплёўся назад. У той вечар, калі ў чарнушкаў былі змовіны, у хаце Дятлаў было ціха і журботна, нібы пасля пахавання нябожчыка. Сынку, сынку, як жа цяпер? Не вытрывала, сказала маці з другога канца стала, за якім Васіль вячэраў. Як было, тым часам так і будзе. Разважліва адгукнуўся дзед Дзяніс. У хаце гусцеў змрок. Дзеда, які сядзеў на палацях каля печы, ужо амаль не было відаць. Матчын твар таксама ледзь шарэў. Каб і хацеў, Васіль не змог бы ўбачыць на ім нічога. І ўсё ж па тым, як перагаворваліся яны, якраз пораз маці ўздыхала, чуў, што і іх вельмі гняце яго бяда. Але ад спачування не толькі не было палёгкі, а яшчэ горш паліла жальба. Хоць нарабіўся, згаладаўся, не чуў ні стомы, ні смаку ў вячэры. Хацелася адно хутчэй перабыць абавязак і выйсці. Пагацей тым часам, ведамо, прамовіў дзед Дзяніс у цішыні. Нагаварылі на яе ўсё тое, што дамогся Яўхім. Як бы падумала маці. Казала я, не такая яна, чтоб дапусціць. Не было нічога. Бо кеб дамогся, не пайшоў бы кланяцца ў сваты да бяднячкі. Васіль стараўся не слухаць. Не хацеў нічога чуць пра Ганну. Кожнае слова пра яе кранала, вярэдзіла штосьці вельмі чулае ў ім, вельмі балючае. Ледзь стрымліваўся, і ахвота ж гаварыць пра яе, калі ўсё ні да чаго. Не дапусціла, не дамогся. Як бы і сам ён не знае. Такая нявестка була б. Уздыхнула маці. Лепшай, здаецца, кеб цэлы свет абгледзеў, не знайшоў бы. Ну, хопіць! Ну, чаго тут? Васіль кінуў лыжку, ускочыў. От бо! Не хапало ще. І праўда, Алена, хлопцу і так маркотна. Васіль не даслухаў дзедавых слоў, выбег на ганак. Але стаяць на ганку, на двары, дзе сама цішыня вечара, змрок напаміналі Ганну,
Цяпло спатканняў было яшчэ горш. Каб не сумаваць, адагнаць палючую жальбу, ён стаў тупаць па двары, выдумляць справы. Зайшоў у хлеў, у якім без каня, што яшчэ пасвіўся на ўзболатку, было нудна і пуста, кінуў у куток сена, падаўся ў павець, перавесіў з кручка на кручок дугу, стаў корпацца з калёсамі. Рабіў, аднак, усё як у сне. Усё было нецікавае. У галаву неадчэпна лезлі, пяклі душу згадкі, думкі, развагі. Усё пра адно. Пра Ганну, пра змовіны. «Багацей, ведамо», — успаміналіся яму словы дзеда пра Яўхіма. І думкі крыўдна згаджаліся, дадавалі: «Дзеўкі кажная на багацце хіліцца. Думае, што дзе багацце, там лёгко будзе жыць. Думае, як корч багаты, дак і ўсё, прыпяваючы, думае, жыць будзе. Аге!» Спрачаўся Васіль у думках так, нібы Ганна была перад ім. «Вельмі надзейся. Дужа ты ў карчоў разжывешся. Пажывеш з імі, пабачыш, што за карчы такія. Якое шчасце сабе выбрала. Смяяцца весела умела, плакаць навучышся. Паплачаш горко, як нагаруешся. А што нагаруешся, дак нагаруешся. То загадзя сказаць можна. Добра не чакай, усе карчы такія». Але як ні чарніў карчоў, не першы раз ужо расла, гарэла ў ім пераплеценая са злосцю важкая зайздрасць. Усюды першыя, усё лепшае ім, багацеі. Ну і няхай з карчом яна, няхай карчоўская будзе, стараўся супакоіцца Васіль. Усё адно яна мне не пара, толькі і добра таго, што як прытулішся, бувало, сэрца соладку ные і гатоў на ўсё забыцца. А хіба ж, будучы сам насам цвярозы, не думаў я, што не пара яна, што толку з яе мало. Хіба ж не думаў, што лепей бы да багацейшай якой. Толькі сілы, каб адарвацца, не было. Як прываражыла, як бы зеллем апаіла якім. А цяпер от, само павярнулася як трэба. Нібы Бог памагці захацеў. Само зрабілася як трэба. Дзякуваць Богу. Усё, чым ён жыў у гэты вечар, было поўна супярэчнасці. Думкі перабівалі адна адну, спрачаліся, жаданні таксама змяняліся непаслядоўна, супярэчліва, учынкі не хацелі слухацца разваг. У той самы час, калі ён ужо амаль пераканаў сябе, што шкадаваць аб Ганне няма чаго, што трэба толькі дзякаваць Богу за тое, што так разумна зрабілася, Васіль, сам не ведаючы чаму і як, забрыў к чарнушкаваму селішчу, таму плоту, дзе столькі вечароў і начэй стаяў, мілаваўся з Ганнай. Як ні гнаў, не адыходзіла неадольная заваблівая надзея. А можа, яна там чакае. Але яе не было. Ля знаёмага плота здалося было так пуста і так сумна, што крыўда і гора ў момант затапілі ўсе развагі. Ён аж разгубіўся ад наплыву гэтых бязлітасных, пякучых, бясконцых і бязмерных крыўды і гора. Іх ён і панёс з сабою ад плота, той сцежкаю, якой столькі разоў насіў радасць. Ніколі яшчэ не чуў ён сябе такім няшчасным. Ні тады, калі раўнаваў Ганну да Яўхіма, ні тады, калі паверыў у плётку пра яе. Тады ён мог ненавідзець яе, пагарджаць ёю. Цяпер было яму толькі шкадаваць. Цяпер яго пякла не плётка. У яго не было нават надзеі, што ўсё гэта няпраўда. Змовіны былі. Яна чужая, усё кончана. Калі наплыў гора апаў, прыціх,
ён, як бы шукаючы прасветліны, стараючыся стаць мацней на зямлі, пачаў думаць аб дарагім, запаветным. Не, не ўсё яшчэ кончана, усё яшчэ будзе. Пачакайце, прыйдзе час, пабачыце, хто такі ён, дзяцел Васіль. Пабачыце, усе пабачыце, будзе гэта, будзе яго пара. Ён узнімецца, пабачыце, гумно снапамі наб'е, кароў завядзе, не адну, 3, 5, стаенніка завядзе, такога, што корч пазелянее ад злосці. Толькі перадзел зрабілі, каб зямлі, которая ля цагельні, тады усе пабачаць Васіля, і яна, Ганна, пабачыць. Але добры строй гэтых думак зноў і зноў ірваўся. Раўнівая памяць калола, пякла, карчова нявеста, змовіны адгулялі. Вяселле скора. Ці хадзіў, ці стаяў каля ганка, ці ляжаў у хаце, злыя думкі, не зважаючы ні на што, лезлі ў душу, тачылі. Жонка будзе, карчова жонка.